будзе адбывацца ў Менску. Сёння 113-й дзень пратэстаў і марш суседзяў, так і назвалі сённяшнюю акцыю. Будзем сачыць таксама за тым, што адбываецца і ў іншых беларускіх гарадах, таму што тыдзень таму, як вядома, выходзілі па сутнасці паўсюдна ў Беларусі, нават у раённых цэнтрах, не толькі ў абласных. Наступныя 2 гадзіны ў гэтай студыі для вас будуць працаваць мой калега Кірыл Смяглікаў і Ігор Кулей. Вітаю спадарства. Дзякуй. Пачнем зараз кароткім аглядам таго, што адбывалася на мінулым тыдні. Давайте паглядзім, як развіваліся падзеі цягам апошніх 7 дзён, а пазней будзем даведвацца, што зараз адбываецца ў нашай сталіцы. Надо продолжать, потому что обман идет народа, ну просто наплевательски к нему относятся. Жить с этим нельзя, это же концлагерь. Они скоро придут в наши квартиры и нас будут вытаскивать в тюрьму. Прежде всего, привет Владимиру Владимировичу. Без выборов ничего не будет. Нельзя человеку оставаться на одном месте очень много лет. Он обрастает всем этим, и знакомые, и друзья, и одна и та же получается картина. Нужно менять. Отбыл свой срок и спокойненько ушел, дал место другим. Ну, як заўсёды, у Менску ўжо назіраецца праблема з мабільным інтэрнэтам. Менавіта таму нашыя карэспандэнты, нашыя калегі выходзяць з намі на тэлефонныя злучэнні, а не па інтэрнэт-сувязі, калі б мы маглі паказваць вам карцінку. Алесь Марченко, наш калега, зараз знаходзіцца ў Каменнай Горцы. Алесю, распавядзі, калі ласка, што адбываецца ў сталіцы з самай раніцы. Добрый день, коллеги. Ну, як звычайно, я проехался по центру города, и как на власные очи побачить, что отбывается. Вот, каля Палаца Незалежности, поміж палацом и выставочным комплексом, як завжди, стоять бронетехника, броневики с кулеметами на башнях. Это, напевно, особистая ахова Лукашенки, ці там этого палаца. Вот, каля площі державного стяга так само войсковцы узброенные автоматами. Ну, зеленая вопратка, это, напевно, войсковцы-жаўнеры, это армии. Альбо могуць быць унутраныя войскі, так, альбо, можа быць, таксама спецпадраздзяленне «Алмаз» міліцэйскае, ну, таксама носіць такую аліўкавую. Спецподразделение «Алмаз», у них крышечку так само зеленая вопратка, але она светлейшего такого колеру. Это самое. Это, ну, я лечу, что это войсковцы 100%. Бо такие же оховывают стелу, это самое. Когда стелы их значно менее, но такое же обмундирование, такие же автоматы в руках. Вот. У центре города, як бы, по-перше, что хочу сказать, у Менску вельми кепское надворье, такий мокрый снег іде, и город амаль что пусты. То бок такое надворье, ну, просто звычайно минак не пойдет на улицу гулять, и лепш посидеть дома, попить кавы. Вот. Тем не меньше, в районе головпочтамта площади Незалежности так само, ну тут уже милициянты, бо у них черная вопратка. И что еще цікаво адметно, там, каля проспекту побач головпочтамта, значит, вопратка черная, але апранутые такие
плащ-палатка, если кто ведает, вот ранее войсковцы носили, офицеры, такие вот зеленые плащ-палатки. Это такое, что складно было определить. Так само было зауважено, что дежурят так званые тітушки, або тихари, которые периодично, ну, як я их вызначил, что они подходят до этих милициянтов и о чем-то там размовляют. Яны так само отсочивают ситуацию. Площадь Незалежности огорожена парапетом, то бок туды проход такого нема вольного прохода. Вот. Еще было заважено, вот я ехал по проспекту Пушкина, по Припятского, ездят даишные машины, причем ніколи так шмат їх не заважно, бо зараз мало таких кіровців. И, видать, они так само отсочивают, где что разбирается, передают там своему керовнику. Зараз я знаходжусь на Кам'яній Горці, по почту так, чтобы шмат народу не заважно, поки все збираються, там десятки, может, человек, там сотни, но заважно то, что на парковці для гандлёвого центра «Грант» и парковці для гандлёвого центра «Материк», а мать, что нема вольных мест, как самоходу запарковаться. То я не думаю, что вот на это, в этот час все приехали, как наведать этот гандлёвый центр и что-то себе набыть. Ну, максимум я помиляюсь, но такое мое меркование, что все-таки люди приехали з іншою метой. Вот. Дзякуй вялікі за гэты расповед. Нагадаю, гэта быў Алесь Марченко, наш карэспандэнт, які знаходзіцца зараз у Каменнай Горцы. Вось мы бачым кадры, бачылі толькі што кадры таго, што адбываецца ў Менску. Надвор'е сапраўды зусім кепскае. Снег нейкі ідзе, але людзі ўжо з самай раніцы выходзяць на некаторых раёнах. Дарэчы, хіба што таксама новая тактыка, ніхто не піша, у якіх раёнах выходзяць людзі, каб туды сілавікі не прыязджалі і не разганялі гэтых людзей. Вось, а з мабільным інтэрнэтам, нагадаю, што ён не працуе. Вельмі цікавая, дарэчы, звычайная практыка, але вельмі цікавая інфармацыя для нашых гледачоў, якія зараз нас глядзяць. Оказывается, што калі вы спампуеце нашае прыкладанне Белсат з Apple Store ці з Google Market, вось там, дзе вы спамповаеце ўсе прыкладанні, то нават калі мабільны інтэрнэт адключаны, пуш-паведамленні нашага вось гэтага аплікацыі, нашага прыкладання, яны ўсё роўна даходзяць, нават калі інтэрнэт мабільны па сутнасці выключаны, бо настолькі мала патрэбна вось гэты пакет інфармацыі, каб прыйшоў, што вы зможаце атрымліваць. Таму заклікаю ўсіх спампоўваць гэтае прыкладанне Белсат з App Store ці з Google Market, і тады можна будзе карыстацца, атрымліваць інфармацыю, нават калі у вашым горадзе інтэрнэт мабільны нейкім чынам блакуюць. Ну, гаспадарства заклікаю традыцыйна да нашага боту пісаць у Тэлеграм. Гэта самы хуткі і самы прыемны, мне падаецца, спосаб, каб калі ёсць у вас нейкае відэа, подзяліцца нейкай інфармацыяй. Гэта вельмі хутка будзе з'яўляцца і ў нашым тэлеграм-канале, і вось здесь наўпрост у эфіры, які мы зараз ведзем. Дастаткова клікнуць на тэлеграме зверху на шапачку, там, дзе напісана Белсат, з'явіцца такое, выскачыць такая менюшка, там будзе напісана сабачка Белсат бот, і калі вы падключыцеся, вы можаце туды адпраўляць відэа, фотаздымкі. А мы гэта ўсё будзем паказваць у эфірах, і неўзабаве яшчэ пакажам вам вось адзін відэаматэрыял, зроблены якраз з фотаздымкаў і відэа нашых гледачоў, але гэта будзе пазней. Цяпер жа, Кірыл, напярэдадні сённяшніх маршаў, марша суседзяў, Святлана Ціхановская традыцыйна таксама звярнулася да ўсіх, хто выходзіць на вуліцы з падтрымкай сваёй. Давайте послухаем. Неделю назад белорусы вышли в собственные дворы и прошли маршами по своим районам. Каждый, кто вышел, вновь почувствовал, как нас много, и убедился, что мы не сомневаемся в нашей победе. Ради победы выходит Новая Боровая и Восток, Грушевка и Уручье, Зеленый Луг и Курасовщина, Лошица и Каменная Горка. Ради победы выходят Брест и Пинск, Жодино и Волковыск, Гродно и Логойск, Береза и Заславль. Ради победы выходят еще множество районов и городов.
На марше соседей нет никакой разницы, живете вы в большом городе или маленьком городке. Каждый выходит на улицу своего района и видит десятки, сотни и тысячи соратников. Ведь воскресенье – это день, когда мы напоминаем сами себе о том, что мы не они. И я поддержу каждого, кто выйдет на марш. Помните, мы уже прошли вместе огромный, тяжелый путь. Мы все стали другими, потому что увидели страшное насилие и бесчеловечность. Но в то же время мы остались собой, в отличие от режима, показавшего свое истинное лицо. Мы гордый, смелый, мирный народ, который узнал цену свободы и больше никогда не согласится жить без нее. Ну вось інфармацыя прыходзіць не толькі са сталіцы, аказваецца, што людзі выходзяць ужо з самай раніцы, хоць так было заанансавана, што о 10-й людзі павінны збірацца ў сваіх дварах, пазней як бы крышачку пазней яны аб'ядноўваюцца ў калоны і кудысьці выходзяць, але у Фаніпалі, Мазыры, Заслаўі як мінімум людзі ўжо у гэты момант ідуць калонамі. Таксама ёсць паведамленні з горадні. Вось так, аказваецца, што гуляюць зноўку ў нават раённых цэнтрах, не толькі ў сталіцы, Кірыл. Ну, а пакуль мы бачым тое, што адбывалася вось літаральна паўгадзіны ў Менску, бачым вельмі кепскае надвор'е, ідзе снег, едзе тэхніка, якая збіраецца каля стэлы і ў іншых месцах, і таксама традыцыйна зачыненыя станцыі метро, гэта плошча Перамогі, Кастрычніцкая, плошча Кубаколаса, Купалаўская, Неміга, а таксама ўваход на станцыю плошча Леніна з боку плошчы Незалежнасці. Інтэрнэт таксама працуе, як звычайна, кепска. Ну, вось так робяць усё, каб людзі не змаглі сабрацца, каб не было вось гэтай карцінкі, якая так замінае беларускім уладам. Хоць, у прынцыпе, можна было б людзям даць гуляць у такое надвор'е. Усё роўна выходзяць самыя крэпкія толькі людзі. Давайце зараз яшчэ паслухаем. Наши карэспандэнты днямі сустрэліся з Паўлам Латушкам, это сябра прэзідыума каардынацыйнай рады, і з ім адбылася такая размова наконт таму, чаму важна выходзіць на пратэсты, ці вось гэтая новая тактыка, калі збіраюцца людзі ў дварах, а не вялікай калоны недзе ў цэнтры Мінску, яна апраўдваецца. Таксама ці баіцца Лукашенка і ягонае атачэнне вулічных нядзельных акцыяў. Давайце паслухаем адказы Паўла Латушкі. Мы кажам пра тое, што для нас з'яўляюцца вельмі важнымі тры чыннікі. Першы чыннік – гэта санкцыі, якія ўводзяцца персанальныя санкцыі у адносіны для тых, хто вінны ў гвалце, у здзяйсненні злачынстваў супраць беларускага народу, супраць беларускіх людзей. Для нас вельмі важны эканамічныя санкцыі ці эканамічны дэфолт, да якога так сапраўды вядзе сама ўлада, сам урад, які не здольны прапанаваць беларускай краіне шлях да развіцця. Але пратэсныя акцыі, якія адбываюцца ў Беларусі, гэта вельмі важны трэці элемент, і адмаўляцца ад іх нельга. Як цяжка нам б не было, як мы б не перажывалі, як не сутыкаліся з гвалтам, з насіллем, якое робіць у адносінах да беларусаў АМОН, усе сілы спецыяльнага прызначэння. Але без пратэсных акцый сапраўды нам будзе больш цяжэй. Цяжэй атрымаць і вонкавую падтрымку. Тое, што прапанаваны новыя падыходы, тое, што мы зараз ладзім гэтыя акцыі ў нашых дварах, тое, што двор – гэта наш дом, мы ведаем, дзе мы знаходзімся, мы баронім сваё жытло, сваё жыццё, сваіх блізкіх, сваіх родных. Мы можам паказаць, што ўся краіна паўстае супраць гвалту, супраць рэжыму. У нашых гарадах, у маленькіх ці вялікіх, нават у вёсках. І мне вельмі важна сказаць, што рэгіёны Беларусі, падтрымлівайце сталіцу, бо сталіца, менавіта жыхары сталіцы змагаюцца перадусім. І ўсе, калі мы будзем разам у Гродна, у Бярэсці, у Гомелі, у Магілёве, у маленькіх і вялікіх гарадах, гэта ўсё дасць нам магчымасць як бы расцягнуць сілы, якія ваююць супраць уласнага народу. І гэта дае нам вялікія шансы на перамогу. Мы бачым, як рэжым баіцца. Мы бачым, што рэжым не гатовы да такога супрацьстаўлення народу. Тое, што мы расцягваем гэтыя сілы, дае нам дадатковыя магчымасці і, галоўнае, веру і перакананне, што мы
пераможам. Я перакананы, што апошняя недзеля показала выніковасць змены тактыкі, тое, што мы пачалі арганізоўвацца ў раёнах, у розных месцах гарадоў. Гэта показала дадатковыя магчымасці. І ўлада так фактычна сілавы апарат не быў гатовы да гэтага. Ён быў так здзіўлены, ён не быў гатовы расцягнуць усе свае сілы па ўсёй краіны, бо іх менш за процент, а нас мільёны. Мы беларусы, нас большасць, і мы зараз вядзем барацьбу за добро, мы вядзем барацьбу супраць зла. А значыцца, праўда, сіла, вера ў нас, у беларусаў, яна нам дасць усе перспектывы, усе магчымасці перамагчы. Нас шмат, мы сильныя, смелыя і вольныя беларусы, і мы пераможам. Жыве Беларусь! Вось гэта запіс і Павел Латушка учора, гэта адбылося ўсё ў Варшаве. Пасадзілі польска-беларускі дуб салідарнасці учора, і Павел Латушка удзельнічаў вось у гэтай цырымоніі. Самае цікавае, што прыйшла таксама прадстаўніца старажытнага роду спадарня Ніколя Радзівіл была там, і таксама рыдлёвачку зямлі падкінула, а фонам вы чулі, як хор спяваў «Магутны Божа». Ну, і яшчэ можна некалькі словаў. Павел Латушка таксама учора распавёў, што Александр Лукашенко разглядае такое пытанне, як каб вызваліць Віктара Бабарыкі, то будзем сачыць таксама за гэтымі усімі падзеямі. Пакуль жа з намі на сувязі Марыя Арцыбашева. Так, Маша, з намі наша карэспандэнтка на сувязі, паведамляецца пра невялікі разгон у раёне Кастрычніцка. Марыя, ці чуеш нас? Так, прывітанне, чую. Распавядзі, калі ласка, што ты бачыла зараз? Я зараз не ў цэнтры, я зараз на сваім раёне, гэта каля бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі. Таксама адбываюцца зборы людзей, поку яшчэ лакальна. Невялікімі групамі па 30, 40, 50 чалавек людзі збіраюцца для таго, каб пасля аб'яднацца ўжо ў больш вялікую калону і ўжо рухацца па маршруце, па якім ужо трымаецца. Таму што перыядычна праязджаючыя бусы даюць нам ведаць, што натуральна сітуацыя настойчваць і магчымыя разгоны. Я ведаю яшчэ дакладна, што такая сама карціна цяпер адбываецца на Пушкінскай, але пакуль людзі таксама яшчэ не аб'ядналіся ні ў якія калоны, яшчэ спрабуюць неяк сабрацца па дварах, і такой масавасці яшчэ не назіраецца і там таксама, як і ў мяне тут. Ось ужо таксама наша калона невялічка рушыла наперад для таго, каб прайсціся па вуліцах і сабраць тых людзей, якія таксама стаяць і чакаюць, калі гэтая калона да іх падыдзе. Вось неяк такім чынам выглядае цяпер карціна. Нашыя карэспандэнты таксама паведамляюць, што ў некаторых дварах Менска стаяць бусікі з людзьмі у форме, у балаклавах. Ці штосьці такое ты бачыш у сябе на раёне? Ну, вось справа тым, што людзі таксама ўжо навучаныя горкім вопытам, і ёсць тыя, якія бяруць на сябе прайсціся па дварах і прасачыць, дзе ёсць, дзе няма гэтых бусаў, для таго, каб неяк разлічыць маршрут больш бяспечны для людзей. Таму вось пакуль рухаемся, бусікі праязджалі некалькі, можа быць, 10 хвілінаў назад каля бальніцы хуткай дапамогі ездзілі, але пакуль яшчэ не стаяць, нідзе па дварах не бачна іх. Як так. Ясна. Дзякуй вялікі, Маша. Марыя Арцыбашева была з намі на сувязі. Вось зараз бачым у кадры таго, як здымаюць у Менску вялікую расцяжку. Я выходжу. Ужо ў тэлеграм-каналах пра гэта пісалі, у тым ліку на тэлеграм-канале Белсата можна гэта паглядзець. І вось онлайнер яшчэ паведамляе, апошняя інфармацыя, абстаноўка ў Менску такая. У розных частках горада стаіць спецтэхніка. У тым ліку быў заўважаны вадамёт. Мы яго паказвалі вам на відэакадрах. Прыгналі нават у такое надвор'е вадамёт. Нагадаю, што зараз у Менску такая тэмпература, што калі людзей паліць вадой, то я думаю, што наступствы будуць вельмі кепскія. А таксама непаодаль ад цырку устаноўлены
Пропускны пункт. Вось так, такія часы вярнуліся ў Менск. Я думаю, што пропускных пунктаў не было з часоў другой сусветнай вайны ў Менску. Так, з гетта і назад у гетта. Вось, тым часам тое, што абяцаў вам, відэаматэрыял зроблены з тых здымкаў і тых фотаздымкаў, тых відэаздымкаў, якія вы дасылаеце нам у бот нашага тэлеграм-канала. Гэта вельмі лёгка зрабіць, дастаткова падпісацца на Белсат у тэлеграме. Там зверху клікнуць на надпіс, з'явіцца такая шапачка, у ёй сабачка Белсат бот, і можна туды перасылаць нам відэа, фотаздымкі, а мы будзем паказваць гэта у эфірах. І вось на падставе такіх дасланых нам відэаматэрыялаў мы зрабілі невялікі матэрыял. Давайце яго разам глянем. Ну, вось такія відэа дасылаюць нам нашых гледачы ў наш чат-бот. Таксама з апошніх навінаў на Пушкінскай ёсць затрыманне, таксама бусы ў савецкім раёне. А мы пакуль перанясемся ў горадню. На сувязі Алексей Кайрэс, які распавядзе нам, што там адбываецца. Алексей, дзе ты, што ты бачыш зараз у горадні? Добрый день, шановные телеглядачи, вітаю коллеги. Хочу отзначить одразу, что у нас у городе заплановано все на 13:00, то бок это марш суседзяў, и люди будут выходить не по микрорайонах, не по районах, как это было ранее, а ввогуле по улицах. Так что назираем за ситуацией. Могло значить, что по всей городе не зауважена техника, якая рухаецца туды-сюды. Это и войсковая техника, и звычайные самоходы милициянтов. Ужо вядома, што ў ланцуг выходзілі на вуліцы Южнай, а таксама на Дзевятоўцы. Так што зараз працягваем назіраць за падзеямі ў нашым горадзе. Ось на мінулым тыдні было таксама дастаткова затрыманняў у горадні. Ці ведаеш лёс гэтых людзей, ці іх пазней асудзілі, ці ўсе яны выйшлі, можа, праз тыдзень на волю, ці шмат застаюцца далей за кратамі? На тым тыдні, насамрэч, у горадні было вельмі мала затрыманняў, тому што людзі папросту каталіся на грамадскім транспарце, і было толькі 4 затрыманні. Наколькі мне вядома, усе яны былі вызваленыя вечарам з ізалятара Нагая, з протаколамі. А вось на пазамінулым тыдні так, сапраўды было больш 100 затрыманняў, як паведамлялі потым праваабаронцы. Я ведаю, што те люди, кто был осужден уже тогда на сутки, они вышли, например, как Радянский дом активист, экскурсовод, краезнавца Эдвард Муховский, который отримал 10 сотняў за акцию памяти Романа Бондаренки. Але по-ранейшаму люди атрымліваюць протоколы, платят штрафы, хтось атрымлівае сотні. Ось как бы такая ситуация.
Алексей, дзякуй вялікі за тое, што распавядаеш пра сітуацыю ў горадні. Будзем сачыць. Пасля 13-й там запланаваная акцыя. Паўтару словы нашага карэспандэнта для нашых гледашоў. Вось зараз вы бачыце карцінку таго, што адбываецца ў Мінску. У некаторых раёнах выходзяць ужо проста калонамі. Людзі, відавочна, будуць аб'ядноўвацца вось так, як і было запланавана, так, ад 12:30, прабачце, што калоны рушаць з двароў і будуць паміж сабой некім чынам аб'ядноўвацца. Мы ж тым часам застаемся яшчэ ў горадні. Выключная гісторыя аднаго з гарадзенцаў, мужчына, якога завуць Александр Куваннікаў, адзіны супрацоўнік гарадзенскай табачнай фабрыкі, тытунёвай фабрыкі, прабачце, які далучыўся да страйку. На гэтым прадпрыемстве больш ніхто не далучаўся, а вось ён адзін вырашыў паказаць, што і адзін у полі воін. І пасля гэтага яго звольнілі, а таксама аказваюць цяпер ціск на сям'ю праз дзяцей. Давайте поглядим ягоную историю. Вообще проблемы начались с августа месяца, когда на табачной фабрике состоялось собрание насчет забастовки. И моя подпись тоже стояла под этим листом, под петицией для руководства города. И с этого момента начались какие-то командировки, которых раньше вообще не было. Потом, после того, как меня 6 сентября уже взяли на митинги, после этого уже репрессии пошли полным ходом. То есть это месячная командировка, последующий суд и давление такое, что говорили, что или ты по собственному пишешь, или тебя уволим по статье, или в этом плане. То есть намекали прямым текстом, говорили, что такие, как я, работать на фабрике уже не будут. Я написал на стачку, и это 14 числа, это выходной был, а 20-го мне уже вручили трудовую. У меня не было ни одного взыскания. У меня есть благодарственное письмо от замгубернатора или от заммэра, не помню. Я висел на доске почета, у меня ни одного замечания не было за все это время. И как только начал проявлять гражданскую позицию, все это просто перестало иметь смысл для всех. В сентябре я выходила на женские акции, направленные против насилия. И после этого меня вызывали в РУВД. Состоялся разговор, в котором было сказано о том, что ждите, к вам придет СОП. Для меня непонятно, на основании чего вообще к нам может прийти СОП, потому что мы положительная семья, у нас и в школе, и в садике везде хорошие отношения, мы детьми занимаемся, дети посещают кружки, и я выходила на улицу, потому что я не согласна с тем, что происходит и как обращаются с мирными демонстрантами. И, по сути, я выходила для того, чтобы прекратилось беззаконие, а теперь СОП может прийти ко мне. Для меня это непонятно, и мне очень страшно, потому что дети для меня самое дорогое. По поводу Сашиного страйка, безусловно, тут белорусы проявили свою солидарность. Было очень много слов поддержки, и к нам приходили люди, которые приносили подарки, абсолютно незнакомые. Для меня удивительно, как они могли узнать адрес. Конечно, мне страшно, у меня страх перед будущим. Что будет дальше и как мы прокормим нашу семью. Вот. Руки, ноги есть. Я думаю, что мы справимся, потому что Саша всегда работал, он всегда был положительным человеком. И я знаю, что это тот человек, тот мужчина, на которого можно опереться. Поэтому мне, конечно, страшно, но я надеюсь, что все будет хорошо. Гэта канстытуцыйнае права спадара Александра было напісаць заяву на імя дырэктара і увайсці ў гэты страйк у сувязі з такой цяжкай грамадска-палітычнай сітуацыяй на Беларусі пасля прэзідэнцкіх выбараў. Да дадзенай сям'і пагроза міліцыянта па пастаноўцы УСОП яе з'яўляюцца незаконнымі. Так нельга пагражаць. Жанчына магла адразу напісаць заяву в управление особистой безопеки, чи до прокурора, что ей погрожают. Возможно, если прижмут сильно, прижмет финансово, прижмет политически, то возможно, я думаю, может быть, на какое-то время уехать из страны. Потому что в государственном секторе мне не найти работу по-любому, потому что я уволен со статьей.
за неисполнение обязанностей. И, возможно, ну, я, может быть, перееду за границу на какое-то время. Возможно. Если получится найти здесь какую-то работу вне государства, ну, там участника где-то или еще что, может быть, ну, если я смогу кормить семью, то, может быть, да. Но пока планы такие. Тым часам у студыі да мяне далучыўся Глеб Сандрас, прэсавы сакратар стачкаму Беларусь-Калію. Прывітанне. Прывітанне. Ну вось як бачым, у горадні звальняюць тых, хто далучаецца да стачкі. Што адбываецца на Беларусь-Каліі? Ну, на дадзены момант у нас налічваецца 96 чалавек, которые ўвайшлі ў стачку, далучыліся. Наколькі вядома, на дадзены момант 55 звольненыя. Вось, паводле афіцыйных звестак ад кіраўніцтва Беларусь-Калія. І што астатнія супрацоўнікі, вось якое стаўленне да гэтых звальненняў? Таму што мы заўсёды памятаем, размаўлялі пра гэта, што гэта пэўная такая рыса, так, чырвоная, пасля чаго, калі перайдуць яе, можа адбыцца нейкі большы пратэст. Тым больш, што кіраўніцтва Беларусь-Калію, я памятаю, на пачатку пратэста ў жніўні абяцала, што нікога не будзе звальняць. Так, але цяпер дадзены загад, у прынцыпе, кіраўнікам усіх прадпрыемстваў, дзе ёсць больш-менш нейкія хваляванні, не цырымоніцца і проста звальняць па артыкуле людзей за прагул. Вось. Калі мы кажам пра некую салідарнасць сярод супрацоўнікаў, ну, так яна ёсць, але наўрад ці мы пабачым нейкія такія вялікія хваляванні, як гэта было ў жніўні. Людзі цяпер да гэтага больш асэнсавана падыходзяць, ім трэба час падумаць, узважыць усе за і супраць, як бы даведацца, якая дапамога аказваецца, і як бы прыняць рашэнне. Плюс ёсць людзі, которые, безумоўна, працуюць на месцах, дачыненне да которых мы маем цвёрдую пазіцыю, каб яны не ішлі ў стачку, бо ад іх будзе карысці больш, калі яны будуць нейкую агітацыйную працу на месцы весці. Вось такім чынам. Але, як я і казаў раней, ўсё гэта будзе паступова адбывацца, будуць далучацца людзі, але не масава, бо, на жаль, 26 год цэментавання рэжыму Лукашэнкі дадалі нейкі свой плён, што ў людзей ёсць нейкі страх, і гэтыя змены будуць адбывацца паступова. Бо я памятаю, на пачатку вось гэтых усіх падзеяў пратэставых у Беларусі на Беларусь-Каліі пачалі збіраць подпісы, так, за тое, каб былі нейкія палітычныя патрабаванні, выканалі беларускія ўлады. І калі я не памыляюся, цягам 2 дзён было сабрана некалькі тысячаў подпісаў. Больш за 6 тысячаў цягам 2 дзён. 6 тысячаў, проста уявіце сабе. Супрацоўнікаў Беларусь-Каліі паставілі свае подпісы, то бок не баяліся. То бок гэта агромная маса людзей, якая там, у прынцыпе, падзяляе вось гэтыя настроі пратэставыя. Так, маса вялікая, але, яшчэ раз паўтаруся, ўсё ж такі у людзей нейкія ёсць абавязкі перад сваімі сем'ямі, безумоўна, і як бы застацца без крыніцы доходу, то гэта, ну, страх вялікі. Довольно складана. Так, мы бачым цяпер, што людзі часамі далучаюцца вось да гэтай стачкі ці пратэстуюць адзінкава. Вось на пазамінулым тыдні хтосьці не выйшаў, так, з забою прыкаваў сябе, хтосьці вось на гэтым тыдні не выйшаў. Чаму так адбываецца? Чаму вось людзі так адзінкава падключаюцца? Вось што іх прымушае чакаць, а пазней выстрэліць у такім чынам? Ну, безумоўна, гэтыя людзі ўжо калісьці для сябе ў глыбіні прынялі рашэнне, але ўсё ж такі неяк рыхтаваліся да таго, каб зрабіць гэта, скажам так, медыйна. То бок, каб гэта было публічна і каб гэта было гучна. Вось, плюс яны гэты час неяк, я так разумею, размаўляюць са сваімі з калегамі, як бы ім тлумачыць сітуацыю. Ну і пасля, безумоўна, гэта нейкая падзея, як цяпер кажуць, гэта триггер. Для кагосьці гэта быў марш пенсіянераў, на которым прымянілі слезацечны газ, там у дачыненні да пажылых людзей. Для кагосьці гэта стала забойства Рамана Бандарэнкі, і для кагосьці гэта будзе яшчэ штосьці, нейкая падзея. Вось, і проста
для людзей, для кожнага ёсць свая кропка закіпання, і вот людзі такім чынам дзейнічаюць. Вось мы задаемся ўвесь час пытаннем таксама, ці вось такія адзінкавыя пратэсты яны маюць нейкі сэнс увогуле, і ці адзінкавыя страйкі таксама могуць мець нейкі ўплыў на тое, што робяць беларускія ўлады. Мы выйшлі на вуліцы Віцебску, запыталіся таксама беларусаў, што яны пра гэта думаюць. Давайте паслухаем іхныя адказы. Забастовки страна обнищает, никому не надо. Чё? Ну а что может быть, если 2-3 человека выходят, остальные не выходят? Всегда говорится, один в поле не воин, как бы, да, нужно, чтобы все, ну как бы люди-то поддерживают, но выходить-то не хотят, наверное. Волна уже утихла, мне кажется, общая волна такого внутреннего протеста. Как бы кто еще имеет время, может, выходит. А в основном же люди уже как бы, ну, не то что смирились, а живут дальше, продолжают жить, несмотря ни на что. Я не знаю, никуда не хожу вроде. Не интересуюсь, собственно. В деревне далеко живу, там у нас, знаете, вроде особо не слышно ничего. Я вообще против забастовок. Надо работать. Потому что это бесполезно. Потому что людей, которые за Беларусь, больше. Вот и все. Это вообще ужас, что творится, потому что, я не знаю, я этого не участвую, и когда я смотрю люди, что они в этом участвуют, меня прям... Зачем это делать, я не понимаю. Ось такі меркаванні нават з Віцебску. У нас, да рэчы, з Віцебску вельмі часта прыходзяць такі крышачку адрозныя меркаванні ад таго, што адбываецца ў іншых беларускіх гарадах, але вось паказваем усё як ёсць, нічога не выразаем. Ёсць бачна расчараванне нават сярод тых, хто падтрымлівае перамены, бачна расчараванне. Людзі кажуць, ну ўсё заціхла, ўжо на прадпрыемствах нічога не будзе, людзі не будуць выходзіць. Ці гэта праўда, ці ўсё ж такі можа штосьці вывесці гэтых людзей? Ну, заўсёды штосьці іх можа. Проста гэта пытанне часу і пытанне таго, што далей будзе. Якая ступень гэтага гвалту і проста беззаконня будзе. Таму давайте не ставіць крыж на гэтых людзях і проста будзем рабіць сваю справу, будзем не спыняцца і перамагаць. Ну, ўсё роўна будзем памятаць, што гэтыя 6 тысячаў асобаў, якія цягам 2 дзён паставілі свае подпісы, яны нікуды не зніклі, яны далей працуюць, а значыцца, ў іх у галовах наўрад ці штосьці памяняецца. Давайте зараз на секундачку перанесемся ў Менск, дзе наша карэспандэнтка Любоў Лунёва мае што распавесці. Любоў, прывітанне, ці чуеш нас? Прывітанне, добра вас чую. Ну, можна сказаць, што на гэты момант нічога такога, ну, як мы разумеем, пра што мы кажам, там ніякага экшена няма. Не бачна, каб тут было некае ўзмацненне, ну, менавіта на перакрыжаванне вуліц Веры Харужай і вуліцы Куйбышева. Толькі можна адзначыць, што людзі ідуць там па трое, па чацвёра, па двух, ужо как бы людзі навучаныя, не ходзяць ужо калоны, бо ведаюць, чым гэта ўсё скончыцца можа. Але на гэты момант я была каля гандлёвага цэнтру Рыга, там не бачна, каб былі нейкія вот гэтыя міліцэйскія бусы, каб былі аўтозакі, нічога такога няма. Узмацненне гэтыя мінібусы і грузавыя машыны, дзе хутчэй за ўсё знаходзяцца цяпер вайскоўцы, знаходзяцца на вуліцы Краснай, каля плошчы Якуба Коласа. Ну і таксама заўважан бусік каля філармоніі. Асноўныя сілы пакуль што на праспекце, там стаяць ледзьні кожнага слупа, стаяць людзі у вайсковай форме, зноў жа без нейкіх апазнавальных знакаў. І гэтыя людзі стаяць уздоўж праспекта каля палаца канцэртнай залі на Кастрычніцкай плошчы, ну, як звычайна. Але што тычыцца менавіта запланаванага месца збору, гэта вуліца Веры Харужай, так званая кукуруза. У нас іх тут некалькі кукуруз. Вось та кукуруза, якая бліжэй да Камароўскага рынку, пакуль нікога няма. Але ціхары, людзі ў цывільным, яны, ну, такой адпаведнай выправкай, мы ўжо ведаем, гэты іх строй у чорным, без балаклаў натуральна, але ў масках, вось яны стаяць нібы проста такія мінакі. Але мы разумеем, што вельмі кепскае надвор'е,
дождь со снегом, ветер, и наўрад ці нехто будзе стаяць, так просто выйшаў на шпацыр. Хутчэй за ўсё, гэтыя людзі маюць некае заданне інфармаваць сваё кіраўніцтва, ці не з'явіцца нейкі натоўп, каб яго хутенька разагнаць. Ну, вось такая ситуация пакуль на гэты момант менавіта ў гэтым раёне. Плошча Бангалор больш-менш таксама стаіць такая пустая, нікога там няма, ніхто там не збіраецца. Не выключана, што жыхары дамоў на вуліцы Богдановича, можа, і пойдуць у бок плошчы Бангалор, але цяпер ужо новая тактыка, калі будуць ісці людзі, то яны будуць ісці дварамі, бо ісці па ходніках уздоўж праезнай часткі гэта небяспечна. Ужо людзі ўсё ж такі за гэтыя 4 месяцы ўжо зрабілі высновы. Так што, ну, чакаем, што будзе. Ці дадуць людзям сабрацца, ці будзе нешта. Вось застаецца літаральна ўжо некалькі хвілінаў, каб было зразумела, дайшлі, не дайшлі. Так што чакаем далейшых падзеяў. Любоў, была днямі інфармацыя пра тое, што прыняты новае распараджэнне аб тым, каб не можна было вывешваць вось чырвона-белыя сцягі у вокны, а таксама нельга за вокны вывешваць. Гэта будуць цяпер кантраляваць, гэта цяпер забаронена. Ці ў сувязі з гэтым бачыш, што ў Менску вось паменела гэтай чырвона-белай сімволікі ў дамах, у вокнах? Вот вы мне зараз задаете гэтае пытанне, а я стою насупраць вакна на 4-м паверсе, на ўсё вакно вісіць чырвона-белы сцяг. Так что, ну, конечно, я ведаю, что вот насупраць мяне есть там далей 9-павярховік, і там увесь час, пачынаючы ад жніўня, вісеў на лоджыі сцяг нацыянальны. Дык вось літаральна на наступны дзень, як выйшла гэтая пастанова, мне ўжо распавялі людзі, што проста уварваліся, сказалі, што жест, уварваліся ў кватэру, схапілі гэтага мужчыну, сарвалі гэты сцяг, і цяпер мы не ведаем, які яго лёс. Так што, ну, хутчэй за ўсё сказалі, што хуліганства. А вось на гэты момант, вот пакуль я адказвала на ваше пытанне, з'явіліся людзі. Ідуць, усе ў масках, ідуць з боку вуліцы Богдановича, з боку Матрошкі. Вось яны прайшлі дварамі, ім удалося прайсці такой калонай. Недзе, я б сказала, гэта чалавек, можа, 40. Вось яны прайшлі. Добрый день. Там вам удалось пройти, там вас не затрымлівали, все было добро. Добро, будем там ходить. Мы взяли довольно, что их притрымал, что им удалось пройти дворами. Вот. Ну, а там стоят эти тихары, ну, поглядим, что будет далее. Люди идут, не обозначая себе там чырвона-белай сімволікай, бо разумець, што гэта адразу мішень і можна так пашкодзіць іншым. Галоўнае гэта прыйсці, паказаць, што ёсць жаданне ўдзельнічаць. Вось наши гледачы таксама бачаць кадры, прабач, Любоў, на секундачку перабіва. У Менску, вось гэта кадры дакладна з Менску. Так, як ты і кажаш, людзі ідуць без чырвона-белых сцягоў, а кадры іншыя, якія мы бачым, гэта раённыя цэнтры, гэта іншыя гарады Беларусі, у тым ліку кадры ёсць з Дзяржынску, і там вялікая калона якраз выйшла з чырвона-белымі сцягамі. Таксама ёсць інфармацыя пра тое, што людзі выйшлі ў Лідзе. Працягвай, калі ласка, Любоў, прабач, што перабіў. Гэта людзі яшчэ толькі ідуць, каб сабрацца, а потым яшчэ ўсё яшчэ будзе. Гэта пакуль што проста, каб хаця б дайсці да месца збору. А там уже будзем глядзець. Любоў, бачу таксама сёння кадры раніцай вайсковай тэхнікі і вадамётаў. Ці ты штосьці такое назірала вось у сваім раёне, дзе знаходзішся? Ну, у маім раёне няма вадамётаў, але людзі кажуць, што канцэнтрацыя гэтых вадамётаў, гэта іх там некае гнездаванне. Любімае месца гэта каля цырку. Вось яны чамусьці аблюбавалі гэты такі раёнчык ціхенькі. Яны стаяць на вуліцы Янкі Купалы, звычайна. Гэта такая неад'емная цяпер ужо частка нашага гарадскога пейзажу ў нядзелю. І ў суботу, і нават і ў панядзелак. Так што гэтыя 3 дні, звычайна, яны там. І на площі Кубаковаса пакуль няма. Вось ёсць некая такая машина незразумелая, такая сіняга колеру, я бачыла, некая спецтэхніка на вуліцы Чырвона каля площі Кубаковаса.
А так там есть пару автозаков и их эти бусики, сумно вядомые уже нам. Видать, яны уже зразумели, что люди будут уживать новую тактику, будут збираться у дворах, и тому яны теперь вот, видать, свои силы раскидали по районах. Так что, может, тут частка бусиков, негде у Костришинском районе будет другая частка бусиков, у Фрунзенском, там, где такие у них головные боли, это каменная горка, там так само кинутые силы. Так что будем глядеть. Пока что тут нема такого, как подъезжали уже тут и попередживали. Ну, это ж такое, праз некалькі хвілін все може і початися, хто ведає. Дзякуй вялікі, Любоў. Працягвай, калі ласка, сачыць за падзеямі, а таксама беражы сябе. Ну вось бачым гэтыя кадры ў Менску. Я таксама зараз у тэлеграме бачу відэа Малінаўкі Менскай, дзе ну сапраўды калона сабралася ўжо ў некалькі сот нават чалавек, а не дзясяткаў, то бок сфармавалася. Неўзабаве будзем вам паказваць гэта таксама на экранах. Вяртаемся ў студыю, дзе са мной побач Глеб Сандрас, гэта прэс-сакратар стачкаму Беларусь-Калію. Ну вось бачым, гарады выходзяць, але не памятаю, каб у Салігорску выходзілі. Ну, на жаль, так. У нас былі спробы такія невялічкія і ну, на жаль, у гэтым сэнсе Салігорск такі спакойны. Тым больш, што на пачатку у вас былі вялікія пратэсты. У Салігорску выходзілі на плошчу цэнтральную. Я памятаю гэту сцэну, дзе таксама стаялі, прамаўлялі, усе ў рабочых вопратках выходзілі. Рабочыя цяпер чамусьці вось такое зацішша адбываецца ў горадзе. Так, такі у нас. Ці гэта звязана з тым, што кіраўніцтва пагражае, можа, тым, хто выходзіць на гэтыя мітынгі? Ці, можа, горад цяпер пільнуюць больш уважліва? Так, пільнуюць горад, безумоўна, як бы людзей папярэджваюць, которые удзельнічалі ў папярэдніх маршах, аб тым, што яны будуць пакараныя, хтосьці ўжо быў пакараны. Міліцыя ў гэтым сэнсе працуе вельмі шчыльна, як бы, але ну, затое мы можам як бы пахваліцца тым, што вось у нас стачка расце, як бы мугас іншы кірунак ўсё ж такі пратэсны. Вот. І дакладна, стачка расце, таму што Сергій Журневіч, брыгадзір на 3-м рудніку, які працуе на прадпрыемстве ўжо 20 гадоў, якраз на гэтым тыдні далучыўся да стачкі. Давайце паслухаем, што сталася для яго апошняй кропляй, чаму ён вырашыў гэта зрабіць. Итальянские забастовки, что-то такое, но это не выход, нужно, как говорится, ну, какие-то действия конкретные, потому что других способов по крайней мере, я не вижу. Ну, это кипело, так скажем, как бы, ну, само сподвигло это последнее высказывание на официальном сайте Беларусь-Калия, там на одном из этих, ВКонтакте, что ли, о том, что сюда придут, ну, люди, которых уволили, то есть якобы на их места займут квалифицированные рабочие, все будет, ну, то есть все хорошо. Ну и хочу сказать, что те люди, которые ушли в стачку, ну это достаточно квалифицированные рабочие, то есть ну заслуженные, которыми можно было бы гордиться. И не стоит говорить о том, что кто-то может занять их место. Вось сітуацыя такая, што ў Менску ўжо зразумела, што людзей выйшла шмат, таму што бачу вельмі шмат кадраў і з Бараўляну, і з іншых раёнаў сталіцы. Сапраўды калоны даволі вялікія, мы будзем яшчэ крышачку пазней гэта паказваць. А тым часам у нас на сувязі наш калега Іван Куркевіч. Іван, прывітанне. Распавядзі, калі ласка, дзе ты зараз знаходзішся і што там адбываецца? Ну, збираються люди, може некалькі сотень з різних дворів збираються в одній кропці, але тільки зібралися, під'їхала доволі велика колонна, 2 автозаки зелених, 2 білих таких міліцейських і 3, може 4 бусики. Ось, люди розійшлися потиху у двори і йдуть до іншої кропки, щоб зібратися у інше місце. Вот. В этом месте, где были, вот зараз нам дядька крикнул, что там стоять и туда как не выходили на улицу. Тому идем дворами. Але мне здається, настрой у людей нормальный, люди поводят себя разумно, не кидаются, не бегают. И вельми такая тактичная гульня. Ну, такие казаки-разбойники, как в детстве.
Вось наша калега Любоў Лунёва толькі што казала, што людзі выходзяць без нацыянальнай сімволікі, каб не так моцна свяціцца, ці ў тваім раёне, дзе ты зараз знаходзішся, такая ж падобная сітуацыя? Ну, можа, не так шмат сімволікі, але ёсць. Ось та кампанія, якая выйшла, там было 3 сцягі прыкладна. І цікава, што дзеткі трымалі, адзін са сцягоў трымалі дзеткі, вельмі прыгожа гэтага выглядала, але нават блізка мы падысці не ўспелі. Бо адразу пачалі людзі сігналіць на толпу, і, карацей, хтосьці выклікаў, хутчэй за ўсё, ці што, ну, і мы нават не ўспелі так блізка падысці, ды там зрабіць фотаздымкі ніякія. Вось. Ёсць нацыянальная сімволіка. Не шмат, але ёсць. Але людзі сігналяць, ты маеш на ўвазе, што праязджаючыя машыны сігналяць людзям, так? Так, праязджаючыя машыны сігналяць. Ну, можа быць, добра было, калі пачалі сігналіць, калі людзей трохі больш сабралося. То толькі пачынаюць збірацца, машыны сігналяць, а там, не ведаю, можа, там высоткі вакол. І, можа быць, як бы увагу да сябе звяртаць трэба, калі ўжо ўсё ж такі сабрались пабольш, такім, ну, калектывам большым. Бо не паспяваюць як бы аб'яднацца, а ўжо на гэтыя сігналы прыязджаюць сілавікі. Дарэчы, ці бачыш вось у дварах такія машыны з ціхарамі, людзі, якія апранутыя ў грамадзянскую форму, але ў грамадзянскую вопратку, але бачна, што гэта хутчэй за ўсё супрацоўнікі. Шмат такіх? Ну, ёсць. Бачу бусіка ў двары, такі характэрны крафтар Volkswagen. І ён там стаяў, але каб шмат не скажу, бо тут двары кантралююцца. Мы не ідзем па тым дварам, дзе чужыя машыны. Ёсць, як я сказаў, ёсць некая спланаванасць, ёсць некая тактыка ў нашых прагулках, і проста так у абы-якія двары мы не ходзім. Але гэта... Так. Хтосьці гэтым кіруе. Вось я памятаю, на мінулым тыдні была даволі смешная сітуацыя, такая вулічная дэмакратыя, калі чалавек з калоны распавядаў, як адбываецца рух гэтай калоны. Ён казаў, што на кожным скрыжаванні спыняемся і проста галасуем, павярнуць налева ці павярнуць направа. Як зараз адбываецца гэты рух? Шчыра кажучы, мы нават не паспелі далучыцца да такога руху, каб там камусьці было галасаваць. Мы толькі падышлі да калектыву, усе разышліся і ідуць даволі зараз не калоннай, а даволі стихійна, ідуць проста праз двары, праз прастор дваравы, а не натоўпам. Ідуць да іншай кропкі, дзе дамовіліся збірацца. І кожны хоча такім маршрутам, які ідзе, калі ўжо калона сфарміруецца, і яна будзе такая дакладная калона, тады паглядзім, будуць галасаваць ці не будуць галасаваць. Пакуль што тут такая дэмакратыя, пакуль што мы шукаем адзін аднаго тут па кустах. Але вось цікава, вось гэты дваравы пратэст, мне здаецца, так моцна сілавікі ў двары так не палезуць. Бо, ведаеце, тут у мяне, напрыклад, я тут вучыўся ў школе, і тут у мяне ў кожным пад'ездзе маі сябры. А ў іх тут хто? Калі, напрыклад, взяць вялікія вуліцы буйныя, іх будавалі ўлады, яны там планавалі свае там калідоры, перахопы. А ў гэтых дварах ім не так проста будзе. Бо яны тут чужыя людзі, нічога не ведаюць. Я тут школу, можа, прагульваў пад гэтай елкай, калі яна малая была. А яны што? Вось у гэтым і быў сэнс гэтай новай тактыкі таго, што людзі збіраюцца на сваіх раёнах, а не недзе на цэнтральных вуліцах. Менавіта дзякуючы таму, што людзі ведаюць сваю тэрыторыю, а таксама ведаюць суседзяў, якія жывуць, якія могуць упусціць, напрыклад, кагосьці. Вось паглядзіце, якая вялікая колькасць людзей выходзіць з розных раёнаў. Гэта вось самыя свежыя відэакадры, якія нам удалося здабыць, якія мы атрымліваем таксама ад вас, шаноўныя гледачы. Таму заклікаем вас дасылаць нам яшчэ больш гэтых кадраў у наш тэлеграм-бот Белсату. Падпісвайцеся на Белсату тэлеграме, націскайце на лагатып Белсату ўверсе, калі адкрываеце наш канал, і там з'яўляецца інфармацыя пра Белсат-бот, куды можна скідаць вось гэтыя відэа. Напрыклад, калі вы жывеце недзе ў Менску, бачыце са сваіх вакон, як адбываецца шэсце, можаце з намі ім падзяліцца. Іван, дзякуй вялікі за гэту інфармацыю. Працягвай, калі ласка, сачыць за тым, што адбываецца ў горадзе. Тым часам вось бачу інфармацыю, што на паўднёвым захадзе выйшла шмат людзей, і іх прыбывае.
А таксама у Лошыцы па ігуменскім тракце заўважылі аўтазакі з вадамётамі. Будзьце уважлівыя, пішуць нам чытачы. Такая вось інфармацыя. Дарэчы, Глеб, таксама цікава, рэакцыя ўладаў на вось гэта ўсё, тое, што адбываецца ў дварах. Па сутнасці, цяпер немагчыма нават сказаць, што маршы перашкаджаюць, яны казалі раней, перакрываюцца вуліцы, людзі не даюць рухацца аўтамабілям. Цяпер гэта нікому не перашкаджае, па сутнасці. Усё роўна адбываюцца разгоны. Вось тваё ўласнае стаўленне да разгонаў менавіта такіх акцый і такога фармату. Ну, у меня ўвогуле негатыўнае стаўленне да разгону любых акцый, ну, калі яны мірныя сапраўды. Беларусы паказваюць сваю вытрымку, сваю кемлівасць, проста свой вялікі розум, сваю цярплівасць. Вось, як яны ўмеюць дзейнічаць, як яны могуць перафарматоўваць свой пратэст, абсалютна мірны пратэст. Вось, і гэта ўражвае, гэта натхняе. Ну так, менавіта такім чынам шмат хто кажа, можна чагосьці дамагчыся. І вось гэтыя вадамёты мы бачым якраз тое, пра што я вам толькі што казаў, гэта ігуменскі тракт у Лошыцы, вось і вадамёты, аўтазакі, ўсё гэта едзе. Разганяць людзей, паглядзіце, людзі стаяць, таксама глядзяць, як на вайсковую, ну не ведаю, як на вайсковы парад, так спыняюцца. Немагчыма прызвычаецца, хоць гэта ўжо 113-й дзень адбываецца ў Менску. Вось такая сітуацыя, калі уязджае ў горад і вайсковая тэхніка, і нейкія машыны такія незразумелыя. Людзі ўсё роўна звяртаюць на гэта ўвагу, ўсё роўна для іх гэта яшчэ незвычайная карцінка. Вось такая, на жаль, сітуацыя, калі ў мірныя гарады прыходзіць вось так уязджае вайсковая тэхніка. Глеб, хацеў яшчэ запытацца наконт планаў таксама з тачкаму Беларусь-Калію. Можа, калі мы ўжо падводзім вынікі гэтай размовы, як далей будзе адбывацца сітуацыя, як развівацца яна будзе ў стачкамі? Ці ў вас ёсць пэўны, не ведаю, там план, тактыка, вось як тут мы бачым з гэтымі дваравымі пратэстамі, так, з агульных пратэстаў у гарадах, так, на цэнтральных алеях яны змянілі тактыку на нейкія дваравыя. Можа, у вас таксама ёсць нейкія ідэі? Ну, мяркую, што такіх глобальных не будзе. Мы працуем па такіх фронтах, як далучэнне новых людзей, так, да стачкі. Тлумачым ім, што удзельнікам всебаковая дапамога аказваецца матэрыяльная, так, гэта фонд Байсол, прадуктовая ініцыятыва I Need Help Buy, которую арганізавалі дыяспары, юрыдычная, там, гэта прабона, гэта вясна, гэта беларускі хельсінскі камітэт. Вось. І таксама працуем па лініі міжнародных санкцый, да, у дачыненні да топ-менеджмента Беларусь-Калія і беларускай калійнай кампаніі. І ўжо гэтыя дакументы пададзены з фактамі, з доказамі рэпрэсій. Вось, і тут уже там пытанне часу, як яны там будуць на захадзе, да, у развязе, калі там Байден уступіць у сваю пасаду. Наш пратэст гэта і ёсць стачка, хай сабе людзі далучаюцца там адзінкава, але там штодня людзям цяжка, хтосьці заўсёды там хоча глядзець на іншых, на рукі, так, цяжка быць першым, але тым не менш, калі там гэта ўжо лічба 100, гэта ўжо неяк так уражвае, так, што гэта сур'ёзна. Хаця мы праводзілі апытанку ў сябе на тэлеграм-канале, і людзі сышліся на меркаванне на думцы, што трэба, каб 500 было, да, і тады мы выйдзем, так. Але наш пратэст гэта наш пратэст, і мы па сваіх фронтах дзейнічаем, і галоўнае, каб людзі пратэставалі вось так як на вуліцах, так як мы на месцах, там тыя, хто сустракаецца там з нейкімі лідарамі заходніх краін, рабіў сваю працу, вы таксама робіце сваю працу і гэтым набліжаеце нашу перамогу. Таму мы не спыняемся і працуем далей, перамагаем адназначна. Прабач, калі ласка, вось зараз паказваем кадры. Гэта першыя затрыманні, якія мы маем на відэа. Вось можна паглядзець, зноў у дварах проста хапаюць людзей і выводзяць. Невядома за што.
людзі бачна, што нават няма ніякай калоны, просто стаяць паасобку пэўныя людзі і вось Цяпер дастаткова быць проста беларусам, каб быць затрыманым. Ось, водзяць туды-сюды, нават не ведаюць, куды весці дакладна чалавека, ганяюць улева-ўправа. Ну і таксама вось бачым, у людзей гэта выклікае неадназначную рэакцыю. А вось уцякае хтосьці хіба што Ну, трэба хутчэй трохі. Хтосьці уцікае так, поўную так, ва ўсю моц заганяць. З намі на сувязі Марыя Арцыбашава з Менску. Маша, распавядзі, калі ласка, дзе ты? Добрый день, я через уважаемая студия. Теперь я находится неподалеку от крамы Корона, якая на Кижеватова, находится по улице Кижеватова. Тут адбыўся таксама разгон. Проехало несколько автобусов с силовиками, несколько бусов. Люди поспели сховаться во дворы, без того никто не бачил, как отбывались затрымания. Одна, что колонна поделилась на две части. Одна часть поехала на автобусе, а другая часть пришла пешая. Тому мы не упевнены за то, что у первой части, яка поехала на автобусе, все здолели уцелеть, и их не напускала, скажем, не напускал інший дощ, так? Не таким чином. Тепер люди знову пришивалися у колонах, і постійно з тим, хто знаходиться спереду, які здоліли збігти в інший бок від силовиків. Так само колону періодично обганяє, переганяє машини, некілька машин ДАІ, точить за тим, куди рухається колона, ну, зрозуміло, як передавати інформацію силовикам. Тому вельми ми упевнені, що силовики зараз не будуть заганяти, але колона рухається не у доброму керунку, у парк, лісопаркову зону, а тут небезпечно, ну, як я міркую, ну, поки сочим. Дзякуй вялікі, Маша. Працягвай, калі ласка, сачыць вельмі асцярожна, беражы сябе. Некалькі чалавек затрымалі ў Лошыцы прыкладна ў 12:50, перадае наша Ніва, і ў нас ёсць пэўна кадры. Давайте паглядзім пра вось гэтыя затрыманні. Яшчэ мне кажа, што секундачка яшчэ да гэтага відэо. Мы неўзабаве вам пакажам вось гэтыя новыя затрыманні, якія адбываюцца. Бачым, што нават адзінкава людзей затрымліваюць у розных месцах у сталіцы. Ну, на жаль, гэтага пазбегнуць немагчыма. Ўсё ж такі затрыманні паўсюдна адбываюцца. Людзі, дарэчы, вось бачу, скандуюць: мы ў сябе дома, стаяць у шчэпках. Але, як і на мінулым тыдні, памятаем, нават супраць невялічкіх групаў людзей прымянялася і светлашумовыя гранаты, кідалі проста ў натоўпы, там, не ведаю, літаральна 50 чалавек стаіць, стралялі гэтымі светлашумовымі гранатамі. Гэта, канешне, ўсё не можа не выклікаць абурэння. Вы, калі бачыце такія кадры, вось як рэагуеце на вось гэты гвалт, які апошнім часам адбываецца ў Беларусі? Таму што усе па-рознаму. У адных абурэнне проста такое, хочацца сказаць: ну, адказваеце вы ўжо гэтым сілавікам. Але іншыя кажуць, што гэта нельга рабіць. Вось ваше меркаванне, як у вас унутры гэта ўсё праходзіць? Ну, безумоўна, хочацца на гэта ўсё адказаць, таму што, ну, як бы моцныя разумеюць толькі сілу, так? Але наша сіла, яна акурат у гэтым і заключаецца, у нашай вытрымцы і в нашым мірным пратэсце, таму што гэтым мы і пераможам, тым, што ён мірны, выключна мірны. Калі мы пераводзім гэтую рысу і будзем дзейнічаць такім жа чынам, як яны, ну, гэта як бы народзіць эскалацыю гвалту, і хутчэй за ўсё гэта грамадзянская вайна. Але сілы ў нас нероўныя ў тым сэнсе, што ў іх там так, у іх ёсць зброя гэтая, а наша галоўная зброя — гэта ідэя. А ёй вось все гэтыя дубінкі, все гэтыя кулі, яны не страшныя. Вось. І тым самым мы мацнейшыя за іх. Давайте зараз паглядзім вось гэтае абяцанае відэа з затрыманнямі. Давайте з гукам паслухаем таксама, што адбываецца там.
будете гореть! Это же отец годится вам фашистами! Что вы делаете? Просто забрали Люди стояли возле своего дома, чтобы вы понимали, Волжица. Дедушки какие-то с продуктами. За что вы его? Да что ж повели? Он и одного второго. И слушайте, ужас какой. И они с разных сторон. Я думаю, идут, бегут, размахивают дубинами какие-то два. Думаю, Ну, ось так абыходзяцца сілавікі, не ведаюць, каго хапаць, хапаюць усіх просто запар. Чулі на кадрах, што нейкія дзядулі нават стаяць просто з пакетамі, магчыма, вярталіся з крамы і вось так хапаюць. Калі не бачаць натоўпа, калі няма каго ўзяць агулам, то бяруць просто хіба што. Хто пад руку патрапіў, абсалютна незразумелыя паводзіны, але, на жаль, мы іх назіраем ужо нейкі час на вуліцах нашых беларускіх гарадоў. Вось зноў вяртаемся кадрамі ў Менск. Сёння не вельмі добрае там надвор'е, але бачым, што людзі ўсцяж збіраюцца калонамі і выходзяць. Недзе без сімволікі, вось як тут, недзе як на папярэдніх кадрах, вельмі шмат бела-чырвона-белых сцягоў. Усё гэта звычайна каардынуецца самімі людзьмі ў гэтых дварах. Яны дамаўляюцца паміж сабой у дваравых чатах, што яны будуць рабіць, як яны будуць выходзіць, якія маршруты будуць рабіць. У гэтым таксама пэўная складанасць для людзей у балаклавах, таму што яны не могуць вылічыць усіх гэтых людзей, калі калона не адна вялікая ў цэнтры Менску на 100 000, а калі гэта дзясяткі калонаў у розных раёнах, даволі складана знайсці і кантраляваць усё, што адбываецца. Дарэчы, давайце паслухаем яшчэ меркаванне жыхароў Менску. Учора мы запыталіся іх, ці варта ўвогуле надалей удзельнічаць у пратэстах і чаму, на іх думку, варта ці не варта. Іх адказы вашай увазе. Лічу, што варта, таму што трэба паказваць сваю пазіцыю па гэтаму пытанню. Это важно. Лично для себя, как человек, которого коснулась жестокость и коснулась непосредственно задержание само, я могу сказать одно, что вот я нашла для себя путь, вот для себя волонтерство, и буду помогать, буду удельничать и продолжать отстаивать нашу позицию белорусского народа. Да, надо. Ну, потому что назад уже никак нельзя. Потому что так и останется эта куча дармоедов сидеть на нашей шее, а мы будем их кормить. Я считаю, что протесты стоит протягивать вместе с забастовками и экономическим бойкотом. Потому что протесты сами по себе без экономического давления неэффективны. Главное не останавливаться, продолжать. Также немаловажна борьба на международной арене. Сейчас она продвигается очень и очень успешно. Главное не останавливаться. Конечно, есть смысл, потому что видно, что они дают определенные результаты. Это видно даже, не знаю, по тем новостям, где выступает наш якобы главный, что это его страшит, и поэтому нельзя никак останавливаться. Если белорусский народ так хочет, значит, это его воля. Но эту волю подавляют. Фашистское государство, поэтому естественно, что надо продолжать. И, по-моему, все здравомыслящие люди это понимают. Надо дожать его без рук. Нагадую, што са мной побач у студыі Глеб Сандрас, прэс-сакратар стачкаму Беларусь-Калію. Вось людзі кажуць таксама пра міжнародны ціск, пра тое, што адбываецца. Ведаю, што Беларусь-Калій можа патрапіць таксама ў пэўным чынам у санкцыйныя спісы, можа нават і прадукцыя патрапіць, не толькі кіраўніцтва. Прынамсі, некаторыя краіны разважаюць, як Нарвегія, напрыклад, спыненне вось гэтага імпарту з Беларусі калійных угнаенняў.
Што пра гэта гаворыць на прадпрыемстве? Што ў стажкамі пра гэта гаворыць таксама? Ну, у стачкамі говоряць наступнае, што все ж таки Норвегія, ну, кампанія Яра мусіць як бы сваю цвёрдасць праявіць. Але на першай сустрэчы, которая была ў верасні, як бы было дамоўлена, што яна паспрабуе нейкім чынам схіліць да дыялогу кіраўніцтва прадпрыемства і все ж таки паспрабаваць ўплываць на тое, каб не было рэпрэсіі, але як мы бачым, што рэпрэсіі не сканчваюцца, працягваюцца і набіраюць абароты. Тут можна смела сказаць, што это не рашэнне кіраўніцтва прадпрыемства, што гэта каманда дадзеная зверху, таму мы назіраем. І калі шчыра казаць, то там невялікая доля у Норвегіі, там прыкладна 4%, там 3-4%, калі браць 19 год, складае ад агульнага белка людскага, это там прыкладна там 82 мільёны даляраў. І калі гэта будзе проста зроблена, будуць перагледжаны гэтыя стасункі, і там, напрыклад, дзейны кантракт будзе разарваны, што для іх не праблема, это адпавядае іхняму статуту, яны адразу сказалі, ці наступны не падпісаны, то это будзе хутчэй такі іміджавы больш ход, это такая будзе паказальнае пакаранне. А калі мы гаворым пра больш такія сур'ёзныя санкцыі, ну, гэта ўжо Злучаныя Штаты Амерыкі, доля которых складае, як не дзіва, 5, яны 5-е месца займаюць у агульным аб'ёме Беларуськаля. І ў іх эканоміка вельмі моцная, і Байден у гэтым сэнсе як бы вельмі прабеларуска настроены, і мяркую, што для іх не будзе гэта праблема зрабіць. Яны сур'ёзныя такія людзі. Вось так, Беларусь-Калій можа рыхтавацца да таго, што супраць яго могуць быць уведзеныя санкцыі. Давайте вернемся ў Менск. Галіна Бакунчык у Лошыцы знаходзяцца, дзе мы бачылі вось гэтыя кадры з вадамётамі. Галіна, прывітанне, распавядзі, калі ласка, што ты бачыш? Вітаю вас. Я бачу, што гэта калона аўтамашын спецтэхнікі, якая з'явілася тут у Лошыцы, яна пакуль яшчэ застаецца на месцы. Люди разышліся у двор, люди сышлі ў двор, але літаральна перад сыходам яны адзін другому паведамілі, што яны збіраюцца праз літаральна 15-20 хвілін у іншым месцы. Я скажу, что вот эта спецтехника приехала досыць оперативно, литерально про 30-40 хвилин после того, как люди вышли на улицу. Досыць великая колькость людей, каля 200 человек, глядячи на сённяшняе надвор'е и ввогуле на ситуацию в Украине, это немалая колькость людей, тут в звычайным спальным микрорайоне. Яны встали уздоўж дороги с бело-червоно-белыми стягами, с своим стягом Лошицы, с детьми, семьями, всех возрастов. Люди, так как они живут, так они и пришли. И я бы сказала, что вот нават у параўнанні с мінулым разом, ці можа мне менш пашанцавала, но людзей я чула вельмі бадзёрых, вельмі аптымістычных. Людзі кажуць, што яны гатовы ісці і змагацца за свабоду. Літаральна вот такія іхнія пажаданні, патрабаванні свабоды, павагі да нашага выбара, змены ўлады, вот і вызваленне палітвязняў, вот асабліва гучала вот эта думка вызвалення палітвязняў. І людзі не кажуць, што мы будзем хадзіць тут неведама колькі, яны кажуць, нам засталося зусім не шмат. Потому что нават те, которые не пришли, усе роўна все чакаюць перамен, усе хочуць перамен. Толькі вот из-за гэтага ціску, из-за гэтых рэпрэсій просто не все адважваюцца просто выйти и выказать свое меркаванне. Люди сышлі ў двары, яны будуць збірацца ў іншым месцы, калона пакуль што на месцы. Магчыма бы затрыманне. На маіх вачах гэтага не адбывалася, но я думаю, што мы даведаемся пра гэта крыху пазней. Бо інтэрнет не працуе, толькі ў непасрэдным кантакце з людзьмі можна мець нейкую даступную інфармацыю. Я абяцаю паведаміць наступным разам. Галя, дзякуй вялікі. Галіна Бакунчык, наша карэспандэнтка з Лошыцы, толькі што распавядала нам пра тое, што адбываецца ў гэтым раёне. Вось бачыце, мы з раёна на раён злучаемся з нашымі карэспандэнтамі, ўсё больш інфармацыі атрымліваем і вымалёўваецца пэўная карцінка, якая дапоўненая вось гэтымі відэа, якія вы бачыце на экране. Людзі збіраюцца, людзей вельмі шмат, калі ўсё гэта спалучыць разам, гэта тысячы людзей. У некаторых раёнах ужо тысячы выходзяць нават
у адным месцы, ёсць кадры, праўда, не называецца гэты раён, а вось бачым, гэта хіба тая ж самая Лошыца і новае затрыманне людзей. Калонна вось гэтая аўтазакаў, спецтэхнікі, хутчэй за ўсё, і вось вадамёт бачны таксама. Хутчэй за ўсё, гэта тыя самыя месцы, у якіх на мінулым тыдні, мінулую нядзелю выходзілі вялікія групы людзей. Таму паглядзіце, тут вось высыпалі таксама, вельмі шмат высыпала гэтых амапаўцаў ці людзей у шлемах і забіраюць проста, нават бачна, што кагосьці б'юць, забіраюць без прычыны, хоць людзі не пратэстуюць, ніякай нацыянальнай сімволікі ў людзей няма пад рукі і вядуць, проста выконваюць план, як пішуць нам некаторыя нашыя гледачы ў каментарах. АМАП выконвае план па затрыманнях. На жаль, вось так. Глеб, дзякуй вялікі за тое, што быў сёння ў нашай студыі, маглі з табой размаўляць. Глеб Сандрас, прэс-сакратар стачкаму Беларусь-Калію. Вось бачу таксама салігорску цябе надпіс. Магу толькі пажадаць вам, каб у вас усё атрымалася. Дзякуй вам. Дзякуй вялікі. Дарэчы, мы таксама хочу вярнуцца на гэтым тыдні. Пабывалі ў гасцях у адной з жанчынаў, якая сталася сімвалам пратэстаў, вось, якія зараз адбываюцца ў Беларусі. Гэта Ніна Багінская. Ведаеце, што гэта аўтарка вядомага слогана «Я гуляю», і жанчына, якую усе бачаць пад бел-чырвона-белым сцягам. Я думаю, што за 113 дзён яе ведаюць ужо ў Беларусі абсалютна ўсе. Давайте поглядим у спадары Ніны, як наши корэспандэнты пабывалі ў дома. А вот этот стяг мне подарили жыхары нашего района. Вот. Но этот колер, бачите, червоный, но это алый колер. Я люблю колер больше кармин. Я вот и набрала кармин и пошлю колер кармин. Но пока хожу с алым. Вот это подошел, коли меня ж забирали с 9 жнивня, 8 тягов забирали в кожных на этих акциях. И вот подходит молодой мужчина, коли у меня забрали в ту за ту неделю стяг. И дарит это, говорит, стяг нашего района. Коли ласка, спадарня Багінская, примите, я буду вам удячна. Это наша сакральная, спрадвечная спалучэнне калероў. Нават яшчэ да фармавання дзяржаў. Гэта я ведаю. Прынявшы удзел у раскопках гарадзішча 9 стагоддзя, калі мы не будем падтрымліваць сваю культуру і мову, мы растворимся в іншым этносе. Калі уже пачалась в пачатку 80-х годов формоваться БНФ, бо разваленный Советский Союз не мог утрымать все народы, которые жили в одном своем котлище. Все народы хотели жить адметна в своих краинах. Ну и я долучилась до культуры менавіта адраджэнчыцкай. У нас уже існавалі адраджэнчыцкія суполкі. Уже давным-давно майстроўня існавала, і талака маладзёвая, і падашак. Там люди, мастакі, пісьменнікі працавалі. І я прочитала гэта все. Ну и сказала себе, коли ты не свинья, которая ест для корыта, а человек, значит, пнися до своей культуры, до обновления своей национальной мовы, до обновления своих национальных колеров, что бел-чырвона-белый сцяг и герб пагоня. И я до гэтага далучылася. И гэта, я лічу, мой гонар. И я, асабліва сёлета, калі моладзь масава пачала таксама далучацца да бел-чырвона-белай нашай сімволікі, я падтрымала моладзь. Пакуль моладзь асабліва не валодаюць мовай. На это есть такая яшчэ прычына, што Лукашенко яшчэ мацней, чым камуністы, рабіў русіфікацыю. І таму шкада гэту моладзь.
Але моладзь прыйдзе да таго, да чаго я прыйшла в 40 год. Ну і плюс яшчэ, конечно, вот это коронавирус, напэўна. Таксама показал, какая у нас улада. Бо чамусьці не по-роўнаму. Адні могуць вучыцца, а Коля, сын Лукашенко, чамусьці не может вучыцца. Вось тут яны как паны, сюзарэны, ну, высшая каста, цари, а мы как быдло народ. А мы все люди роўня. Усмирить народ зброей нереально. Народу больше, чем нават той зброі. Калі у народа нема зброі, он сыдзе в партызаны. Он все роўна будет замінаць існаванню гэтай улады, ну, рознымі акцыямі. Калі нават не вайсковымі, так значит грамадзянскім непадпарадкаваннем, страйкамі. Тым часам у студыі да мяне далучыўся Павел Усаў, доктар палітычных навук. Прывітанне. Вітаю. Будзем з вами размаўляць цягам наступнага нейкага часу, не ведаю, пра тое, што адбываецца ў Беларусі, пра міжнародную таксама сітуацыю вакол Беларусі. А пакуль апошняя інфармацыя з нашых гарадоў, з Ужодзіна выйшла таксама калона людзей, але іх разагналі. Таксама пачаліся затрыманні каля станцыі метро Магілёўская. Вось так, ўсё больш і больш кропак гарачых на мапе сталіцы, дзе людзей, на жаль, затрымліваюць. І вось бачым таксама кадры, ўсё больш і больш людзей выходзіць у розных раёнах, што таксама не можа не цешыць. Павел, вось на гэтым тыдні ў Менск завітаў кіраўнік расійскай дыпламатыі Сергей Лаўроў. З гэтага хацеў бы пачаць нашу размову, таму што не кожны дзень высокапастаўленыя расійскія чыноўнікі прылятаюць да Александра Лукашэнкі сустракацца. Ці можна зрабіць нейкія высновы вось пасля таго, як адбыўся гэты візіт? Што ж, для чаго ён быў і пра што ўсё ж такі яны размаўлялі там? Таму што шмат спекуляцый. Калі не кожны дзень, то амаль кожны тыдзень. Фактычна на працягу гэтых 2 месяцаў кожны месяц дакладна. У Беларусі пабывала не адзін высокапастаўлены чыноўнік. Гэта і міністр абароны, міністр знешняй выведкі. І ўвесь час яны прыгадвалі Лукашенка пра сочынскія дамоўленасці. У гэты раз Лаўроў таксама перадаў прывітанне ад Пуціна і звярнуў увагу пра тое, што трэба ўжо пачаць рэалізоўваць нейкія сочынскія дамоўленасці, пра якія мы толькі можам загадвацца, і фактычна парадыгма гэтых сочынскіх дамоўленасцяў больш-менш ясная. Гэта, на маю думку, працяг паглыблення інтэграцыі з Расіяй. Канешне, пасля таго, як Лукашенко расправіцца з пратэстамі, ну і нейкі сцэнар канстытуцыйных зменаў у Беларусі. Безумоўна, гэты сцэнар ніяк не будзе звязаны з дэмакратызацыяй Беларусі. Напэўна, ён будзе датычыць нейкага унутранага перафарматавання улады ў Беларусі. Як будзе выглядаць, канешне, гэты транзіт ці перафарматаванне, таксама даволі цяжка прагназаваць, бо ясна адно, што Лукашенко не жадае сыходзіць і, напэўна, да 2025 году будзе імкнуцца пратрымацца пры ўладзе. З падтрымкай ці без падтрымкі Расіі цяжка сказаць, бо таксама трэба разумець, якія асноўныя мэты Расіі. Асноўная мэта Расіі на сённяшні дзень гэта захаваць аўтарытарную сістэму ў Беларусі. Тут ужо пытанне Лукашенка збольшага тэхнічна. І Б,
як я ўжо сказаў, гэта надавіць альбо на Лукашенка, альбо на будучую, скажем так, калектыўную дыктатуру у накірунку паглыбленай інтэграцыі. Ну вось, напрыклад, на мінулым тыдні мы ўжо ведаем, што Беларусь і Расія адмянілі ўжо роумінг, ужо працуе фактычна адна телекамунікацыйная там прастора. Наступныя крокі могуць быць разнастайныя, ад увядзення агульнага мытнага памежнага кантролю да увядзення агульнай фіскальнай сістэмы. Канешне, ёсць скепсіс адносна таго, ці хопіць Расіі рэсурсаў дзеля рэалізацыі гэтага паглыбленага інтэграцыйнага працэсу, але сыходзячы з досведу і апошніх гадоў і агульнагістарычнага досведу, Расія ніколі не абмяжоўвалася нейкімі ўнутранымі эканамічнымі цяжкасцямі, калі стаялі важныя знешнепалітычныя прыярытэты. І на сённяшні момант такім важным знешнепалітычным прыярытэтам, безумоўна, з'яўляецца стварэнне такіх умоваў у Беларусі, вакол Беларусі, пры якіх нават адыход Лукашенка не будзе пагражаць унутраным, не будзе пагражаць інтарэсам Расіі ў Беларусі. Дарэчы, наконт вось гэтага роумінгу, там даволі смешная ж сітуацыя, з ім яны 10 гадоў пра яго дамаўляліся і, у прынцыпе, прыспешылі гэтую справу толькі тады, калі ў еўразвязе адмянілі роумінг паміж усімі краінамі, тады яны сабраліся і кажуць, ну, маўляў, там могуць столькі краінаў дамовіцца, а мы тут удвух не можам дамовіцца паміж сабой. Таму гэта паказнік, канешне, такі даволі... Все ж таки, калі гэта вельмі добрае пытанне, фактычна, чаму 10 год таму не было зроблена тое, што робіцца зараз. Я думаю, што нават справа не ў еўразвязе, бо ўсё ж такі, калі мы нават немагчыма параўноўваць еўрапейскі звяз і саюз Беларусі і Расіі, ввогуле інтэграцыйнае памкненне Расіі, таму што, па-першае, ўсё ж такі еўразвяз гэта партнерства роўных краінаў. Беларусь, Расія, саюз, у якім рэалізуецца памкненне імперскія Расіі. Мезальянс такі. Ну, фактычна. І таму там тое пытанне, чаму не было зроблена ў 2010 годзе. Ну, па-першае, у Расіі былі там зусім іншыя прыярытэты, праблемы. І зараз, калі ўсё больш і больш фармальных прадумоваў для праціскання, асабліва, скажем так, рэальна-палітычных умоваў у Беларусі для праціскання расійскіх інтарэсаў, яны гэта робяць, бо менавіта ў 2019 годзе інтэнсіфікаваўся працэс вось гэтай рэалізацыі праграмы па паглыбленай інтэграцыі. Дарэчы, год прайшоў, а мы не ведаем, так напраўда, ніводнага пункта з гэтай дамовы, ніводнай дакладнай мапы прапісанай дарожнай у гэтай дамове, а іх 31, як мы ведаем. І ўсё гэта выглядае вельмі як сакрэтныя дамоўленасці паміж Менскам і Масквой. Прабач, калі ласка, мушу перабіць, таму што вось бачым гэтыя кадры, як проста ротамі ўваходзяць АМАП і людзі ў форме балаклавах у двары, але бачна, што няма каго ім тут браць, таму што нікога-то і няма тут. Бачылі перад гэтым таксама, як людзі разбягаліся у розных накірунках. Ось так кропкава спрабуюць прыязджаць вялікай такой колькасцю ў нейкія двары і праводзіць затрыманні. Бачна, што не расфарміроўваюцца гэтыя супрацоўнікі ў пагонах на меншыя групы, а спрабуюць працаваць вось такімі велічэзнымі групамі. Проста акупіруюць двары, акружаюць іх і праводзяць пэўныя такія зачысткі. Дарэчы, вось вы ўзгадвалі толькі што пра тое, што Александр Лукашенко будзе спрабаваць прасядзець да 25-го года. Але недавно падчас наведвання 6-й хіба што больніцы ў Менску Александр Лукашенко ўжо абазначыў першы раз свой тэрмін, калі ён... Прабачце, задам пытанне крышачку пазней, таму што ў нас на сувязі ёсць Любоў Лунёва са сталіцы. Зараз давайте запытаемся ў яе, што адбываецца ў Менскіх дварах, ці яна сталася сведкам нейкіх затрыманняў. Любоў, калі ласка, табе слова. Ну, у Менскіх дварах цяпер вельмі цікавая рэч. Нейкая такая гульня, як калісьці было ў маім школьным савецкім дзяцінстве ў Зарніцу. Справа ў тым, што частка людзей спрабавала прайсці по вуліцы Веры Харужы
яны павярнулі на вуліцу Кульман і пайшлі ў бок вуліцы Богдановича. Як толькі галава калоны, а гэта недзе, можа, каля 300 чалавек, дайшла до Богдановича, адразу показаліся міліцейскія бусы. Уж не ведаю, як яны даведваюцца пра тое, што вот людзі ідуць. Ну, хутчэй за ўсё, нехта сочыць, нехта распавядае пра маршрут. Адразу частка людзей кінулася ў двары, і там прайшлі да Бангалор, да плошчы, праз 5-этажкі. А вось другая частка пайшла ўздоўж Богдановича, але таксама дваром. Потым людзі злучыліся, гэтыя натоўпы, і сфармавалася калона, яна пайшла ад плошчы Бангалор у бок вуліцы Богдановича, у бок вуліцы Веры Харужай. Ну, тым часам яшчэ одна калона на супрацьлеглым баку, і вось, каб даць такі арыентыр, у раёне Белай вежы, яна пайшла насустрач гэтай калоне. Яны ішлі проста па абодвух баках вуліцы Богдановича. Ну, і адразу сталі заўважаны гэтыя два міліцейскіх бусікі, потым такі ўжо карнавальны аўтобус з гэтымі чорнымі вокнамі. Адразу з'явіліся патрульныя машыны ДАІ, а мы ўжо ведаем, што менавіта гэтыя супрацоўнікі міліцыі здаюць, так бы мовіць, ўжо амапаўцам, хто дзе ў гэты момант знаходзіцца. Такім чынам, людзі адны ідуць вуліцай Веры Харужай, зноў робяць такое кола на Куйбышева, каб неяк вырвацца і злучыцца з той калоны. А другая частка ідзе з дварамі ў бок Стэлы, тыя, якія ішлі ад Белай вежы. І так атрымалася, што гэтыя калоны, ну, літаральна не хапіла якіх, можа, 15 метраў, каб злучыцца. Тыя вымушаны былі, каб не быць кінутымі аўтазакі, прайсці дварамі у супрацьлеглы бок, а гэтыя пашлі ў бок плошчы Кубаколаса. І вось такія вось кругі яны цяпер ходзяць, ну, можна сказаць, такім дыаметрам, можа, ў раёне 2 кіламетраў. Все, хто, адна калона, атрымліваецца, пайшла вось у правы бок, а тая ў левы. І вось яны ніяк не могуць такіх два колы злучыцца. Магчыма, яшчэ нешта. Людзі выходзяць, некаторыя стаяць у краме, глядзяць, што пайшоў натоўп, і выходзяць адразу з крамы. Тут такая карціна цяпер у цэнтры сталіцы каля Камароўскага рынку. Ідуць людзі, ну, хто без гэтых клумак, пакетаў, мы разумеем, што гэта, конечно, чалавек не з рынку ідзе, а патэнцыйны ўдзельнік. Ідуць людзі і азіраюцца, і мы адразу разумеем, чаму азіраюцца. Едуць некаторыя на роварах, глядзяць, як там, што там. Ось гэтыя раварысты няшчасныя, яны і прыцягваюць за ўсё увагу сілавікоў. Так што на гэты момант вось такая сітуацыя. Две калоны у савецкім раёне, у раёне плошчы Кубаколаса ніяк не могуць злучыцца. Але людзей ужо больш за 3000 чалавек, як я паглядзела. Гэта так, наўскідку. А можа, да іх далучаюцца яшчэ. Можа, людзей будзе яшчэ болей. Но такая ситуация, что яны не могут ніяк фармаваць одну вялікую колонну. Увесь час адразу едуць даішнікі і аўтобусы. Вот такая ситуация цяпер на гэты момант. Любоў, дзякуй вялікі за гэтую інфармацыю. Працягвай, калі ласка, сачыць за тым, што адбываецца. Тым часам мы маем таксама відэакадры таго, як у Бараўлянах людзі ў чорным прымянілі слезацечны газ супраць мирных протэстоўцаў, якія акружылі проста бусік, не давалі яму праехаць у дварах. Давайте паглядзім. Задерживают мирных граждан, которые подняли руки. Как не стыдно! Позор! Боровляны! Задерживают людей, которые ничего не делают.
Ёлки, блин. Вось такія, на жаль, кадры. Бачым, што проста мірны натоўп стаіць, абсалютна людзі нічога не робяць, іх разганяюць, але што мяне заўсёды здзіўляе, што беларусы перасталі рэагаваць на стрэлы. Стрэлы ў паветра, людзі нават не разбягаюцца, не разыходзяцца натоўп. Пра тактыку мы яшчэ крышачку пазней паразмаўляем, а тым часам у нас на сувязі Алесь Баразенка. Алесю, вітаю, распавядзі, калі ласка, бо не ведаю, дзе ты і што адбываецца вакол цябе. Вітаю, зараз я на вуліцы Одинцова ў Менску, дзе зараз шпацыруе рушыць калона ў некалькі тысячаў чалавек. Рух пачаўся прыкладна о 12:30. Да першаснай калоны далучаліся групы са двароў, і зараз мы бачым, што ўжо тут некалькі тысяч чалавек. Пакуль ніякіх брутальных дзеянняў з боку ўладаў не было. Група даволі мабільная, гэтая калона, таму, магчыма, проста прадстаўнікі сілавых ведомстваў не паспяваюць перагрупіраваць свае сілы. І вось гэта вялікая калона працягвае рухацца вуліцамі раёнаў каля Адаевска, каля Одинцова, каля станцыі метро Кунцевшчына. Мы бачым, што ў розных раёнах Менску ўжо адбываюцца затрыманні, нават вось стрэлы ў паветра былі і слезацешны газ ужываюць. Ці ты цягам сённяшняй раніцы і вось да зараз назіраў нешта падобнае? Не, у дадзенай калоне яшчэ такога, дзякуй Богу, не было. Я кажу, што калона даволі мабільная, пры гэтым даволі вялікая па колькасці, магчыма, гэта таксама даволі сур'ёзны фактар. Пакуль удаецца пазбягаць затрыманняў, удаецца пазбягаць нейкіх брутальных крокаў з боку сілавікоў. Людзі далучаюцца, калона праз-пораз заходзіць у двары, дзе таксама далучаюцца прадстаўнікі з нейкіх групкаў. І вось працягвае зараз далей рух. Алесю, дзякуй вялікі за гэту інфармацыю. Працягвае, калі ласка, бяспечна сачыць за тым, што адбываецца ў сталіцы. Мы вяртаемся ў студыю да доктара палітычных навук Павла Вусава. Не паспеў задаць пытанне адносна візіту Лукашэнкі ў больніцу днямі і ягоных словаў наконт таго, што калі ў вас будзе новая канстытуцыя, я ўжо не буду прэзідэнтам гэтай краіны. Самае цікавае, што канстытуцыю нам абяцалі максімум у 2021 годзе, то бок засталося год, так? Ці гэта не зусім адпавядае рэчаіснасці, таму што вось апісваючы кантакты з Расіяй, вы казалі, што Лукашенко будзе спрабаваць дасядзець гэты тэрмін да 25-го года цалкам. Калі нешта Лукашенко кажа і тым больш нешта абяцае, то гэта ввогуле нельга браць усур'ёз і ацэньваць, бо толькі на працягу гэтага месяца ён некалькі разоў змяніў падыход. На пачатку ён казаў пра тое, што немагчыма праз калена мяняць канстытуцыю, быў гатовы аддаць паўнамоцтва, не змяняючы канстытуцыю усім, хто іх жадае ўзяць. Потым ён казаў пра тое, што толькі народ можа змяніць дзеючага прэзідэнта праз канстытуцыю. А учора заявіў пра тое, што вось будзе неўзабаве змена канстытуцыі, па якой ён уже не будзе прэзідэнтам. Пытанне у тым, якую ён зойме пасаду, бо таксама гэта не азначае, што пры тым варыянце зменаў, якую прапануе ці будзе рэалізоўваць улада, Лукашенко пакіне Беларусь ці ўвогуле адмовіцца ад уладных функцый. Гэта можа быць элемент тых зменаў, якія адбыўся, напрыклад, у Казахстане, дзе фактычна ёсць прэзідэнт і ёсць суперпрэзідэнт Назарбаев, які сышоў толькі выключна па прычыне ўжо фізычных нейкіх праблемаў, немагчымасці рэалізоўваць паўнавартасна цалкам функцыі такія прэзідэнта, якія патрабуюць кантроля за ўсімі аспектамі палітычнага і знешнепалітычнага жыцця. Тым не менш, ён застаўся на пасадзе кіраўніка Рады бяспекі, фактычна адказвае за ўсе ключовыя палітычныя, тым ліку кадравыя пытанні ўнутры краіны. Такі варыянт цалкам магчымы, напрыклад, і ў Беларусі. Гэта першы момант. Другі момант, тое, што папраўкі ў Канстытуцыю могуць быць прынятыя, не азначае, што менавіта ў гэты жа самы дзень
Лукашенко адмовіцца ад пасады. Яны могуць быць прынятыя і, скажем, прапісана, што змены ў Канстытуцыю будуць рэалізаваны ці будуць актыўны, напрыклад, пасля 2025 году. А 4 гады, фактычна за 4 гады можа змяніцца ўсё. І ў Расіі, і ў Беларусі, тым больш, што, на жаль, час пакуль што гуляе на карысць Лукашенка, бо тое, што ён мае магчымасць выйграць гэты час, гэта адзін з важных рэсурсаў аўтарытарнай улады. І гэта заўсёды так было. Але ці сапраўды гуляе на карысць Лукашэнкі? Мы бачым, што вось прыходзіць зіма. Усе казалі, прыйдзе зіма, актыўнасць беларусаў будзе нулявая. Вось мы бачым у Менску снег, у некаторых гарадах мы бачым снег, калоны далей ідуць. Так? Толькі я бачу па кадрах вось гэтым сілавікам, людзям у пагонах сталася цяжэй бегаць, таму што на іх цяпер нейкія ватнікі апрануты і бачна, што рухаюцца яны больш з меншай грацыяй. Гэта не ўплывае пакуль што на стратэгічныя змены ў Беларусі. Мы бачым таксама, што рэпрэсіі фактычна агарнулі ўсю краіну. І тэрарызацыя жыхароў фактычна адбываецца штодня. І колькасць затрыманых не ў перыяд, напрыклад, толькі маршаў, так яна насамрэч расце. І рэпрэсіі ў дачыненні да тых, хто браў удзел у акцыях напярэдадні, таксама реалізоўваецца. Хаця, канешне, трэба ж разумець, што мы маем на ўвазе пад часовым рэсурсам Лукашенка. У Лукашенка праграма мінімум гэта пратрымацца да святаў. Потым будзе працэс прыгатавання да гэтага усебеларускага сходу. І невядома, і, канешне, на такі доўгі тэрмін прагназаваць мы не можам, як будуць разгортвацца падзеі ў студзені. Калі Еўразвяз прыме санкцыі, шырокі пакет санкцыяў, і перш за ўсё сегментных, сектаральных эканамічных санкцыяў, гэта будзе даволі моцны удар па сістэме. І таму гэта адна з прычынаў, чаму Лукашенко імкнецца так хутка падавіць усе пратэсты, нават неадэкватна прымае сілу. Неадэкватна прымяняе сілу дзеля таго, каб паспець зачысціць палітычную прастору перад тым, як будуць прынятыя санкцыі, бо звычайна еўрапейскі звяз рэагуе толькі рэактыўна на тое, што адбываецца, на шокавыя нейкія падзеі. Калі не будзе шокаў, ён скажа, паглядзіце, ўжо рэпрэсій нібы няма. Як гэта было з 2015 па 2020 год, рэпрэсій жа няма, то давайте адменім санкцыі. Але яны не бралі пад увагу той факт, што фактычна ўся апазіцыя была знішчана. Але рэпрэсій не было. І тое ж самае зараз сотні палітвязняў у Беларусі, а мы тым часам маем наступныя відэакадры затрымання вось гэтай сілы, гэтых рэпрэсіяў, якія ўжываюцца супраць беларусаў гэтым часам з бараўлянаў. Давайте глядзець. Ну вось гэта хіба тыя самыя кадры з бараўляны, якія мы бачылі і раней, толькі што з іншага ракурса зноў паліваюць беларусаў слезацечным газам. Тым часам Алесь Марченко, які быў з намі на сувязі крышку раней,
Хіба што не маем з Алесем сувязі з таго, што чую. Павел, вяртаючыся да нашай размовы, вось прабачце, маем сувязь. Алесю, ці чуеш нас? Я чую гудкі, таму хіба што Алеся нема з намі на сувязі. Вяртаюся да размовы з вамі. Павел, вы хацелі сказаць таксама пра гэтыя санкцыі, якія рыхтуюцца супраць Беларусі, гэты пакет эканамічных... Не супраць Беларусі, а супраць рэжыму Александра Лукашэнкі. Так. І нават супраць ягоных гаманцоў, вось гэтых людзей, прыбліжаных да ўлады, гэта шэраг бізнэсоўцаў, якія могуць тым ці іншым чынам падтрымліваць гэты рэжым. Наколькі ўвогуле яны могуць быць дзейнымі, наколькі яны могуць, не ведаю, паўплываць на сітуацыю ўнутры Беларусі? Калі гэта будуць сістэмныя санкцыі, то так ці інакш гэта паўплывае. І мы памятаем нават з падзею 2011-2012 году, калі пад санкцыі трапіў адзін з ключовых фігурантаў у атачэнні Лукашэнка, гэта Певціев, які лічыўся банкірам Лукашэнка і таксама быў заангажаваны ў гандаль зброі. Па факце ён даволі шмат грошаў уклаў у тое, каб яго выкрэслілі са спісу санкцыяў. Таму так ці інакш гэта будзе вельмі цяжкі не толькі эканамічны, але і псіхалагічны удар па атачэнню Лукашэнка. Мы памятаем таксама, што па санкцыі трапіў і ў той час і Чыч. Гэта падрывае, па-першае, гэта стварае пэўныя перашкоды для еўрапейскага бізнесу у адпраўкі абсталявання, нейкага крэдытавання, інвеставання, так ці інакш гэта падрывае інфраструктуру бізнеса. Другі момант, мы бачым, як моцна паўплывалі санкцыі на Расію, калі мы кажам, што ну вось Расія вялікая, на яе санкцыі не ўплываюць, але насамрэч у шмат якіх сегментах гаспадаркі ўжо зараз адчуваюцца праблемы эканамічныя, перш за ўсё у сферы прадукцыі зброі, дзе шмат камплектуючых паступалі з заходніх краінах. Таксама ў энергетыцы мы памятаем і праблемы з Сіменсам. Такое ж самае можа чакаць і Беларусь? Абсалютна можа. Калі гэта будуць вострыя, пашыраныя санкцыі, таксама калі гэта датычыць будзе і хімічнай нафтаапрацоўчай сферы, і, напрыклад, тая ж самая Расія ўжо будзе не ў стане падтрымліваць гаспадарку Беларусі ад калапса, бо не трэба забываць, што 60% фактычна прадпрыемстваў Беларусі яны не рэнтоўныя, і гэта трэба даставаць з кішэні рэнтоўных прадпрыемстваў і аплочваць гэта. А калі гэтыя яшчэ прадпрыемствы нафтаапрацоўчай цяжкай прамысловасці будуць мець праблемы, то, безумоўна, падарвана будзе вось гэтая сістэма нерэнтоўных прадпрыемстваў. Павел, перарвемся яшчэ на секунду. Алесь Марченко ўсё ж такі з намі на сувязі. Алесю, ці чуеш мяне? Мы ўжо злучаліся з табой з Каменнай Горкі. Распавядзі, дзе ты цяпер, што бачыш? Значит, с Каменной Горки народ с Каленой уже видовочно там 1000, даже, может, более за 1000 долучались со всех дворов люди. И, значит, рухал у бок микрорайона Сухарева. Но видовочно, что перекрыли рух, потому что они повернули на улицу Одинцова. И я как раз объезжал по улице Якубовского и на скрыжевании с улицы Одинцова, вот подошла эта колонна. Рух перекрыли, шли просто по проезжей части, и нам вот пришлось остановиться. Вот все зараз стоят. Это прикладно домы от Якубовского 33 и Якубовского 41, возле я нахожусь. Видовочно напереди так само перекрыли, может быть, милициянты, потому что колонна она просто свернула и пошла през дворы. Это самое. Вот, 86-й, сдается, вот так вот, издалека не могу различить. Дом, и они просто развернулись, причем колонна уже шла с символикой, шмат БЧБ стягов, ну, не так шмат, как минулый раз, но досить обозначено. Вот. Тут так само гандлёвый центр стояли, видать, мясцовые активисты на ганку этого гандлёвого центра, так само с БЧБ символикой вот долучились, и вот аккурат на скрыжевании Якубовского и Одинцова вот зараз прошло вот это такое
значное шествие. Даишники крыху спознились, зараз яны приехали с двух боков, поставили машины с мигалками, и точно те минаки, які просто ехали на своих самоходах, не ведают, что им робить. Я каким-то чином звернул тут хотя под знак поликлиники и спинился тут. А так немагчыма проехать ни наперед, ни назад, но зараз выйду, постараюся поглядеть, что ж там, який инсталлировали кордон, почему колонна повернула и рушит праз двары. Олеся, дзякуй вялікі за гэту інфармацыю. І так як усім нашым карэспандэнтам, якія працуюць сёння на вуліцах, таксама зычу табе, каб ты заставаўся ў бяспекі, сачы, калі ласка, за ўсім, што адбываецца, але рабі гэта бяспечна. Дзякуй вялікі. Вяртаемся ў студыю. Павел Усаў, доктар палітычных навук. І мінулую нядзелю мы размаўлялі з вами пра тактыку пратэстаў. Вы казалі, што вось гэту змененую тактыку пратэстаў, дэцэнтралізаваную, вы казалі, трэба пачакаць, каб зразумець, што адбываецца. Вось мы бачым другі тыдзень. Кангламерат гэтых аб'яднаных тэлеграм-каналаў, які заўсёды кажуць, што гэта яны робяць, прапісваюць гэтыя сцэнары, а яны ў сваю чаргу кажуць, што яны ўсяго ліш рэагуюць на тое, аб чым іх просяць самыя беларусы, то бок яны пішуць, давайце рабіць у дварах. Яны другі тыдзень запар публікуюць вось гэты спіс месцаў, дзе трэба сустракацца, выходзіць трэба ў дварах. Ці гэта працуе? Вось як вы можаце ўжо нейкія пэўныя першыя высновы з гэтага зрабіць? Давайте на 3 этапы разаб'ем. Бягучы этап. Этап кароткатэрміновы, гэта 20 снежня, калі будзе агучаны калі дзень народнага трыбунала. І трэці этап доўгатэрміновы, доўгасяжны, гэта пачатак вясна 2021 году. Калі мы кажам пра першы этап, проста ўтрыманне пазіцыйнай нейкай пазіцыі, прасторы і напружанне, скажем так, лакальнага сілавікоў, захаванне мясцовай лакальнай актывізацыі, так, у тыдзень, на працягу нядзелі, панядзелак, субота гэта працуе. Мы бачым, што ёсць вось такі лакальны супраціў, гэта хутчэй, як сказала Любоў Лунёва, гэта зарніца ці гульня ў казакі-разбойнікі. Але перавага так ці інакш фізычная застаецца па баку сілавікоў. На жаль, тут няма такога вострага сістэмнага супрацьстаяння, не бачым барыкадаў, не бачым барацьбы, пратэст застаецца мірнай і мэта як менш людзей, каб трапіла ў палон. Калі мы бярэм кароткатэрміновы перыяд, гэта 20 снежня, наколькі я зразумеў, гэта павінна стаць важнай падзеяй і сабраць шмат людзей у Менску ў рэгіёнах, і да гэтага трэба рыхтавацца. Пытанне будзе ключовае, ці 20 снежня прызыў Светланы Ціхановскай, іншых лідараў каардынацыйнай рады НАУ будзе эфектыўны, ці та энергія пратэсту захаваецца і радыкалізуецца да 20 снежня, каб фактычна гэта быў у пэўным сэнсе палітычны выбух і даволі сур'ёзны удар па сістэме, тут ужо пытанне. Я тут ужо прагназаваць не буду, бо ўсё залежыць будзе ад гатовасці людзей. Мы памятаем не даволі такі маштабны, сур'ёзны эфект трыбуналу, не трыбунала, прабачце, а ультыматуму, так? Таму на 20 снежня трэба працаваць, і трэба ўжо зараз сказаць людзям, што гэта будзе вось ключовая падзея, і трэба, каб людзі ўжо ведалі, што, якая стратэгія, што, якая мэта, і што яны будуць рабіць, калі яны ўсе выйдуць. А да гэтага, фактычна гэта, я так разумею, была асноўная задумка змены тактыкі на гэты месяц, прыгатаванне да 20 снежня да народнага ультыматуму. Ці гэта будзе рэалізаванае, пакуль што вялікае пытанне. І зараз далёкасяжная доўгатэрміновая перспектыва – гэта вясна. Безумоўна, вясна можа актывізаваць грамадства, бо і пагоднае надвор'е ўплывае, і фактычна нейкія фізіялагічныя аспекты грамадства. Вясна заўсёды гэта актывізацыя грамадства. І тут знову шэраг стратэгічных пытанняў. Ці Ціхановская да вясны захавае свой палітычны аўтарытэт, і яе прызывы будуць мець
вартасць, вагу для грамадства. Па-другое, ці вось гэты доўгі перыяд лакальнай партызанскай барацьбы не дэмаралізуе, не дэмабілізуе грамадства, і ў вясну знову могуць адбыцца сур'ёзныя пратэсты, якія не скончацца проста мірнымі шэсцямі, а будуць якраз такі мець стратэгічную перамогу і над сілавікамі, і над сістэмай, улічваючы і тое, што могуць быць нейкія там змены ў Канстытуцыі, эканамічныя таксама змены не могуць паўплываць на тое, што на весну будзе нашмат радыкалізуецца гэты пратэст. Эканамічная таксама, але тут далёкатэрміновая заўсёды стратэгія, яна дзейнічае ў два бакі, бо за гэты час і сістэма можа декансалідавацца, дэмабілізавацца, пашырыцца тэрор, бо што зараз патрэбна ўладам? Уладам патрэбна зачысціць найбольш актыўную частку насельніцтва. Гэта 100-200 тысячаў чалавек, перш за ўсё ў Менску, і на гэта яны скіраваны. Вось гэтыя рэйды, Зайцын каманда, которая вось ездзяць па рэгіён, па вось лакальных дварах і зачышчаюць, выцісканне найбольш актыўных людзей з структураў грамадскіх, палітычных, гэта і настаўнікі, гэта лекары, гэта студэнты, гэта спартоўцы. І за паўгады, калі вось паменшыцца стратэгічны ціск, тактычны ціск на ўладу, яна, на жаль, можа зрэалізаваць стратэгію вось гэтага аксамітнага тэрору, які адрозніваецца ад палітычнага брутальнага тэрору толькі тым, што людзей масава не расстрэльваюць. Але тактыка ўладаў такая, каб выцесніць іх за мяжу найбольш актыўных з прадпрыемстваў, з навучальных устаноў, і рэкрутацыя ў войсках — гэта таксама адна з стратэгій у дачыненні да студэнтаў. І за гэты час можа быць расцераны вось гэты страчаны патэнцыял, рэсурс актыўных людзей. І трэба найбольш актыўных людзей, якія маюць унутраную энергію, якія больш актыўныя, тыя людзі больш расчаруюцца, калі не будуць адчуваць тых зрухаў. Таму вось таксама гэтых актыўных людзей трэба падтрымоўваць і псіхалагічна, і маральна, што каб яны не трацілі імпэт, бо гэта тое ядро, той унутраны патэнцыял пратэстаў, які можа быць зрэалізаваны ў весну. Бо калі ў нас не атрымалася змяніць сістэму хутка на працягу аднаго месяца, то, безумоўна, трэба рыхтавацца да новай хвалі супрацьстаяння, якая ўжо будзе якая будзе ўжо рэалізоўвацца, але ўжо ў весну. Бо я не думаю, што ў бліжэйшы месяц у нас у беларусаў атрымаецца зрынуць уладу вось такой тактычнай дзейнасцю. Бо гэтая тактычная дзейнасць — гэта проста не дазволіць сістэме, не развязаць ёй рукі, бо вось гэтая тактычная дзейнасць, яна звязвае ўсё ж такі сілавікам рукі, не дазваляе ім разгарнуць уладам маштабны тэрор па ўсёй Беларусі. І фактычна вось гэта гераічнае змаганне Менску, яна ратуе ў пэўным сэнсе ўсю Беларусь. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Вось хачу, другі тыдзень запар сыплецца крытыка наконт таго, што вы кажаце, але я хачу зноў нашым гледачам нагадаць, што эксперты не для таго, каб казаць нам прыемныя рэчы, якія мы хочам пачуць. Эксперты для таго, каб часамі адысці на 2 крокі ад сітуацыі, паглядзець на яе крышачку так збоку і нейтральна, без ружовых акуляраў паспрабаваць зрабіць аналіз таго, што нам трэба ўсім рабіць, пра што нам трэба ўсім ведаць. Дзякуй яшчэ раз. Павел Усаў, доктар палітычных навук, быў у мяне у студыі і вашым госцем. А мы зараз яшчэ раз перанесемся ў Менск, дзе Галіна Абакунчык, моя калега, працавала ў самым эпіцэнтры падзеяў у адным раёне. Яна распавядзе, як гэта адбывалася. Даўжэйшы відэаматэрыял удалося ёй зняць і перадаць нам, каб мы паказалі яго вам. Наступныя 2 гадзіны ў гэтай студыі будзе Сергей Пацасонны і Юлія Лабанова. Я ж вярнуся з Кірылам Смяглікавым яшчэ праз 2 гадзіны, так што заставайцеся, калі ласка, з намі. А зараз Галіна Абакунчык з вуліцы ў сталіцы. Вітаю вас, шановні глядачі, у ефірі Белсат, з вами Галіна Абакунчык. Мінск, 116-й дзень пратэсту, 13-й марш пратэсту, марш суседзяў.
Маршики распачынаюцца ў дварах мікрараёнаў сталіцы. Так, як гэта было ў мінулую нядзелю, людзі збіраюцца ў сваіх месцах, там, дзе яны жывуць, пасля зліваюцца ў калоны для таго, каб выйсці на вуліцу і працягваць выказваць сваё меркаванне на знак незгоды з тымі падзеямі, які адбываюцца сёння ў краіне. Зараз мікрараён Лошыца выстройваецца тут у сваім месцы, такім уже знакавым для гэтага месца, дзе людзі збіраюцца па вечарах, дзе людзі збіраюцца ў дні пратэстаў, каб таксама далучыцца да гэтага супольнага маршу. Бачым, тут людзі стрымаюць свой герб, дакладней сцяг, у кожным раёне свой ёсць сцяг, і вот мы бачым тут Лошыцу. Таму мы зараз падыдзем, паразмаўляем з людзьмі пра іх меркаванне адносна таго, што зараз адбываецца ў краіне. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, раскажыце, што за знак перш за ўсё? Сцяг Лошыцы. Што ён азначае? Солидарность. Солидарность означает, что мы все вместе. Вся Лошица, весь Минск, вся Беларусь, весь мир. Скажите, калі ласка, чаму для вас это важно? Солидарность? И у чым вы солидаризуетесь с вашими соседями? Вся наша сила в солидарности. Когда все объединимся, нам любые... Дякую, дякую. Скажите, калі ласка, ці вы не будете говорить? Кто скажет колькі слов, молодые люди? Вы чаму сегодня тут сюда пришли? Надеемся на предпоследний марш. Следующий будет победный, поэтому пришли в последний раз насладиться стрёмом, а в следующий раз будем радоваться. Наконт строму, до речи, наконт строму. В Украине больше за 100 политзвязняў, много людей в турмах. Тем не меньше, вы все равно пришли. Да, конечно, обязательно. Чему? Поддержать. И, наверное, это ненормально, что люди сидят в тюрьме ни за что. Просто за слова, которые они хотели, просто за свое мнение. За свое мнение, да. А еще мы здесь для того, чтобы наши дети жили в свободной Беларуси. Я хочу, чтобы моя дочь могла говорить, думать и жить в стране, которую я люблю. И я надеюсь, что она будет тоже ее любить. Молодой человек, вы чего хотели? Вы чему тут и с якими, так сказать, ожиданиями, что ли? И до кого? Мне очень обидно то, что столько много политических заключенных уже. И мы тем более уже не можем не выходить, потому что они сейчас сидят там в холодных камерах. И мы должны их поддерживать и бороться обязательно за то, чтобы они вышли. Дякую вам великий. Добрый день. Скажите, калі ласка, ці ёсць тут планы вот у вашего двора, вашего места? Какие планы на сегодня? Я особо не знаю. Сказали место сбора, и я пришел. А вы пришли чему? Проявить солидарность. Что общество просит показать, большинство. Дякую. Да-да. Все. Дякую вам. Скажите, калі ласка, ці можна вам питання? Вы скажите... Наконт плана, то я так само не ведаю. Добре, а наконт того, что чего бы вы хотели домагчыся? Вот вы вышли протестовать супраць чего и за что? За то, каб отпустили тых, хто сядзіць зараз у турмах, за то, каб адмянілі наші вынікі выбораў. І каб Лукашенко сышоў. У нас, здаецца, усіх адні патрабаванні. Дякую вам великий. Дякую. Калі ласачка, еще раз прошу, добавьте, калі ласка, колькі словаў вы своих, что ли, по жаданию, ці жаданию. Чему вы тут, чтоб хотели домагчыся? Победы в ближайшее время, чтобы наша страна не страдала. Наши люди заслужили. Они показали, что мы достойная нация. Мы сможем построить такое государство, которое мы хотим. И как мы это видим. Без подсказок, без чьих-либо указок. Мы сами в состоянии. У нас полно очень грамотных, умных людей. Поэтому, за будущее детей, за будущее пенсионеров. Самим пожить немножко еще хочется в нормальной стране. Поэтому, больше ничего не скажу. Дякую вам великий. Вы скажите колькі словаў? Скажу. Выхожу на на пикеты, стараюсь каждое воскресенье. Во-первых, у меня 2 сына. Одному 2 месяца, другому 2,5 года. Я хочу, чтобы в стране что-то реально поменялось, и чтобы они жили уже с нуля, они уже не помнили всего этого, что сейчас происходит. И я им только рассказывал на ночь страшные сказки, как вот сейчас людей
гнобят, сажают тысячами, 30 тысяч задержанных. Ну, это сравнимо с фашизмом в годы войны. Ну, это ни в какие рамки не лезет, это просто для нормального человека в голове не укладывается. И, ну, с этим надо бороться. Бороться, вот, мирные протесты, рассказывать. Я всем своим родственникам ближайшим, которые вот еще были там, ну, человек, например, в возрасте, у него какой-то уже есть вид на все это происходящее, где-то, может, он поддерживал. Ну, я ему объяснил, показываю, как интернетом пользоваться, ну, чтобы эту систему сломать. Она сама себя и живет скоро. Живе Беларусь! Дякую велике, живе. Калі ласка, молодые люди, ваше меркаванне адносна сённяшняга маршу. Ці вы чакаеце вялікай колькасці людзей, ці вот гэта колькасць, якая ёсць, так яна і застанецца, як вы думаете? Ой, честно говоря, не знаю. Но в любом случае, сколько вышло, столько, собственно, и надо. То есть, кто хочет сидеть дома, пусть, пожалуйста, сидит. Я не знаю, сколько еще придет, но, собственно, уже вышло вот сколько людей. Я уже доволен этими людьми, я ими горжусь. Дякую вам, дякую. Скажите, калі ласочка, добавьте, калі ласка, ваши суседи, вот вы пришли, а ваши суседи, ваши знакомые, что они кажут про это? Ці на вас подтрымливают, ці не? Не ведаю. Не цікавіліся? Не цікавіліся. Чому? Не ведаю их. Добре, але а что вы можете сказать, что вот тут, скажем, у той же Лошицы, где там тысячи людей живут, тут пришло вот некалькі сотню, можно сказать, да? Чому не тысячи? Як ви думаєте, чому? Боятся. Боятся. А хочуть люди перемен, як ви вот відчуваєте? Конечно, хочуть. Хочуть, яшчэ як. Дякую вам велике, дякую. Калі ласка, дозвольте вам питання для Белсату. Калі ласочка, скажите, вы вот пришли с кем? С дочкой со своей, с кем? Нет, я просто пришел, девушка держит флажок, я решил помочь, и все. Чому гэты стяг трымаецца, ничего на зеленый? Это флаг, скажем так, во-первых, это национальный флаг, который не знаю, испокон века уже существует. Бело-красно-белый цвет – это цвет белорусского народа. Вот. И то, что он создан был в начале прошлого века, и под ним были и восстания за независимость Белоруссии. И сейчас это цвет нашей борьбы. Именно за нашу независимость, за нашу свободу, за волю. За все вот это. Верите? Верите? Верю, могу. И я верю, что мы все победим. Дякую велике, дякую. И даже самое главное, что Калі ласка. Это было не так. Это было супер. Кто это? Калі ласка, хто дадасть для Белсату? Скажите, калі ласка, ваши настрои на сёння? Может, кто ведае, какие планы, что вы собираетесь робить? Не знаю, я только вышел из Жодина, я не знаю ничего. А что с вами здарилося? Чему вы были в Жодине? Забрали. Ну вы все равно пришли, чему? Я, конечно, пришел. Нужно менять в этой стране что-то. Я за свободную Беларусь, поэтому я здесь. Як было у Жодине, расскажите. Скверно было. К вам дрянно относились, дрянно ставились до вас? Ну, как сказать, кто-то плохо, кто-то хорошо. Все зависит от человека, там тоже люди, они разные все. Кто-то хорошо относится, кто-то... Верите вы у соседей у ваших вот знакомых, что да, люди тоже Конечно, готовы? верю. Ви скажіть, калі ласка, дівчата, ваші колеги, там, не знаю, працюєте, учитеся, як люди ставляться до того, що відбувається в Україні? Вот до протесту і вогулі до всіх подій. Ну вот у меня как-то так сложилось, что весь мой круг общения против вот этого нынешнего режима, и мы ходим гулять каждое воскресенье. Вот, ну и сегодня идем гулять. Я сходил в парикмахерскую, помылся. То як вони настроєні? Хочуть перемен люди? Тим добре так, як є? Конечно, хочешь перемен. Вот. Ну и мы ходим. Ті готові змагатися люди, ті бояться? Готовы змагаться. Ну, некоторые, у которых есть семьи, они, естественно, боятся, ну, которые с маленькими детьми. А так, молодежь, взрослые, все
за перемены. Вот, все что-то делают. Дякую велике. Так само бачимо господарню. Добрий день. Добрий. Дозвольте вам питання. Ну тут молодежь бачили, а тепер люди трошки старіші. Скажіть ви, чому тут? Потому что мы все за перемены, мы все против насилия, мы все против нечестных этих выборов. Нам надо все это поменять в корне. Поэтому мы здесь и будем ходить до конца. Сначала до конца. Ці вірите, ці вірите? Верим, конечно, иначе уже быть не может. Естественно, верим, конечно, верим. Что мы победим. Як ваші сусіди, як ваші знайомі ставляться до всіх? По-разному. Все, конечно, одобряют, все хотят перемен, но не все еще решаются выходить. Чему люди боятся чего-то? Кто-то боится, кто-то не верит именно в такую форму протеста. Кто-то более радикальный, не хочет идти на мирные протесты, по-разному. Но перемен хотят всем. І дякую вам, дякую. Ідемо далі до молоді, яка тут стоїть на передовій зі стягами. Кареласка молодь, ви за себе, за молодь скажіть, чого ви хочете? Я хочу перемен. Уже достала эта власть, этот бардак, колхоз. Уже просто невозможно. Я думаю, что все будет хорошо, осталось совсем немножко. Сейчас санкции ведут, да? Плюс уже Россия начала отворачиваться от Лукашенко. То есть он просто зажат со всех сторон, и ему деваться просто некуда. Так что мы победим обязательно. Живе Беларусь! Почали люди скандувати «Живе Білорусь», ось вони виштовховуються у такі, люди вишахтувалися отут уздовж дороги зі стягами, с гербами, со стягами своего района, с червоно-белыми стягами. Люди многие с семьями, с детьми. И так они вышли тут со своего дома у свой двор, можно сказать, они тут живут. Протягнем размовлять. Добрый день. Скажите, ці ви випадково тут, ці ви прийшли адмислово, ці з крами йшли? Адмыслово. Все время хожу. Скажите, что вас турбует? Что б вы хотели изменить? Что бы я хотела изменить? Как-то я не готова давать интервью. Як почуваєте, так і кажите. Ну, хотела бы, конечно, чтобы людей освободили в первую очередь. Я очень за них переживаю, поэтому я здесь. Дякую вам, дякую. Дозволите вам питання. Скажите, Кареласка, ну вы только что говорили, что люди зневолены, да? На сотни уже перелик идет, да? Но вы все равно пришли, чему? Не боитесь? Ну, побаиваюсь, конечно, но в любом случае надо обязательно отстаивать свои права, отстаивать свободу, иначе ничего не изменится. Все зависит от нас. Что думаете про такую колькость зневоленных, политично зневоленных миновит? Это произвол. Это ужасно просто. То, что творится, это фактически уже превращение в Северную Корею. Произволы, нечего больше сказать, это ужасно. Тут бачим такая импровизированная кампания по раздаче доляров. Добрый день. Молодой человек, дозвольте вам. Раздає гроші. Що скажете, вот, до речі, про гэтый бок? Подзаработать. Бачите, тут креативно підходить до ситуації. Кареласочка, скажите, что вы думаете вот про это? Я так разумею, это такий жарт, так? Что думаете, что про эту вот размову, что нібито людям платять гроші? Вот что вы про это скажете? Вы пришли вот по этой гроші, вы пришли за идею? Мы пришли за идею. За якую? Мы пришли за свободу. За свободу. Мы хотим, чтобы уважали наши голоса, наш выбор. Мы хотим жить в нормальной, красивой, хорошей Беларуси. Без диктатора, без насилия. Примерно вот так. Дякую велике, дякую. Ну ось так розпочинає сьогоднішній день мікрорайон Лошице у Менску. Тут уже собрались несколько сотен чоловік. Люди підходять з гумором, з креативно, з жартами. Як бачите, окремя червоно-білих стягов, окремя їхніх м'ясових стягов, люди жартом роздають доляри, про що не стомляються казати. Не стомляються казати пропагандисти державні, що нібито тут нікому гроші платять. Люди вийшли
за свабоду, выйшлі за незалежнасць, за тое, каб былі улічаныя галасы. Мы на гэтую хвіліну развітаемся для таго, каб паглядзець, што адбываецца ў іншых месцах Менску, для таго, каб пасля ізноў распавесці, што адбываецца сённяшні дзень на маршы суседзяў у сталіцы. Дзякую за ўвагу. Вітаю спадарства. 113-й дзень працягваюцца пратэсты ў Беларусі пасля абвяшчэння вынікаў прэзідэнцкіх выбараў. Сённяшні сцэнар нагадвае падзеі мінулай нядзелі. Людзі збіраюцца ў сваіх дварах, у сваіх раёнах. Не перашкаджае ні надвор'е, такое дажджлівае і мокрый снег, ані сілавікі, якія ўжываюць зноў спецсродкі. І за ходам маршу суседзяў з вамі будзем сачыць мы, Сергей Падсасонны. І Юлія Лабанова, вітаем спадарства. Цягам 2 наступных гадзінаў мы будзем з вами. І нягледзячы на тое, што ёсць затрыманні, тым не менш спіс тых месцаў, дзе вы выйшлі на вуліцы сваіх гарадоў, сваіх мясцовасцяў. Гэта ўсё натхняе. Фаніпаль, Жодзіна, Дзяржынск, Новаполацк, Баранавічы, Бараўляны, Гомель, Бабруйск, Горадня, вёска Сокал. Гэта толькі некаторыя месцы, дзе ёсць людзі, дзе ёсць пратэсты і дзе ёсць жаданне сказаць уладам сваё не. Пакуль што ў спісах затрыманых праваабарончага цэнтра вясны каля 20 асобаў, і вядома, што патрапіў таксама туды сябра асноўнага складу каардынацыйнай рады эканаміст Дмітрый Крук. Вы, спадарства, пішаце таксама свае паведамленні, просіце зачитать, подоргинать, зачитываю. Нужно объявить, чтобы все люди начали захватывать этих бандитов с бусиков, которые не представляются. Значит, они бандиты, их нужно задерживать и доставлять у РОВД, пишете вы нам. Так само досылаете фотоздымки и некоторые видеокадры, калі ласка, распавядаеце, што гэта за месца, дзе гэта адбываецца, хаця сёння можна заўважыць, у мэтах бяспекі на тэлеграм-каналах не паведамляюцца часта канкрэтныя месцы. Гаворка ідзе пра пэўны раён сталіцы. Там адбываецца пратэст, тут адбываецца пратэст, і сілавікі ў бусіках ездзяць і шукаюць, дзе ж адбываецца гэты пратэст. А тысячы людзей у Менску, прынамсі, на вуліцах у гэтыя хвіліны ёсць, і гэта можна пабачыць на відэа. Ну і, власна, з першых вуснаў даведаемся, што адбываецца ў Менску на вуліцы Голубева. Там працуе наша журналістка Марына Пашкевіч. Марына, вітаем цябе. Прывітанне, Юля. Я, сапраўды, недзе паўгадзіны таму была сведкам разгону на Магніце каля Губра, гэта Дзяржынскага ў Менску. Ну, гэта такая сталая кропка збору. Я не ведаю, што адбываецца ў гэтыя хвіліны там, бо я ўжо пакінула гэтае месца. Але паўгадзіны таму было некалькі сотен чалавек, которые кричалі «Жыве Беларусь», Лукашенко ў аўтазак і гэтак далей. Абставалка была досыць трывожная, бо з машыны сігналілі, некаторыя людзі высоўваліся з машын і казалі, што побач стаяць аўтазакі. Але, ну, тем не менш, люди стояли, кричали, люди были. Была символика, хотя, конечно, теперь это вельмі небяспечна. Ну и вот, недзе гадзіну гэта ўсё адбывалася. Затым супроти приехали аўтазакі, было 23 аўтазакі и одна нейкая белая машина, такая вялікая, непонятная. Вышли силовики с дубинками у чорным. И почали, ну, яны просто вышли, люди, скажем так, стали рассыпаться в разные боки, стали поволі отыходить. Хтось йшов в бок церкви, которая там побач, хтось в універмаг Магніт, хтось, ну, просто йшов ад іх старався триматися далі. Яны вышли, и такой группой человек, напевно, у 15-20, пройшли просто, скажем так, я не бачила тут когось хапали, хотя я не была близко от них, тому магчыма когось хапали, але я гэтага не бачила. Люди просто разышліся и стали больше такими мелкими, дробными группами стоять, и так само працягвалі скандаваць лозунги. А ці была сёння магчымасць удзельнікам пратэстаў схавацца, бо вось па некаторай інфармацыі, прынамсі,
Некаторыя універмагі зачынялі дзверы і не дазвалялі людзям увайсці, калі наступалі сілавікі. Я бачила, что с магнита люди спокойно выходили и уваходили туды. Я не могу сказать, что туды моцна нехто побег натоўпам. Такого не было, бо, конечно, тут усе таксама читают телеграм-каналы и ведаюць, что гэта было небяспечна. Тым не менш, хтось туды, напэўна, заходзіў. Але люди больш хутчэй адыходзілі ў розныя бакі, чым бегли ў магніт, бо ведалі, што там могуць быць схаваныя ціхары. То бок, Марына, атрымліваецца, што у дадзенай сітуацыі, калі вось такія раённыя пратэсты, гэта тое, што мы бачым другую нядзелю запар, гэта дастаткова эфектыўна, бо сілавікі ездзяць, курсуюць па горадзе, але ўсё ж такі людзі ў невялікіх групах, яны хутчэйшыя за перамяшчэнні гэтай вялікай колькасці тэхнікі. Напэўна, сілавікам працаваць цяпер складана, бо яны проста не ведаюць, дзе людзі збіраюцца. Але гэта таксама складана і людзям збірацца, бо, напрыклад, мне досыць трэба было далёка праехаць ад майго дома, каб натрапіць хоць на нейкую групу людзей. Бо у чатах, у раённых чатах людзі проста баяцца пісаць ці хто збіраецца, бо вядома, што за гэта проста могуць завесці крымінальную справу. Таму гэта, скажем так, не хапае нейкай арганізацыі, але тым не менш той, хто хоча, напэўна, знойдзе. То бок, як можна сабрацца. Вось тут таксама тое, на што мы звярталі ўвагу сёння вельмі часта ў тэлеграм-каналах, калі чытаеш, што не называецца канкрэтны раён, дзе адбываецца тое ці іншае шэсце ці збор людзей, гаворыцца проста пра нейкі раён сталіцы, напрыклад, што там сабраліся людзі. Ці гэта дастаткова выпадковыя зборы, тое, што ты кажаш, што людзі не дамаўляюцца, і якім чынам знайсці калону? Проста вось ты павінен яе пабачыць на ўласныя вочы і тады далучыцца, як вось гэты момант? Ну, глядзі, сёння гэта было так, што я выйшла, я думала, што одно месца збору, там нікога не было. Я паехала ў іншае месца, дзе таксама нібыта людзі збіраюцца часам. Гэта 3 прыпынкі адной дома, там таксама нікога не было. І нарэшце я сустрэла знаёмых, мы сели ў машину і просто пачалі ездзіць па горадзе і шукаць людзей, дзе ўвогуле хоць хтосьці сабраўся. І мы натрапілі вось на магніт, і там сапраўды было відаць, што людзі сабраліся, што іх досыць шмат. І вось такім чынам мы знайшлі, але усе абсалютна з нас, ніхто не ведаў, дзе будуць людзі. Бо цяпер як складана знайсці протестуючым сілавікам, так і протестуючым цяжка знайсці іншых протестуючаў, асабліва калі ты, напрыклад, ідзеш адзін, альбо вас двое, ну вось так, ці групы, то, напэўна, неяк хтосьці кагось што-то будзе ведаць, хтосьці камусь патэлефануе, паедзе ў іншы раён і будзе там. Ну вось такім чынам. Скаардынаванасць, скажем так, не вельмі высокая, але неяк збіраемся вось ужо другую нядзелю. У тэлеграм-каналах таксама сёння пісалі пра тое, каб людзі выказвалі сваю салідарнасць з вокнаў, магчыма, там выходзілі са сцягамі, вывешвалі сцягі, плакаты. Ці бачыла ты такія знакі падтрымання сёння? У маім, напрыклад, доме не было нічога падобнага. У раёне так, бо я чула у нас, як, напэўна, у шмат нейкіх раёнах, у нядзелю гучыць пратэсны плейліст. Людзі ўключаюць пратэсныя так званыя песні, напрыклад, «Я», «53 Пескога», всякие белорусские песни на МРМ и так далее. Тому ад раніцы такая больш-менш святочная обстановка. І, конечно, шмат сутак вісіць паўсюль. Гэта важна, што, напэўна, уначы рубывалі партызаны. Ёсць такая атмасфера, так. Але просто я хочу сказать, надвор'е сёння ў Менску такое, не пратэснае, я б сказала, бо ідзе такі мокры снег, досыць холодна, і слякаць, і шмат у кого промокли ноги, то такие бытовые обставины не вельмі сприяют тому, каб сёння сабраліся люди ў вялікай колькасці.
І гэта бачна на відэа, што ў розных кутках сталіцы і таксама іншых населеных пунктах нашай краіны збіраюцца людзі. Дзякуем, Марына, за гэтую інфармацыю. Марына Пашкевіч з намі са сталіцы на сувязі і з тымі падрабязнасцямі, што ёй удалося паназіраць. А цяпер, гаспадарства, перанясемся ў Віцебск. Як абрынуць рэжым Лукашэнкі? Пытанне, якое цяпер непакоіць і экспертаў, і простых грамадзянаў, і менавіта гэтае пытанне мы скіравалі да жыхароў гэтага абласнога цэнтру. Давайте паслухаем, якія думкі на гэты конт пачулі. Когда вот так вот люди начинают ходить по улицам, безобразничать, но я считаю, что все решать нужно в правовом статусе. Это будет, наверное, самое главное, то, что наша Беларусь до этого этим и славилась. Предоставить работу на предприятиях, а не закрывать, чтобы люди не уезжали ни в Польшу, ни в Россию, никуда. Нельзя не учитывать мнение народа в любом случае. То есть в какой-то момент диалог этот произойдет, я думаю, я верю в это. Не хочу ничего менять, меня на самом деле все устраивает. Чем им жизнь не нравится? Такая жизнь же нормальная, все спокойно, не воюем. Что еще нужно человеку? Поменять строй, получить Украину вторую? Не надо нам это. Творится, во-первых, все непонятное в стране. Кто что, как он сказал, народ сам решит, кого и чего. Понимаете, извините. Никакого поменяния не надо, все отлично. Больше мне ничего не надо. Дай Бог мир, жизнь и спокойствие. И вот, чтобы Бог отвел болезнь от нас. Вось такія меркаванні жыхароў Віцебскага гаспадарства. А таксама вядома, што не ўсюдах сённяшні дзень марш суседзяў. 113-й дзень пратэстаў праходзіць спакойна, напрыклад, у Бараўлянах. Так, у Бараўлянах сёння чулі стрэлы і таксама там ужывалі газ супраць мірных грамадзянаў. Мы маем відэа, давайте зірнем, як гэта было. Ну што ж, вось такімі гудкамі аўтамабіля прывіталі жыхары Бараўлянаў сілавікоў, якія туды завіталі. Я б сказаў, што хутчэй паводле сваіх дзеянняў гэта ніякія не сілавікі, а карнікі. Трэба называць рэчы па імёнах, і менавіта такую тэрміналогію прапановую ўжываць у нашым эфіры. А таксама гаспадарства самае галоўнае ў гэтым ва ўсім быць салідарнымі, быць разам. Вольга Хіжынкова, міс Беларусь 2008, за ўдзел у маршах правядзе за кратамі больш за месяц. Вось таксама такія дзеянні. На волю яна мае выйсці толькі 11 снежня, калі зноў чарговы пратакол нейкі не з'явіцца. У падтрымку зняволенай дзяўчыны знялі прыгожае відэа. Давайте яго паглядзім разам. Стоя в темноте, одна ты, глотая все слова и слезы на ветру, спросишь, почему ведет любовь только через боль и страх, ведь я в белом иду. Сколько еще нужно душ, чтобы он услышал вслед? Убегай, твой летит бумеранг. Ты убегай, твой летит бумеранг. Нет больше страха, я верю, сила в нас безупречна. Гордая девочка в белом, а чистая, ясная уже не твоя. Я больше не верю, каждое слово занозой
Спадарства, нягледзячы на тое, што ёсць затрыманні, інфармацыя даходзіць пра такія, прынамсі, з Гомля, вядома пра каля 3 затрыманых. Таксама пра Горадню мы ведаем, што там таксама магчымыя спадарства затрыманні. У Менску ўжо цяпер праваабаронцы гавораць, прынамсі, больш за 10 афіцыйна названых затрыманых асобаў у Беларусі. Так дзейнічаюць карнікі. Паводле апошніх дадзеных 24 чалавекі ў спісе вясны. Але, тым не менш, ўсё ж такі ёсць і іншы бок гэтага ўсяго, тое, што тысячы людзей мы бачым на вуліцах сталіцы. Таксама вы дасылаеце, спадарства, нам свае здымкі, якія абсалютна натхняюць і гавораць пра тое, што нічога не спынілася, што не здзімаецца пратэст, як бы пра гэта не марылі ўлады, як бы пра гэта не марылі тыя карнікі, якія ездзяць у бусах па сталіцы і іншых гарадах Беларусі. Ну, вось і ў Бараўлянах недавно мы бачылі відэа, як туды завіталі сілавікі, пакуль людзі працягваюць збірацца і нават утвараюць невялікія калоны і ланцугі. У Лагойску таксама прыехалі сілавікі і суправаджалі калону. Такіх вось затрыманняў мы не бачылі пакуль. Не пускаюць людзей у гандлёвы цэнтр Грын, гэта ў Менску. Таксама, спадарства, вы досыць актыўна каментуеце у нас на YouTube-канале тое апытанне з Віцебску, якое вы пачулі, і крышачку атакуеце жыхароў гэтага гораду. Давайте ўсё ж такі будзем цярпімымі адзін да аднаго і будзем падыходзіць са зразуменнем, спадарства, ў гэтай сітуацыі. Тое, што адзін з гледачоў у нас заўважае. Трэба памятаць пра тое, у якіх умовах жывуць людзі ў гэтым горадзе, ў іншых гарадах, якія ў людзей заробкі і у якім усё стане. Вось пра гэта варта памятаць усім і быць разам, а не атакаваць адзін аднаго ў гэты складаны час. Ужо цяпер на сувязі з намі Франак Вячорка, я так разумею. Будзе ён у нас на тэлефоннай сувязі. Гэта дарадца Святланы Ціхановскай па міжнародных пытаннях. Франак будзе пазней. Добра, звязваемся з ім. Пакуль, можа, некалькі словаў пра апошнюю сітуацыю ў Беларусі. Ва Ўручы там сфарміравалася даволі вялікая калона, адбыўся разгон пратэстоўцаў і можа пазней мы пакажам вам гэтыя здымкі, калі рэалізацыя дапаможа нам іх падрыхтаваць. У Менску у раёне Дамброўка калона аднавілася пасля разгону. Вось гэта таксама вельмі важны момант, што адбываюцца пратэсты, адбываюцца разгоны, і вы ізноў адважна збіраецеся ў калоны, і ўсё вяртаецца. З'язджаюць карнікі, людзі ізноў выходзяць. Вяртаюцца, людзі разыходзяцца і зноў збіраюцца ў калону, і гэта спецыфіка тых пратэстаў, якія мы, спадарства, назіраем. Таксама вось цікавае СМС і ММС паведамленне з Аўстраліі, з Мельбурна. Сёння спацыроўка беларускай дыяспары Мельбурна ў падтрымку беларускага народу. Жыве Беларусь, пішыце вы. Сапраўды увесь свет падтрымлівае Беларусь. Гэта бачна. Ну і, спадарства, працягваем сачыць за падзеямі ў Беларусі. Як ты слушна адзначаў, што людзі зноў збіраюцца пасля разгонаў. Раніцай нават былі такія выпадкі, калі сілавікоў атрымлівалася прагнаць, людзей збіралася больш, і карнікі проста разварочваліся і з'язджалі з месцаў падзеяў. Працягваюць яны крычаць фашысты у бок сілавікоў, якія паводзяць сябе адвольна, якія ўжываюць спецсродкі, якія збіваюць і затрымліваюць беззброеных і мірных грамадзянаў. Тое, што мы маглі бачыць у затрыманнях, вось гэтае прымяненне спецсродкаў, выкарыстанне ў Бараўлянах, гэта газ, гэта стрэлы, тое, што робяць карнікі, але, тым не менш, беларусы мацней. Беларусы мацней, пратэсты трываюць ужо 113-й дзень. Абсалютна такую карціну мы працягваем назіраць. Да і перакрывае рух, перакрывае сёння з раніцы 4 станцыі метро, прынамсі, былі зачыненыя, нягледзячы на тое, што людзі планавалі збірацца ў сваіх дварах, у сваіх раёнах, але каб
напэўна, перашкодзіць сабраць вялікую калону, перастрахоўваліся і перакрывалі станцыі метро. Цяпер ДАІ перакрыла рух у бок вуліцы Лабанка ў Менску, і туды можа праехаць толькі грамадскі транспарт. ДАІ тут супрацоўнічае відавочна з карнікамі, ім дапамагае, а мы ж пакуль гаспадарства перанясемся ў замежжа. Беларусы замежжа не спыняюцца і падтрымліваюць нас смела, крэатыўна і пастаянна ля амбасадаў Беларусі ў замежжы, на галоўных плошчах гарадоў, для касцёлаў ці цагляных муроў. Беларусы замежжа ўзброеныя бел-чырвона-белаю сімволікаю. Ладзяць акцыі падтрымання, паказваюць гвалт супраць грамадзянскай супольнасці, рэпрэсій, але таксама ладзяць спартовыя гульні шэсці. Вось гаспадарства. Давайце паглядзім, як гэта выглядае. Human rights for Belarus! Вместе победим! Живет Беларусь! Вось гэтае апошняе відэа, гэта арганізатары акцыі ў Петербургу напісалі нам, што тут не малады чалавек з плакатам, то бок Лукашенка толькі што прыехаў у Расію, бо застаўся без працы і яму няма чым карміць свайго сабаку, то бок сілавікоў. Ну і гаспадарства, мы вяртаемся да пратэстаў, якія трываюць не толькі ў сталіцы, але і ў рэгіёнах. І на сувязі з намі знаходзіцца наш корэспандэнт Алексей Кайрыс з Горадні. Там адбыўся сёння разгон. Алексей, распавядзі, калі ласка, як прайшла акцыя? Добрый день, коллеги, витаю, шановные телеглядачи. Я не могу сказать, что это был такой массовый разгон. Есть два выпадки затрымання, гэта затрыманне на мікрорайоне Фарты, вядома пра іх, і таксама затрыманне на мікрорайоне Вішні лес. Попросту люди выходили сегодня по своих вулицах, невеликими колькостями становились лентики солидарности. По всему городу войцали экипажи ДАИ. Так само у означенных кропках уже загодя дежурили супрацовники милиции, были зауважены так само и супрацовники АМАПу, то бок и их бусики, и спецтехника так само. И вот фактично люди на микрорайоне Вишний лес попали в пастку, коли вышли и попросту за это чекали. Прикладно 4 затриманих на даний момент відомо. Прольот їх буду далі висвітлять у знайомих у свояків, у городненців.
А якім чынам сілавікі пільнавалі гэтыя лакацыі ў горадзе? Гэта кропкі, якія пазначаліся ў тэлеграм-каналах ці проста галоўныя вуліцы плошчы гораду? Ну, галоўная плошча савецкая, гэта безумоўна. Савецкая лінія плошчы былі давно ачэпленыя ў горадзе, ўжо некалькі месяцаў, яшчэ са жніўня. І кожную нядзелю, напрыклад, на плошчы савецкай з'яўляецца спецтэхніка, з'яўляюцца супрацоўнікі міліцыі, АМАПу загадзя і ўжо чакаюць. А па раёнах літаральна ўчора былі азначаныя месцы, куды людзі мусілі выйсці. І міліцыянты таксама гэтыя чаты адсочваюць раённыя. І вось такім чынам ім удалося ў некаторых кропках падпільнаваць людзей. Ну, ёсць яшчэ такія таксама сітуацыі, што месцы былі пэўназначаныя, а людзі выйшлі ў іншыя месцы, але на сваім жа раёне, на сваёй жа вуліцы, сталі ў ланцуг салідарнасці і потым па хускаму сышлі. Таксама ёсць такія выпадкі. Пасля разгонаў людзі зноў збіраліся і спрабавалі ўтварыць калоны, ці як гэта выглядала, ці ўсё ж такі людзі сыходзілі? Я не скажу, што ў нас утвараліся нейкія пэўныя калоны, у нас хутчэй гэта нагадвае ланцугі салідарнасці, але пасля разгону у гэтых азначаных месцах мною раней людзі больш не сабраліся. Паглядзім, ці ўвечары будзе шаровая гарбата па раёнах, як гэта часам бывае ў нядзелю. Дзякуем, Алексей. Алексей Кайрыс з горадні з падрабязнасцямі, бо таксама у гэтым абласным цэнтры людзі сабраліся на марш суседзяў, як ён сёння называецца, у 113-й дзень пратэстаў. А у гэтым маршы суседзяў таксама Фаніпаль, Жодзіна, Дзяржынск, Наваполацк, Баранавіч і Бараўляны, Гомель, Бабруйск. Вось горадня, ужо названая вёска Сокал і іншыя населеныя пункты. Калі ласка, дасылайце нам сваю інфармацыю, спадарства. Ну і, безумоўна, Менск. Калі ў горадні не было такіх жорсткіх разгонаў, то ў Менску акурат яны ёсць і трываюць. І мы прапануем вам паглядзець, як гэта адбывалася. Военные приезжают. Стань за меня хотя бы, за меня. Стань, говорю, стань. Не надо. Стань. Красавчик ты был. А зачем они приехали? Сделайте мне что. Это приятно. Марина, не снимай. Слушай, сколько их? Это вообще... Я не боюсь ни капельки, я хочу туда. Стой, сказала. Я стою. Я тоже. Я очень... Такія жахлівыя кадры са сталіцы, калі бачыш гэтыя дзесяткі хмары вось гэтых карнікаў, якія пужаюць дзяцей, якія пужаюць жыхароў сталіцы. Усё гэта выглядае абсалютна ненармальна. А ўжо цяпер ёсць з намі на сувязі Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханаўскай па міжнародных пытаннях. Вітаем, Франак. Франак, ці чуеш нас? Прывітанне. Цудоўна. Франак, тут, напэўна, самае галоўнае пытанне. Вось апошняя інфармацыя, якая з'явілася наконт Святланы Ціханаўскай, гэта прызнанне, уласна кажучы, на Белсаце, што яна запрошаная Джо Байденам, новаабраным прэзідэнтам Злучаных Штатаў. Як выглядае гэтае запрашэнне цяпер, у якім гэта ўсё стане, і ці збіраецца Святлана Ціханаўская ўжо ў Вашынгтон і калі?
Кансультацыі пра прыезд у Вашынгтон вядуцца яшчэ ад кастрычніка, і былі размовы пра ўдзел у паседжанні Хельсінскай камісіі, пра сустрэчы з кангрэсменамі, з сенатарамі ЗША. Ну і, безумоўна, былі нейкія кантакты з камандай Джо Байдена, але ён не можа нікога афіцыйна запрашаць да таго, як уступіў у законную сілу, да інаўгурацыі. Таму афіцыйнага запрашэння ад Джо Байдена няма і быць не можа. Але тое, што візіт здзейсніцца ў Штаты ў канцы студзеня ці ў пачатку лютага, гэта на процентаў 80 можам ужо казаць. Калі візіт здзейсніцца, выбачай, то што ў перакладзе з дэмаплаты... Што гэта будзе азначаць для Беларусі і што будзе гэта азначаць для Лукашэнкі? Самая галоўная задача для Святланы апошнія 3 месяцы была гэта непрызнанне Лукашэнкі. Святлана ездзіла па сталіцах Еўропы, сустракалася з сусветнымі лідарамі, каб дабіцца непрызнання сфальшаваных выбараў, непрызнання Лукашэнкі, спынення падтрымкі Лукашэнку, замарозкі кантрактаў з ім. Усё, каб ізаляваць рэжым. І цяпер прыезд Злучаныя Штаты гэта кропка, вельмі важны пункт, фіксацыя поспеху. Пасля гэтага можна сказаць, што ўвесь заходні свет не прызнае Лукашэнку як прэзідэнта і трэба па-новаму выпрацоўваць стратэгію ў дачыненні да Беларусі. Гэта значыць, трэба прызнаць, што ў Беларусі сфармавалася новая большасць. Але пры гэтым, Франак, таксама вельмі важны расійскі бок, і на гэтым тыдні адбыўся візіт міністра замежных справаў Лаўрова да Александра Лукашэнкі, які таямніча нагадваў, што Владзімир Владзімірович памятае пра пагадненні, якія там былі дамовы ў Сочы з Александром Лукашэнкам. Вось гэты расійскі вектар, таксама пра што Святлана Ціхановская казала, што яна, уласна кажучы, была б гатовая размаўляць з Пуціным. Як у гэтым кірунку ідзе праца, магчыма, таксама гэта ўжо не гіпатэтычная сустрэча, як гэта выглядае? Праца вядзецца па самых розных напрамках. З Расіяй кантактаў прамых з урадам, з прадстаўнікамі Пуціна, Крамля не было. Пастаянна нейкія закулісныя размовы адбываюцца ў розных людзей, пастаянна прыходзяць розныя меседжы з Крамля, гэтыя меседжы вельмі кантраверсійныя. Таму сказаць, ці ёсць там пэўная палітыка, невядома, ці ёсць у іх нейкая стратэгія ў дачыненні да Беларусі, я б не сказаў. Мне адчуванне, што ў Крамлі такое самае замяшальніцтва і неразуменне, што рабіць з Лукашэнкам, што рабіць з Беларусю, як і ў самога Лукашэнкі. Яны разгубленыя, яны эксперыментуюць, яны шукаюць розныя варыянты. І мы ведаем, што Расія ніколі так проста нікога не падтрымлівае. Гэта значыць, што Лукашэнка даў нейкія абяцанні, ці прынамсі гаворыць пра нейкія абяцанні са свайго боку ўзамен на падтрымку. Мы ж не можам нічога Расіі абяцаць. Мы не можам гандляваць суверэнітэтам і незалежнасцю. І таму усе размовы, якія мы вядзем, якія Святлана Ціхановская будзе весці ў Еўропе, толькі пра тое, каб Расія удзельнічала у вырашэнні беларускага крызісу у ролі медыятара максімум. У ролі медыятара, у ролі бака, які забяспечыць роўнае прадстаўніцтва. Але там павінны быць і іншыя краіны. Ці паводле будапешцкага фармату Великабрытанія, ЗША, ці паводле нармандскага фармату Францыя, Нямецчына. Гэта ўжо пытанне для наступных дыскусіяў. Франак, канешне, гэта ўсё геапалітыка, але вось гледачы, якія нас цяпер глядзяць, для іх галоўнае пытанне, калі гэтая ўся сітуацыя скончыцца. І вось адзін наш глядач, спадар Александр, піша так. На жаль, перамогі чакаць не прыходзіцца. Я з Новаполацку, у нас вельмі многа людзей зараз атрымоўваюць гуманітарныя візы і уцякаюць за мяжу. Ніякай дапамогі ніхто з шараговых грамадзян, удзельнічаючых у пратэстах, не атрымліваюць. Маю на ўвазе з-за мяжы. Уся надзея толькі на сябе, ёсць салідарнасць толькі часткі грамадзян нашага гораду. Нават байхелп працаваць не хоча, штрафы аплачваем самі. Усе патроху страчваюць надзею на перамогу. Што б вы адказалі ў гэтай сітуацыі? Безумоўна, дапамогі мала. І мы бачым, што Лукашэнка усімі спосабамі спрабуе гэтую дапамогу адабраць, спыніць, не дапусціць. Тыя, хто атрымліваюць дапамогу па праграме байхелп, гэтыя грошы канфісковваюцца. Мы бачым, што рэсурсная дапамога сем'ям рэпрэсаваным таксама вельмі моцна абмежаваная. Але што рабіць? Трэба зараз, па-першае, трэба супрацоўнічаць з фондамі і арганізацыямі, праваабаронцамі, якімі гэтым займаюцца. Па-другое, трэба дапамагаць адно адному. Па-трэцяе, трэба фіксаваць злачынствы, трэба фіксаваць вашыя страты. Калі гаворка пра штрафы,
то трэба збіраць усе дакументы, і абавязкова гэта будзе так ці інакш кампенсавана. Але ні ў якім разе не здавацца. Ні ў якім разе гэтая рэвалюцыя, гэты пратэст не спыніцца. Ні ў якім разе нельга спыніць выхады людзей на вуліцу. Менавіта ад таго, што адбываецца на вуліцы, залежыць поспех нашай рэвалюцыі. Нам трэба працягваць выходзіць. Так, гэта цяжка, але толькі так мы можам дасягнуць нашай мэты. Не мяняць стратэгію. Стратэгія застаецца нязменная. Ціснем на ўлады, дабіваемся саступак, потым дыялог, праводзім новыя выбары. Стратэгія не мяняецца. Тактыка, як мы выходзім на вуліцу, як мы будуем наш супраціў у дварах ці ў цэнтры горада. Гэта пытанне тактыкі, але стратэгія павінна быць тая самая. Мірны супраціў, каб аказаць ціск на ўлады і змусіць Лукашэнку ісці на саступкі. Чалец координацыйнай рады Павел Латушко ў інтэрв'ю Сцяпана Пуцілля распавёў, што паміж Лаўровым і Лукашэнкам шлі таксама перамовы аб імаверным вызваленні Віктара Бабарыкі. Вось чаму фігура Віктара Бабарыкі перадусім цікавіць Расею і ці, магчыма, ўжо Расея пачала нейкія перамовы аб вызваленні палізняволеных узамен на што? Гэта ўсё чуткі, інфармацыя ў розных вельмі шмат. І трэба іх правяраць, не трэба нічога браць на веру, проста так. Вельмі часта гэтыя чуткі запускаюцца адмыслова, каб нас збіць з панталыку, заблытаць, змяніць фокус. Віктар Бабарыка працягвае знаходзіцца ў турме, ніхто яго вызваляць не збіраецца. Для Лукашэнкі ён асабісты вораг, і я думаю, што пры ўсіх умовах ён будзе вызваленым асобна. І нельга дазваляць гандлявацца палітвязнямі. Калі мы патрабуем вызвалення, то патрабуем вызвалення ўсіх. І Бабарыкі, і Ціханаўска, і Статкевіча, і Севярынца, і Гіжанкова, і ўсіх астатніх, хто пратэставаў, пратэстуе, сядзіць у турмах па розных артыкулах. Толькі пачкай, толькі пакетам гэтыя людзі павінны быць вызвалены. І толькі пасля могуць пачацца размовы пра ўсе перамовы, пра канстытуцыйныя рэформы і, безумоўна, пра новыя выбары. Франак, тут відавочна таксама, што могуць быць самыя розныя укіды, прычым невядома з якога боку. Дзеля таго, каб пасварыць, так стварыць канфлікт унутры беларускай грамадзянскай супольнасці. Вось тут гэты момант можна улічваць, але як нам усім усё ж такі ў гэтым інфармацыйным полі, якое дастаткова насычанае, быць паяднанымі і адкідваць гэтую непатрэбную інфармацыю? Вельмі складана. Трэба спажываць правераныя крыніцы інфармацыі, чытаць незалежныя медыі, правяраць інфармацыю з розных крыніцаў, ні ў якім разе не паддавацца на правакатараў ці нейкія чуткі, якія запускаюцца ў чаціках і ў дваровых, і агульнапалітычных. Ёсць група тэлеграм-каналаў, якім можна давяраць. Давайце проста арганізуем нейкую інфармацыйную гігіену вакол сябе, але памятаем, што супраць нас працуюць моцныя спецслужбы, супраць нас працуе цэлы рэшткі рэжыму Лукашэнкі і спецаддзелы КДБ. Іхняя задача, як вы правільна сказалі, нас пасварыць, раздзяліць, збіць з панталыку. А мы ж павінны працягваць нашу стратэгію і ціснуць на сваё. Мы б нічога не дабіліся, калі б мы мянялі нашу стратэгію кожны тыдзень. Таксама вось калі назіраў я за тым, што адбывалася ў інфармацыйным полі апошняга тыдня, гэта нібы складвалася такое ўражанне вось пра Рамана Бандарэнку, так, ішла ўвесь час гаворка, што у яго быў алкаголь, там, калі не ў крыві, то у іншых нейкіх субстанцыях арганізму і гэтак далей. І ў выніку мы пачалі размаўляць больш пра рэпартаж Азаронка, чым пра асобу Рамана Бандарэнкі. Вось у гэтай сітуацыі чаго не хапае, магчыма, у гэтых дваравых чатах, чаго не хапае, магчыма, таксама у незалежных медыях. Можа, мы павінны, не ведаю, менш звяртаць увагі на тое, што дзе з'явіўся Александр Лукашенко і якое шоу, цырк ён зрабіў там у Менскай больніцы нумар 6, ці ўсё ж такі варта пра гэта таксама казаць?
Вы абсолютно маеце рацыю. Лукашенко будзе трымацца пры ўладзе роўна да таго моманту, пакуль мы будзем пра яго гаварыць. Менавіта таму ён пастаянна запускае розныя мулі ў інтэрнэт, менавіта таму ён робіць дзіўныя заявы. Ён хоча быць заўжды на топе парадку дня, каб яго цытавалі, каб яго абмяркоўвалі. Вось ён заявіў, што я збіраюся сыходзіць, калі будзе прынятая новая канстытуцыя. І многія адразу прынялі на веру, замежныя медыі толькі гэта і абмяркоўваюць, хаця усе разумеюць, што нікуды сыходзіць ён не збіраецца. Таму нам трэба проста выключыць яго з свайго жыцця, яго проста не існуе, не шэрыць, не абмяркоўваць ягоныя цытаты, а працаваць на тое, каб нашыя структуры умацоўваліся, каб нашыя дваровыя ініцыятывы станавіліся ўсё больш масавымі. І пра тое, каб вось гэты момант ціску, каб гэтыя кропкі ціску, якія мы аказваем на Лукашэнку, каб яны станавіліся больш саліднымі, каб яны паралізавалі рэжым, і вось гэтыя разгоны і вось гэтыя контратакі уладаў, яны не былі магчымыя. Таксама важнае пытанне, хіба это санкцыі, бо цяпер Еўразвяз рыхтуе новы пакет, таксама Злучаныя Штаты рыхтуюць свае санкцыі. Яны будуць эканамічнымі, што да Еўразвязу перадусім датычыць гаманцоў Лукашэнку, так званых, а вось санкцыі ЗША таксама магчыма закрануць беларускія прадпрыемствы. Вось як тады вы ацэньваеце, наколькі хутка Беларусь зможа аднавіцца пасля такіх абмежаванняў, і ці не нанясе гэтыя захады супраць рэжыму таксама шкоды беларускай эканоміцы? Ну, уласна кажучы, так, вось менавіта тут прапаганда гэта выкарыстоўвае і кажа, што каардынацыйная рада Святлана Ціхановская дзейнічаеце не на карысць беларусаў, а толькі на пагаршэнне сітуацыі. Што тут адказаць? Тут санкцыі не панацэя, яны не вырашаюць усіх праблемаў. І разам з санкцыямі нам трэба працаваць над грашовымі ўліваннямі ў беларускую эканоміку. На кожны $1 мільён, які траціць беларуская эканоміка з-за санкцыяў, павінен быць $1 мільён эканамічнай дапамогі для беларускай грамадзянскай супольнасці і бізнесу. З аднаго боку мы ізалюем кашелькі Лукашэнкі, пазбаўляем яго дадатковых крыніцаў фінансавання, а з іншага боку мы, напрыклад, робім у аднабаковым парадку, ствараем зону свабоднага гандлю для паслуг з Беларусі, што сярэдні і дробны бізнес беларускі адразу пракачвае і дае ім доступ да новых рынкаў. З аднаго боку мы уводзім санкцыі супраць Беларуськалія нафтаперапрацоўчых заводаў, абмежавальныя санкцыі. З іншага боку мы павінны шукаць падтрымку на рабочых, кампенсацыі для страйкавых камітэтаў і для прафсаюзаў. Нельга ісці ў крайнасці. Трэба памятаць, што сапраўды будучыня Беларусі, яна ва ўсіх супольная. Так, і мы не павінны проста зруйнаваць эканоміку пад нуль. Што мы павінны зрабіць? Мы павінны замарозіць усе грошы, якія кантралюе Лукашенко, часова, і зрабіць так, каб гэты удар не пашкодзіў простым людзям. Таму роўная страты ад санкцыяў кампенсуюцца фінансавай дапамогай для людзей. І толькі такім чынам мы цяпер працуем. Вось ты таксама, Франак, узгадаў наконт страйкаў і рабочых. Гэта вельмі таксама важны момант, за якім усе сочаць, за якім назіраюць. Паволі, па кроплі, па адным, па некалькі працоўных на розных прадпрыемствах людзі далучаюцца да гэтага страйку, але ўсё ж такі гэта не масавы рух. Ці вы надалей працуеце ў гэтым кірунку? Страйкі, насамрэч, мелі масавы характар, і цяпер яны ў такім паўспячым рэжыме. Многія страйкі ў фармаце так званай італьянскай забастоўкі, і людзі адзіночна далучаюцца. Але каб страйкі зноў сталі масавымі, павінен быць нейкі трыгер, ці палітычны заклік на страйкі, ці павінна быць нейкая грамадская хваля незадавальнення, злосці, як гэта адбылося, напрыклад, пасля 9-11 жніўня, альбо як гэта адбылося пасля смерці Бандарэнкі. Павінен быць грамадскі трыгер. Што паслужыць гэтай іскрой, складана сказаць. Але што мы цяпер робім? Мы павінны максімальна падтрымаць страйкавыя камітэты, прафсаюзы, структуры рабочых. Зараз самы час будаваць інфраструктуру. Зараз самы час нарошчваць мышцы. Таму што невядома праз тыдзень ці праз 4 тыдні, калі зноў будзе крытычны момант, каб гэтая інфраструктура, гэтыя арганізацыі, гэтыя групы актывізаваліся і маглі дзейнічаць эфектыўна.
Ранак таксама яшчэ да выбараў з'яўлялася інфармацыя пра тое, што ў замежжы ёсць банкаўскія рахункі датычных да Александра Лукашэнкі з ягонага атачэння, альбо, магчыма, і самого кіраўніка такія рахункі існуюць. Ці ў гэтым кірунку не было б найбольш эфектыўна працаваць, і ці ідзе такая праца? Абавязкова ідзе, і зараз сёння выйшаў артыкул на тэлеграфе пра сувязі Гуцарыева з Лукашэнкам, пра вывад грошай з Беларусі. CCRP з журналістамі з розных краінаў вядуць расследаванні, канкрэтна ў гэты час пра кашалькі Лукашэнкі, прыбліжаных Лукашэнкі, дзе яны захоўваюць свае грошы. І вельмі важна, каб вся гэта інфармацыя трапіла потым да тых людзей, якія прымаюць рашэнні па санкцыйных спісах. Вельмі важна, яшчэ раз, арыштаваць алігархаў, бізнесоўцаў, тыя грашовыя структуры, якія фінансуюць, падтрымліваюць рэжым. Калі мы здолеем дакладна ідэнтыфікаваць, дзе ляжаць грошы Лукашэнкі, то нейтралізаваць гэтую структуру і іншыя схемы будзе нашмат прасцей. Дзякуем за гэты каментар. Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціхановскай па міжнародных пытаннях, быў спадарства з намі на відэасувязі. Тым не менш, па ўсёй Беларусі ўжо, прынамсі ў Менску, аднавіліся разгоны. На вуліцы Якубоўскага прыехала калона бусаў, там пахапалі людзей. Дагэтуль была інфармацыя пра ўручча, што там таксама прыехалі даішнікі і на сваіх бусах затрымалі людзей. І цяпер мы вернемся у раён Сухарова. Там працуе Алесь Баразенко, наш журналіст. Алесь, прывітанне. Вітаю. Распавядзі, калі ласка, якая ў цябе там абстаноўка? Я зараз не ў Сухарова, я быў сведкам затрыманняў на вуліцы Якубоўска. Гэта адбылося прыкладна каля 14:40. Прыехала 8 ці 9 мікрааўтобусаў з сілавікамі. Там былі як людзі у форме чорнай, так і ў аліўкавай, так і супрацоўнікі ў цывільным, у якіх былі гумовыя дружкі ў руках. Яны былі адзначаныя нейкай там лентай, выглядала, што гэта нейкі там, магчыма, супрацоўнікі губазік. Вось, і пачаліся затрыманні. Гэтыя мікрааўтобусы пад'ехалі з хваста калонны і пачалі вычэпліваць людзей. Шмат хто змог збегчы ў двары. Ну, але без атрыманняў не абышлося. Пра дакладную колькасць, на жаль, сказаць я не магу. Да гэтага калонна... Так. Ці бачыў ты, што ўжывалі гвалт у дачыненні да пратэстоўцаў, калі іх затрымлівалі? Не, я не бачыў менавіта, каб ужывалі гвалт да пратэстоўцаў. Я бачыў толькі сам факт пагоні ў двары, бо затрыманні ўжо праходзілі непасрэдна там. Вось, да гэтага калонна рухалася без усялякіх перашкод, прайшліся па раёне, некалькі разоў выходзілі на вуліцу Адзінцова, хадзілі па вуліцы Бурдзейнага, вось. І калі павярнулі на Якубоўскага, вялікая колькасць людзей ўжо пачала разыходзіцца. То бок мы можам казаць пра тое, што акцыя ўжо блізілася да свайго завяршэння. Групы, якія былі ў калоні з розных двароў, ўжо пачалі разыходзіцца. І вось менавіта тады са спіны прыехала вось гэтая група мікрааўтобусаў з сілавікамі. Алло, ці чутна мяне? Так, чуваць, Алесь, таксама назіраем вось за кадрамі у сталіцы, як адбываюцца затрыманні, як таксама рэагуюць людзі на гэтыя затрыманні. Таксама ці табе удалося паразмаўляць з людзьмі, магчыма, паслухаць гэтыя настроі, як людзі рэагуюць, што кажуць? Людзі настроены выходзіць і далей. Гэта 100%. Вельмі, ну, вось да факту затрымання настрой людзей быў вельмі бадзёры, таму што гэты фармат, калі выходзіць раёнамі, выходзіць дварамі, падабаецца і удзельнікам, падабаецца тым, хто з нейкіх прычынаў не далучаецца да акцыі. Я сёння назіраў вялікую колькасць сцягоў у вокнах, людзі віталі, людзі адчынялі на усялякія дзверы сваіх пад'ездаў. То бок можна сказаць, што вось гэты беларускі пратэст, ён прыйшоў сёння ў кожны двор, прынамсі вось у гэтым раёне, і гэта прынесла такі пазітыў для тых, хто, магчыма, ўжо трошкі засумаваў. Вось пасля разгону, канешне, людзі былі трошкі шакаваныя, яны зараз
нейкімі вакольнымі шляхамі дабіраюцца да сваіх дамоў, бо мікрааўтобусы працягваюць курсаваць па мікрараёнах і шукаць пратэстоўцаў. Ну, зараз усе, можна казаць, што акцыя у нас ужо тут скончылася і людзі вяртаюцца дадому. Але тым не менш, гэтыя акцыі адбываюцца ў розных раёнах. Вось, гледзячы на тыя відэакадры, якія мы атрымліваем, і таксама можна пабачыць на тэлеграм-каналах, гэта, па сутнасці, ахопленая ўся сталіца, і не толькі сталіца. Вось, калі перамяшчаешся, Алесь, па Менску, ці гэты пратэст адчувальны, ці трэба быць у пошуку, каб далучыцца да нейкай групы? Безумоўна, пратэст адчуваецца, і гэта мне, калі шчыра, па эмоцыях, па атмасферы трошкі нагадвае першыя дні пасля выбараў, калі нейкая вялікая цэнтралізаваная агульнагарадская калона не магла сабрацца, але ўвесь горад быў ахоплены пратэстамі. Так і тут. Гэтыя калоны, якія рухаюцца па дварах, рухаюцца па не самых вялікіх вуліцах, яны прыносяць гэту атмасферу да кожнага. Амаль усе аўтамабілі вітаюць пратэстоўцаў, горад гудзіць, адчуваецца пратэст. Можна сказаць, што вось сёння няма вялікага маршу, але ёсць вялікая акцыя непадпарадкавання ад усяго Менску. То бок, па сутнасці, калі раней трэба было кудысьці дабірацца ў цэнтр, станцыі метро закрываліся, хаця яны сёння таксама былі зачыненыя, вось гэтыя ачапленні, трэба было кардоны абмінаць, то сёння пратэст прыйшоў нават да тых людзей, хто не мог дабрацца ў цэнтр. Так, да тых, хто не мог, да тых, хто баяўся, пратэст сёння, вось, я кажу, ён адчуваецца ў кожным кутку спальнага раёна. Калі не бачыш нейкую вялікую калону, то ты бачыш людзей, якія збіраюцца маленькімі групамі, ідуць, далучаюцца да такіх жа маленькіх груп, фармуюць калону ў 20 чалавек, потым гэтыя калоны ў 20 перарастаюць у калону ў 100. І вось так сёння на піке акцыі у нашым раёне было некалькі тысяч у вялікай калоне. Пры гэтым было бачна, што людзі то падыходзяць, то разыходзяцца, і дакладную колькасць сказаць немагчыма. Пратэст сёння быў адчувальны у кожным двары, на кожнай вуліцы. І гэта хіба самая галоўная задача гэтага маршу суседзяў, дзе можна пазнаць блізкіх і па духу, і па месцы пражывання сабе людзей. Дзякую, Алесь, за гэтую інфармацыю. Алесь Баразенка з намі на сувязі са сталіцы, з падрабязнасцямі, як марш суседзяў праходзіў там. Ну і сапраўды, нашы журналісты працуюць у такіх адважных умовах, рызыкуюць сваім жыццём, выходзячы на вуліцу і назіраючы за пратэстамі, апісваючы тое, што там адбываецца. Рызыкуючы свабодай таксама гаспадарства, за кратамі па крымінальных артыкулах у дадзеную хвіліну знаходзіцца Дар'я Чульцова, Кацярына Андрэева, Ігар Ільяш, муж і жонка Кацярына Андрэева і Ігар Ільяш. Нашыя калегі, за лёсам якіх мы, безумоўна, сочым, таксама заклікаем і калегаў, і вас, шаноўныя гледачы, пісаць ім лісты, бо гэтае падтрыманне, гэтая салідарнасць у такі цяжкі момант вельмі і вельмі важная. Ну і, уласна, гэтых журналістаў адзначыла Святлана Ціхановская, іх адвагу, іх мужнасць і падзякавала за працу, яе зварот вашай увазе. Прежде всего, я хочу вспомнить ваших корреспондентов, которые сейчас находятся в тюрьмах только за то, что они хотели рассказать правду. Это Екатерина Андреева, Екатерина Чульцова, Игорь Ильяш, которые поплатились только за то, что у них была надпись «Пресса» на их жилетах. Вот. Это, конечно, я уже делала обращение ко всем, я делала видеообращение к журналистам о том, что даже в войну надпись «Пресса» это была табу. Но сейчас, к сожалению, беззаконие касается всех. И спасибо вам за то, что вы освещаете, за то, что не боитесь
как бы там ни было, сколько бы ваших людей не посадили, вы все равно не боитесь освещать правду, берете на себя тоже такую большую ответственность, рассказывать о событиях в Беларуси. Мы вас смотрим, вас смотрят все в Литве и в Польше, и вообще много где я видела, что смотрят Белсат, потому что вы правдоподобно и постоянно освещаете события в Беларуси. И также через ваш канал я бы хотела обратиться ко всем белорусам. Вы знаете, что, несмотря, может быть, на временное затишье, что мы немножко подустали, верьте, мы все равно побеждаем, потому что там боятся больше, там устали еще больше. У нас мы объединились, а у них, наоборот, разлад. Помните, что весь мир с вами, весь мир с нами, и они ошеломлены нашей самоорганизованностью, нашей взаимовыручкой и выказывают свою солидарность, и вместе мы обязательно победим. Абавязкова пераможам, бо ёсць спадарства такія калегі, як нашыя Андрэева, Чульцова, Ільяш, і давайте усе разам памятаць і таксама усе разам падтрымліваць іх, а тое самае простае, што можна зрабіць з любога кутка свету, накіраваць да іх свае лісты і проста добрыя словы. Цяпер гэта вельмі і вельмі спадарства важна. Ну і ў гэтыя хвіліны праходзіць акцыя у Вільні, у сталіцы Літвы. Там на пікет памяці Адама Міцкевіча выйшлі нашыя суайчыннікі. Адам Міцкевіч таксама быў вымушаны пакінуць сваю родную Літву, сваю Беларусь. Быў выгнаннікам у 1824 годзе, і спадарства каля будынку, адкуль накіраваўся Міцкевічу сваю ссылку, сабраліся людзі, і мы будзем пераносіцца туды літаральна ўжо праз некалькі хвілінаў. Вось гэтая салідарнасць, яна вельмі важная, тым больш, што нагадваецца увесь час спадарства, вось гэтыя прыгадваюцца паралелі тых гістарычных падзеяў 19 стагоддзя і сённяшніх дзён у Беларусі, калі шмат хто таксама зрабіўся выгнаннікам з уласнага дому, з уласнай краіны. І таксама можам паглядзець кадры, як сёння у сталіцы адбываўся марш суседзяў. На жаль, некаторыя кадры не надта прыемныя, і вось вы таксама пішаце ў сваіх паведамленнях пра карнікаў, якія разгульваюць у пошуках людзей па дварах. Давайте паглядзім гэтыя кадры.
Ну вось уласна гэтак дзейнічалі карнікі супраць мірных грамадзянаў, як мы бачылі, яны нават падымалі рукі ўверх, паказвалі, што яны беззбройныя, гэта нічога не спыняла. Жорсткія затрыманні таксама адбываюцца на партызанскім праспекце. Каля паўгадзіны таму туды прыехалі бусы з амапам, людзей папросту валаклі па траве, па гэтым мокрым асфальце, каб затрымаць. І ў раёне вуліцаў Якубоўскага і Адзінцова таксама супраць людзей ужылі газ. Таксама спадарства пішаце вы, карнікі ў Кавальскай слабадзе, наўпрост цяпер каля 20 бусаў, аўтазакаў рознай тэхнікі рухаюцца ў кірунку Варанянскага, гэта 15/1. Аўтобус спыніўся сам каля гэтай тэхнікі сілавікоў, потым карнік падбег і размаўляў з кіроўцам. За Варанянскага, пішаце вы, таксама чалавек 40 пайшлі. Ну і цэлую такую стаянку са спецтэхнікі ўтварылі ў раёне Каменная Горка ля крамы Алмі. Там папросту пільнуюць людзей. Хутчэй удакладняю, бо з гэтага паведамлення не чалавек 40, а за Варанянскага 40 пайшлі вось гэтыя карнікі. Будьце, калі ласка, уважлівыя, бо ідзе такое паляванне, адсочванне ў дварах людзей. Калі калону разганяюць, людзі бягуць у рассыпную, то тады ідуць па некалькі чалавек узброеныя асобы і шукаюць, каб праводзіць затрыманні. Тэлеграм-каналы паведамлялі сёння таксама пра тое, што некалькі асобаў з торбамі затрымалі, то бок людзі, якія выходзілі з дому ў краму, апынуліся затрыманымі. Таму пакуль што ўсе нават баяцца хіба выходзяць з дому, тыя, хто выйшаў, ужо спрабуюць вярнуцца, разысціся. Вось, спадарства, цяпер перанясемся ва Ўручча, і кадры, як марш суседзяў сёння выглядаў у гэтым раёне сталіцы.
Спадарства, так, вы пытаецеся ў каментарах, ці гэта сённяшнія здымкі. Гэта абсалютна сённяшнія здымкі. Так, таксама сёння тысячы людзей у розных пунктах сталіцы і не толькі сталіцы. Гэты спіс вельмі вялікі. І Фані, Паліжодзіна, Дзяржынск, Новаполацк, Баранавічы, Браўляны, Гомель, Бабруйск, Горадня, Вёска Сокал і іншыя населеныя пункты выйшлі. Было іх шмат, было іх мала, гэта не важна. Яны там былі спадарства, і тое, што вы заўважаеце ў адным са сваіх каментараў, беларусы не баяцца, яны рызыкуюць жыццём і свабодай. І пра гэта трэба памятаць. Кожны, хто выйшаў і сказаў сваё слова, выказаў сваю непакору, гэта самае важнае. Ну і таксама ў гэтай хвіліны адбываюцца разгоны. Абсалютна кадры гэтых разгонаў мы паказваем у нашым эфіры. Асаблівая ўвага сілавікоў у сталіцы. Гэта раёны Уручча, Усход, Каменная Горка, Кунцаўшчына. Дзе-недзе сілавікі працуюць вялікімі групамі, дзе-недзе шукаюць па дварах меншым складам. Тым не менш, мы працягваем сачыць за развіццём падзеяў, а ў гэты момант хацелася б надаць увагу нашым калегам, журналістам, якія адседзелі адміністратыўны арышт за сваю працу. Гэта Александр Сідарэўскі, геншапчыц, Артём Лява. Яны нядаўна выйшлі ў панядзелак 23 лістапада з ізалятараў часовага ўтрымання, адседзелі там па 15 сотняў. І вашай увагі размова з імі, яны падзяліліся сваімі ўражаннямі пра тое, як адбылі арышт. Чуваю не вельмі добра, канешне, бо умовы ўтрымання, канешне, меня зусім не задавальнялі. Мы такой в полподвальной камеры былі, там холодновато, вода толькі холодная з крана, то бок немагчыма нармальна памыцца. Вельмі шмат людзей захварэлі. Было подозрение, что, магчыма, это толькі прастуда якая, але потым пачаліся трывожныя сігналы з розных камер, пачалі паведамляць, што губляюць абанянне людзі. А это верны прызнак, калі ён ёсць, што это вот именно коронавірусная інфекцыя. Мы нават казалі доктару шмат разоў, когда вот это з'явілася у аднаго нашага сукамерніка. Ён памерыў тэмпературу, кажа, тэмпература нормальная, то, што кашляеце, так у нас все кашляюць, кажа. И вот это все было и лечение такое, то есть ничего, ни кипятка даже какого-то, ни постельного режима для нас не вводили. И вот в конце концов, вот сегодня уже у меня пропало обоняние, тоже, абсолютно. Вот. Это, конечно, то меня... ты трапил здоровый, то есть у тебя ничего не было? Конечно. То есть и там заражают фактично? Да, фактично это какой-то ковидарий, где вот люди из-за того, что вот эту проблему замалчивают, не огучивают, то, что, скажем так, злочинная вот эта халатность персонала приводит до того, что ставится под погрозу жыццё и здоровье великой колькости людей. Спадарства, тое, што адбываецца за кратамі, гэта тая інфармацыя сапраўды, якая вельмі непакоіць, бо гаворка ідзе пра тое, што там сапраўды у гэтых ізалятарах пануе коронавірус. Так, абсолютно, бо камеры перапоўнены, не хапае папросту сродкаў гігіены, не хапае чыстых прыбораў, не хапае, яны п'юць з адных кубкаў, ядуць з аднога посуду, гэта ўсё спрыяе распаўсюду коронавірусу. І, спадарства, вы таксама пішаце нам пра тое, што наш глядач з Кавальскай слабады, што прынамсі 5-10 чалавек, цяжка сказаць, колькі дакладна затрыманых бачыў на ўласныя вочы. Пры гэтым наша глядачка спадарня Анжэліка з Украіны піша, што браты беларусы, вы проста павінны перамагчы, бо украінцы моляцца за вас з Вінніцы. Піша наша глядачка, а ўжо цяпер з намі на сувязі наш калега Алесь Марченко, які аб'язджае горад і сочыць, што адбываецца. Алесь, вітаем. Якія апошнія падрабязнасці? І дзе ты знаходзішся? Так, добрый день, коллеги. Апошние новины такие. Я, конечно, зрозумел, в чим тактика протестовців і в чим тактика, так би, званих чоловіків. Это самое. Протестовцы, вот я нахожусь в районе Каменной Горки, выходят на улицы, просто становятся вздолж дороги и поднимают гору руки со знаком «Виктория». Так, после этого, вот они стоят,
А после этого, значит, весь час патрулюет даишная машина с мигалкой, и они, видимо, передают так званым силовикам, что там-то люди собрались. И тут же подъезжают гэтые люди на бусах, альбо еще на каменной горке, каля крамы «Материк», тут з одного боку такий гандлёвый центр «Гринь», а с другого «Материк». Подъезжали войсковцы. Причем это довольно их было шмат. 5 грузовиков, 1 автозак и 1 бус. Это самое. Яны больше, думаю, что яны так себя поводят мляво, я бы так сказал, повольно. Яны больше такую акцию запуживания проводят. То бок яны выскочили из этих своих грузовиков, выстроились в лоток, там крышечку там побегли у бок этого материка и потом повернулись. А вот принаймні я не бачил, как когось затримали. Потім им дают загад ехать далее, в іншее место, вот потом уже Припятскому, далее, бок метро Пушкинская, вот они зараз спинилися, как бы сказать, пару километров проехавший там крама такая Алми, так само великая, люди там собирались, а там крышечку погоняли и проехали далее. Вот зараз яны стоять и это самое так повольно проводят зачистку. Ну, вот прикладно такие вот новины на сьогоднішній день. Ну, то бок ситуація виглядає на таку гульню у кошки-мышки, так? То бок силовики приезжают, люди ховаются. Так, такое... Могу розповісти, було цікаве таке шло шествие по скрижуванню вулиць Одинцова и улицы Якубовского, что нам вот перекрыли рух. Протестовцы вышли на проезжую участку, шли с символикой ДЧБ у бок Сухарева. Але, видать, напереди, ну, это я не бачил, только могу здогадываться, силовики выставили некий кордон. Люди просто свернули у двор и пошли дворами. А далее, помеж микрорайоном Захад, где находится улица Якубовского, и микрорайоном Сухарева, такие лесопарк, называется Медвежина. Ну, такие невеличкие сорки, парк, як его правильно назвать. И вот наши партизаны здесь в этом лесе растворились, что на вот не смогли их человеки знайти, потому что я подходил к видоводцу, пытался, скажу, вот так едет эта колонна бусов. Я на когось затрымливали. Не, кажу, яны сами потрапили нібито в такой корок, который даишники перекрыли рух, и те автоаматоры, якія у гэтым корку оказались, просто потом не пускали этих силовиков, ехали так повольно и тоже не могли с этим зробить. Вот такие вот мирные протесты машинного уму. Дякуем за... районе, где я нахожусь. Дзякуем за гэтую інфармацыю. Алесь Марченко з намі на сувязі спадарства. І таксама вось такія падрабязнасці яшчэ даходзяць у нас, што пасёлак Чысць, гэта недалёка ад Менску, таксама з пратэстам. А на праспекце газеты «Праўды» карнік скіраваў зброю на чалавека, а гэтым часам таксама на праспекце партызанскім удар аднаму з пратэстоўцаў ад карнікаў быў такі моцны, што чалавек страціў прытомнасць. Ну і ўжо адчыненыя ўсе станцыі метро, то бок пакрысе аперацыя па здушэнню сённяшняга пратэсту, ну так ідзе на спад, як бачым. А тым часам пікет памяці Адама Міцкевіча, які таксама выгнаннік сваёй айчыны, адбываецца ў Вільні, і гэты пікет каля таго будынку, адкуль ён накіроўваўся ў высылку. Давайте перанесемся туды. Ганна Русінава з намі ўжо на сувязі і аддаём ёй слова. Ганна, калі ласка, што адбываецца ў Вільні?
політичним затриманням по політичних мотивах, так за вольную Беларусь. Сегодня собрались белорусы и неабыякавыя да падзеі ў Беларусі у Вільні каля ратушнай плошчы, каля будынку, дзе быў высланы ў ссылку амаль 200 гадоў таму вялікі паэт Адам Міцкевіч. Людзі прыйшлі, каб выказаць сваю салідарнасць таму, што адбываецца зараз у нашай краіне, каб выказаць сваю падтрымку тым, хто змагаецца за свабоду наўпрост у Беларусі. Таксама людзі сёння прыйшлі, каб ушанаваць памяць Адама Міцкевіча, які загінуў. Алло? Алло? Что? Алло? Маем тэхнічныя відавочна праблемы нейкія. З Ганнай Русінавай мы яе бачым, але спадарства пакуль што не чуем. Акцыя, тым не менш, памяць Адама Міцкевіча ў Вільні, магчыма, яшчэ будзем спрабаваць туды пераносіцца, пабачым, як гэта будзе выглядаць з тэхнічнага боку. Але тым не менш, дзякуем, што вы застаецеся з намі. Таксама гаворыце пра тое, что вось, например, цемзавод Волковыский район в школьном спортзале сняли портрет Лукашенко, потому что дети плюют в него. Ну, не диво, что у гэты портрет спадарства плюют и малые, и старые, и усе, хто толькі можа. Як бачым, палітыка закранае ўсіх грамадзянаў нашай краіны, незалежнасці ад узросту, полу ды іншых прыналежнасцяў, бо такая сітуацыя ў краіне. Таксама спадарства улады робяць усё, каб знішчыць культуру, але культура сапраўдная выжывае і прарываецца, і расійскі рэп-гурт «Каста» выпусціў кліп на песню «Выхадзі гуляць», і гэта леташні альбом аб заганах, зразумела. Новая праца была апублікаваная на YouTube-канале гэтага калектыву, і цягам некалькіх дзён мы маем ужо фактычна 2 мільёны праглядаў. Давайце ўжо цяпер паглядзім, папярэджваем, што некаторыя кадры як жорсткія, так і праўдзівыя. Выходи, выходи гулять со мной. Выходи гулять со мной. Выходи гулять со мной. Выходи, выходи гулять со мной. Выходи гулять со мной. Выходи гулять со мной. Собираемся свободно и гуляем где угодно. Выходи гулять, просто выходи гулять. Собираемся свободно, хоть немного и сыкотно. Выходи гулять, просто выходи гулять. Нарисуем на асфальте белым мелом. Слова хватит, можешь брать с собой сестренку. Со мной идет мой братик, не бери с собой игрушки. Там есть танчик и солдатик. Интереснее, чем гулять, нет важнее занятий. Собираемся свободно и гуляем где угодно. Выходи гулять, просто выходи гулять. Собираемся свободно, хоть немного и сыкотно. Выходи гулять, просто выходи гулять. Пусть хоть пальцем в нас покажут. Ну и что нас накажут? Ну и что мы промокнем и продрогнем до мурашек. Не боись, на всех не хватит ни зеленки, ни какашек. Конечно, сиди дома, если ты помладше. Выходи, выходи гулять со мной. Выходи гулять со мной. Выходи гулять со мной. Выходи, выходи гулять со мной. Выходи гулять со мной. Выходи гулять со мной. Пестик, обливалку, липучку и харкалку. Ничего не надо брать, просто выходи гулять. Дымовуху и рогатку, клюшку и скакалку. Ничего не надо брать, просто выходи гулять. Там казаки-разбойники, пешие и конники. Выходи гулять, чё сидишь на подоконнике. Можно и на роликах, но мы снимем ролики. Там шлемы, налокотники, в крестиках, ноликах. Мы играем ноликами, крест не ставь на ноликах. Хочешь дать поджопника? Тебе 3 годика. Будут резать, будут бить, потерпи спокойненько. Все равно тебе водить, выходи из домика. На золотом крыльце сидели царь-царевич, королевич. Крутят, вертят карусели, и ничего ты не изменишь. Раз, два, три, 4, 5, вот идут меня
искать. Я не спрятался, я не виноват. Выходи, выходи гулять со мной. Выходи гулять со мной. Выходи гулять со мной. Выходи, выходи гулять со мной. Выходи гулять со мной. Выходи гулять со мной. Выходи. Нягледзячы ні на што, беларусы выходзяць гуляць, выйшлі і сёння ў розных раёнах сталіцы, а таксама ў розных кутках Беларусі. Сілавікі спрабуюць разыгнаць гэтыя кропкавыя пратэсты, якія збіраюцца ў дварах, у раёнах, лакальныя. Ужо больш за 50 асобаў у спісках праваабарончага цэнтру вясны, якія затрыманыя. Ужывалі сёння слезатечны газ, былі чуваць стрэлы у паветра. Ну, такім чынам пугаюць сілавікі пратэстоўцаў, каб тыя разыходзіліся, але мы ведаем і прыклады, калі разгубіць удалось сілавікоў, калі ўсё ж такі яны адступілі. Таксама спадарства сёння выйшла гуляць легендарная спадарыня Ніна Багінская. Фотаздымкі з'явіліся ў тэлеграм-каналах. І яшчэ адзін момант. На доме Дмітрыя Баскава, ён яго набыў зусім нядаўна. Яшчэ доўгі час гэты дом быў выстаўлены на продаж і каштаваў больш за $1,5 мільёна. Вось Баскаў мае такія сродкі, каб яго набываць. На гэтым доме з'явіўся надпіс «Не прасцім». Нават там, калі гэты чалавек датычны да забойства Рамана Бандарэнкі, не можа пачувацца спакойна. Ну і спадарства, мы вернемся ў Менск і зірнем, як сітуацыя адбывалася на вуліцах сталіцы. За падзеямі сачыла Галіна Абакунчык. Яна распавядзе пра ўсё ў сваім стрыме. Вітаю вас, шановні глядачі, і знов Белсат у ефірі, і знов наша здымачная група на вулицях Менску, мікрараён аўтазавод Серебранка. Літаральна вось у гэтай хвіліны тут ад буйнога гандлёвага цэнтру Беларусі рушыць калона. Літаральна колькі хвілінаў таму ад гэтага гандлёвага цэнтра ад'ехала калона спецтэхнікі, аўтазакаў, і літаральна праз колькі хвілін ізноў вышахтавалася калона людзей. Людзі сабраліся, якія сышлі ў двары. Яны ізноў вярнуліся і вось такой калонай рушаць да цэнтру горада. Ізноў людзі несуць бел-чырвона-белыя сцягі. Тут можна гаварыць пра 1000 чалавек і больш. Калона вельмі заўважная, вялікая. Зараз мы паспрабуем паразмаўляць з людзьмі, якія ідуць у гэтай калоне. Добрый дзень, прабачце, калі ласка, Белсат. Можа быць, вы скажаце, што было там каля універмага Беларусі, вы там былі, што вы бачылі? Мы проехали до автозаводской, на автозаводской космонавты. Мы уехали, пошли в сторону универмага Беларусь. Там тоже космонавты, те же, наверное, развернулись и вернулись к рынку тутейшему. Ждали там, информация про колонну появилась и приехали сюда. На Беларуси, по-моему, газ был, что-то такое. Лично не видели, но говорят, что там был... Сейчас людей выпускают оттуда по одному и проверяют всех на выход. Дякую, дякую, великий. Вось скандуюць людзі, пайшоў ты вон і твой ямон. Будзем размаўляць далей з людзьмі. Добрый дзень.
Белсад. Скажите, калі ласка, адкуль вы идете, что там было? Мирмага, Беларусь. Что там было, расскажите. Был небольшой разгон. Но, оказывается, соединились все. Идем сейчас к площади Ванеева. Скажите, калі ласка, что вы думаете вот про эту колонну, про то, что тут сегодня отбывается? Молодцы заводчане, молодцы шарики, умницы. Дякую вам велике, дякую. Так само бачимо ідуть люди. Добрый день. Скажите, калі ласка, ці вы йдете в колонне выпадково, ці адмыслова пришли? Все время хожу. И завтра пойду на пенсионеров. Все время хожу. Чему вы ходите, скажите, калі Потому ласка? что некогда жить. Это не жизнь. Мы идем, чтобы жить спокойно, чтобы дети наши было будущее. Чтобы мы могли решать свою судьбу, выбирать. А не то, что один человек все это решает. Дякую вам, дякую. Добавьте, калі ласочка. Добрый день. Мы за свободу, за справедливость против неправды. Верим, можем, переможем. Дякую вам. Живи Беларусь! Живи, молодые люди, додайте вы, калі ласка. Додайте вы, калі ласка. Скажите, вы откуль идете? Откуль? С Лошицы. А что там у Лошицы здарилось? Там разогнали, там столько нагнали этих техники, поэтому как бы невозможно собраться. Что думаете про это? Про то, что людям не дают собраться? Это беспредел полнейший. Тут нету слов просто, фашизм. Самый настоящий. Дякую, дякую. Добрый день, пробачьте. Для Ведаем вас. Дякую вам велике. Скажите, вы откуда идете, что вы, чему увогуле идете, да? Мы идем с Пухович, если честно, да, с Пуховицкого района. Мы приезжаем каждую неделю. И мы будем идти столько, сколько потребно. И казать, что мы хотим переменов, и мы за свободную, демократичную Беларусь. Живе Беларусь! Живе. Добрый день, молодой человек. Скажите, вы кольки словов. Светлана Тихановская каже, что хочет встретиться с Путиным. Ці вы за такую встречу? Что бы вы хотели, как на той встрече обмерковывали? Я считаю, что если Светлана Тихановская, если она считает, что встреча с Путиным поможет как-то выйти с этого политического кризиса, то я за эту встречу. Я за любые переговоры, главное, чтобы убрать Лукашенко. Скажите, а вот про те марши, які зараз збираються, що люди, якби мало шансів, що ви думаєте про це? Чому ви тут зараз відважно йдете за стягом? Я думаю, что шансы есть всегда. Пусть их мало, но они есть. Я не думаю вообще, что шансов мало. Блин, в этом году шансов немало. Шансов было мало в 2010, 2006, 2015. Вообще там ничего не было. Сейчас шансов немало. Блин, мы уже меняем Беларусь. Дякую вам велике, дякую. Бачимо, що колона трошечки розтягнулася. Зараз вже знову під'їжджає спецтехніка. Люди осторожно глядять вокруг себе, покольки спецслужби так само тут не дремлють. І люди розходяться так само і по дворах. Трошки колона припинилася. Колона трошки припинилася, люди починають розходитися у двори. На цю хвилину ми перепиняємо наш репортаж. Ми обов'язково вернемося в ефір. Дякую за увагу. У таких экстремальных умовах працуюць наши коллеги гаспадарства на месцы, каб показать вам усё тое, што адбываецца. Зачистка дворов на станции метро Ковальская Слобода. Пишите вы нам у паведамленнях, дасылаеце таксама сваё відэа. Гаўруча таксама хапону дадзеныя хвіліны аднавіўся. Некаторае відэа мы рыхтуем да эфіру і абавязкова будзем яго паказваць спадарства. А вось дамо голас яшчэ адной удзельніцы і ейнае меркаванне пра новы фармат, які ўжо другую нядзелю мы маем, калі не трэба выходзіць у цэнтр горада, а можна выходзіць на марш ва ўласных дварах. Формат, конечно, добрый, але просто организации нема, сапраўды нема центру нейкага. Потому что я, наприклад, сёння выбегла ў свой двор, нигде нікога нема. Я разумею, что люди як вода, да, побегла на другое ўручча. Глядзім, что тут ходят люди у парку. Тады убачили, что каля гіпа збіраюцца. Собраліся каля гіпа, пайшлі на Зарыну. Пакуль ішлі, у мяне там сяброўка вельмі марудна ходзіць.
глядзім, ужо няма тых людзей, а даволі много было. Зараз прапаную не збірацца ў вялікую калону, а не вялікімі кубкамі хадзіць па вуліцах, па ўсім уруччы, па ўсіх раёнах і крычаць нашыя лозунгі. Няхай паспрабуюць нас усіх пералавіць. Яны фашысты сапраўдныя, і гаварыць ім, што яны фашысты. І даўным-даўно трэба было аб'яўляць Луку і гэтых усіх яго главаром банды тэрарыстычнай, а яны усе ўнутраныя войскі. Гэта тэрарысты. Спадарства больш за ўсё затрыманняў, вядома, было ў сталіцы, ў Менску, але таксама яны адбываліся і ў Віцебску, і ў пасёлцы Бараўляны, і ў Каробчыцах на Гарадзеншчыне. 74 асобы ўсяго на дадзены момант у спісах праваабарончага цэнтра. Таксама спадарства брутальнае затрыманне ў сталіцы. Ужо цяпер мы падрыхтавалі гэтае відэо. Давайце паглядзім разам. Упал. Упал 2 раза. По-моему.
Карнікі ў сталіцы, карнікі ў менскіх дварах, і вось такія іхныя дзеянні. Таксама наш глядач піша нам пра тое, што трэба быць уважлівымі на вуліцы Варанянскага, бо там таксама працуюць ціхары. Адзін з іх у белай куртцы з капюшонам, у цёмных штанах, іншы у чорнай куртцы і у шапцы і у сініх джинсах. Трэба таксама быць уважлівымі, бо не толькі вось гэтыя у форме карнікі, але яшчэ і ціхары, будьце уважлівыя. Тым не менш, ёсць яшчэ плюсы вось такога фармату збірацца ў сваіх дварах, бо цяпер, як мы бачым, людзі здымаюць гэта на свае тэлефоны, наўпрост са шматпавярховікаў, з вокнаў, і цяпер, я думаю, будзе больш фіксацыі супрацьпраўных дзеянняў сілавікоў. Яшчэ адзін глядач піша нам такое СМС, такое паведамленне спадарства, што ён працуе ў прыватнай кампаніі, а пры гэтым ім не плоцяць, заробак знізілі на вялікую суму, 2 месяцы не плоцяць камандзіроўку, зарплату знізілі на 200 рублей, цяпер яна складае 700 рублей. Такім чынам улада спрабуе сабраць грошы на заробкі вось гэтым карнікам. Ну і немагчыма далей жыць, пішыце вы. Магчыма, ёсць іншае выйсце, ўжо даўно гучыць заклік да страйкаў. Заклік да страйкаў гучаць словы салідарнасці да Беларусі. Ну, а пакуль хацелася б паказаць вам, спадарства, яшчэ адно відэа. Ян Грыб перад маршам у Красоўшчыне заспяваў пагоню. Спяшыце, дзе шляхі вашы ідуць і куды? О, яны Беларусь панесліся за тваімі дзяцьмі наўздагон, што забылі цябе, адракліся, аддалі і аддалі ў палон. Спадарства, на знак салідарнасці з намі, з беларусамі, выходзяць і нашыя суайчыннікі ў розных кутках свету, і таксама ствараюцца самыя разнастайныя відэафільмы, кліпы, музыка, песні. Усё, каб быць разам, і ўсё, каб трымацца рука за рукой. І такі адзін з такіх фільмаў, так, акурат у Санкт-Петербургу знялі, і героі гэтага фільму гэта удзельнікі нашых пратэстаў, якія мусілі уцякаць ад турмы, ад гвалту, ад пераследу. Давайте паглядзім урывак з гэтага фільма. Давайте спросим у наших героев, откуда взялась такая жестокость и что происходило в первые дни после выборов. На мой взгляд, это была реакция на страх. Власть четко понимала о том, что эти выборы она проиграла. И по сравнению с прошлыми выборами такого количества людей, проголосовавших против власти, не было. Это была попытка убить сопротивление в самом зародыше. Поэтому, на мой взгляд, были даны какие-то команды, которые освобождали от ответственности конкретных исполнителей. Они пытались сбить волну процессного настроения в самом ее зародыше. Ну, я считаю, это, в принципе, такая система, которая действует достаточно много лет в Беларуси. Это сначала массово запугать людей, чтобы показать какую жестокость способен режим, чтобы у всех, которых людей сомневающихся и немного боящихся за свою жизнь, отбило напрочь желание выходить куда-то на акции и там что-то требовать. Чтобы неповадно было. Это же не в первый раз. Запугать. Ну, я чтобы считаю, все пошли по домам. Я считаю, что запугать. Белорусы же, они очень спокойные, на самом деле, люди. Они не агрессивные, не будут... И мы до сих пор видим, что они ведут себя очень мирно, адекватно, без какой-либо агрессии. Это работало все 25 лет. Это действительно работало. Очень быстро у нас подавлялись протесты. Людей было не так много. И здесь вот это, наверное, нюанс большой, потому что люди проснулись. У нас действительно люди проснулись. И сейчас это уже не работает. Я сама пребываю в каком-то непонимании вообще, как можно зверствовать. Тем более наш народ, да, белорусы, мы
как нас по-белорусски, это помяркованное, да? Это мы тихие, спокойные, покладистые. В принципе, вот это вот наши марши, которые организовываются каждые там выходные, в принципе, да, цепи солидарности, они показывают, насколько мирным путем мы хотим добиться перемен. Да? Все идут с цветами, в белых одеждах, да? Без какого-то оружия, без каких-то выкриков. Обратно же кидают, как вы говорите, да, обратно же кидают гранаты, светошумовые, когда на наших матерей, бабушек, дедушек, да, в лицо газом, да, из баллончика. Следила за этим, да, повторюсь, я поэтому и поехала, что я следила за этим постоянно. Что я чувствовала, что переживала, ну, такое комплекс, наверное, ощущений, обиды, злости, отчаяния, может быть. Потому что я ничего сделать не могу, потому что я даже не там. Слезы в какой-то момент, потому что это было как-то бесчеловечно все. Люди в Белоруссии возмутились, условно говоря. Они хотели задать вопрос власти, почему нас вот столько, тут сотни тысяч человек, да, не посчитали, а за вас 80%. С ними никто не стал разговаривать, никто не стал объяснять, их начали убивать, избивать точечно, массово. Честно, я просто не понимаю, откуда такие люди, в каких условиях они, не знаю, где их воспитывали, где их зомбировали. Спадарства, дзякую, што застаецеся з намі. Удакладняю яшчэ раз, бо дапусціў моя памылка з вашага паведамлення. Тут шаноўны спадар, наш глядач таксама піша, што ён працуе ў дзяржаўнай будаўнічай кампаніі, а не ў прыватнай, як я агучыў. І там не плоцяць 2 месяцы камандзіроўку, а таксама заробак знізіўся на 200 рублёў. Вось гэта тое удакладненне пра гэтую інфармацыю. Так што, шаноўны спадар, не пішыце, што мы не агучваем няпраўду ці хлусім. Дапушчаная памылка, бо вельмі шмат паведамленняў, каментароў, і менавіта па гэтаму так здарылася, але праўда прагучала ў эфіры. Амаль 4 гадзіны ўжо па ўсёй Беларусі адбываюцца лакальныя пратэсты, маршы суседзяў, так званыя. Людзі выходзяць у сваіх мікрараёнах, выходзяць у сваіх гарадах і мястэчках, ва ўласных дварах. Сёння адбылося каля 66 пратэставых толькі ў сталіцы. Сілавікі ўжывалі слезатечны газ, стрэлілі ў паветра, брутальна разганялі. Ідзе гаворка пра дзесяткі затрыманых. 77 асобаў, вось, калі казаць пра актуальную інфармацыю. Гэты спіс, напэўна, будзе змяняцца, як гэта было і тыдзень таму, шаноўнае гаспадарства. Але, тым не менш, што гаварыць? Спіс і раёнаў сталіцы дастаткова шырокі, і тых населеных пунктаў у Беларусі, тых геройскіх населеных пунктаў, дзе выйшлі на марш суседзяў, ён досыць вялікі. Таксама 113-й дзень пакідае нас усё ж такі з аптымізмам. Абсалютна з аптымізмам. Гэта адчуваюць і самыя ўдзельнікі пратэстаў і сілавікі, якім для сілавікоў гэта, канешне, не такі аптымізм, але мы бачым, што супрацьстаяць так пратэстоўцам значна складаней. Мы, спадарства, за гэтыя 2 гадзіны разам дзякуем. Юлія Лабанова. Дзякуем і перадаем слова нашаму журналісту Алесю Сілічу, які сёння таксама назіраў за пратэстам. А пасля Алеся Сіліча адразу нашыя калегі з'явяцца. Так што наш эфір працягваецца. Заставайцеся з Белсатам абавязкова. Дзякую. Добрай раніцы. Сёння нядзеля, 29 лістапада. Чарговы нядзельны марш. Правда, зноў незразумела, дзе месца збору. Нібы было абвешчана, што гэта нейкія двары, дзе пражываюць людзі. Але сёння ўжо ўлады правялі такую прафілактыку, падвезлі з раніцы картэжы з аўтазакаў. Я ўжо з'ездзіў сёння з раніцы в Серабранку, заўважыў на скрыжаванні праспекта Ракашовскага і Пляханова 4 ці 5 аўтазакаў і мікрааўтобус з ціхарамі. Вярнуўся да ўнівермагу Беларусі, тут уже вот гляжу,
збираюцца людзі, уже напэўна сабралось некалькі соцен, они вакол універмага стаяць унутры, пакуль ніякай сімволікі не бачна, але заўважна, што гэта пратэст. І уже аб'явы робяцца побач метро, што метро сёння зноў не працуе, это некая дурылка зноў панядзельная, таму што ты заходзіш в метро, ты не ведаеш, куды ён цябе давязе, кудысьці на канечную станцыю праз увесь горад, то есть цэнтр весь вырублены. І таму мы зараз вось тут стаім і ўжо бачна, што людзі прыйшлі і зараз мы паспрабуем з кімсьці паразмаўляць і хай распавядуць, адкуль яны прыйшлі і чаму. Скажыце, а вы, здаецца, з Серабранкі таксама я вас бачу. Дзе вы жывеце, да? Вы... На скрыжаванні Рокоссовского и Плеханова некалькі аўтазакаў, штук 5-6 міліцейскія бусікі. Наколькі я чула, шмат народу збіраецца каля ГІПа. Тут каля Беларусі таксама сабралася досыць шмат народу. Ну, паглядзім. Прынамсі, у мяне настрой такі, што нельга просто даць гэтаму былому прэзідэнту абсолютно нелегітымнаму цяпер такое адчуванне радасці, нібыта ён нас здушыў. Власна кажучы, я выхожу найперш дзеля таго, каб было відаць, што мы не згодныя прыняць той расклад, які ён што нам прапануе, які ён хоча нам навязаць. Гэта непрымальна, гэтага не павінна быць. Мы зрабілі свой выбар, і мы павінны дайсці да перамогі. Скажите, еще можно сказать, что минулый тыдзень прошел таким по знакам ковида. У Беларуси врешті признали, что он есть. Это уже большинство присутных на акции в масках. Лукашенко нібы наведал червоную зону в 6-м шпитале, зусім недалеко отсюда, литерально несколько километров. Ці верите, что он там был, что это было некое, ці это был театр? Я не ведаю. Магчыма, ён там быў, але ясна, ну, прынамсі, я мяркую, што вакол яго была падабраная масоўка. Якія там былі суадносіны рэальных дактароў і ягонага кардыбалета, гэта пытанне. У прынцыпе, усе гэтыя ягоныя п'есы пастановачныя, ну, выклікалі б смех, калі б мы маглі проста на іх глядзець як на цырк. Дякую. Дівчата, скажіть, Белсат прямий ефір, чому ви сьогодні тут? Здається, знов нове яке місце збору для акції, так? Ну, так, яно не вельмі випадкове для нас, але ми вивчаємо наш родний город, знайомимося з ним, тому цікавтеся Мінском. Таким чином, так? Так, неділя – гэта вельмі добрая магчымасць пазнаёміцца з горадам, пазнаёміцца з людзьмі. Вось. Таму выкарыстоўвайцеся. Жыве Беларусь! Не боитесь, что бравые хлопцы подскочат на мини-бусах? Заўсёды баімся. Але мы гатовы, мы ведаем, на што ідзем, калі сюда ідзем. Таму мы готовы быть здесь, мы рады быть здесь. Так. Заводский район – это ваш район, так? Не, наш Ленинский. Вы Ленинский. Сегодня вы вивчаєте Заводский район. Якую країну ви хочете бачити? Вольную, як все, вольную, шчаслівую. Я бачу гэтых людзей, я бачу, што яны ўжо вольныя і шчаслівыя. Я просто хочу, каб ім было добра, комфортна, магчыма тут жыць свабодна, без страху, без сораму. Так. Дякую, Доброго дня. Дякую вам.
Скажите, канал Белсат, вы пришли на акцию? Добрый день, да. А чему? Это свободную Беларусь. Вы здесь живете? Против усатого узурпатора. Да, мы в Беларуси. Какую Украину хочете бачить? Свободной, открытой. Каждый человек должен выражать свои мысли открыто. Но только за это. Хорошего дня вам. Высветляется тут не только Заводский район сегодня до нас пришел, и люди просто покуль стоять, собираются, бачать, что мы все разом тут. Скажите, прямий ефір Белсату, може пару слов, откуда ви? Може, ніхто інший? Давай. Мы из Минска. Мы пришли на протесты, выразить свое мнение. В первую очередь отставка Лукашенко, чтобы отпустили всех задержанных политических. И, конечно, мы против насилия и репрессий, которые начались после выборов 8 августа. Знаешь, что еще сказать? А вы с какого района? Серебрянки. Серебрянки. Вот я сегодня проезжал, вы видели, автозаки стоят на Кашевского? Видели. Да? Уже Как не вы к этому боимся. относитесь? Уже не боимся. Уже все готовы. В сумочке набор запасных вещей для отсидки на Окрестина. Поэтому боятся, скорее всего, те, кто дома сидит. И когда смотришь телевизор, гораздо страшнее, чем когда ты среди людей, и ты видишь, сколько нас. И мне кажется, что страх проходит. Кроме носочков, что еще приготовила? Зубную щеточку, таблеточки, туалетную бумагу, запасную смену белья, расчесочку. Все как положено. Если дадут воспользоваться, конечно. Ну, холод не пугает, вот снег. Бежать не собираюсь. Да. Уже я не в том возрасте, чтобы бегать по дворам. Как-то для себя решила, что бежать не буду. Ну, заберут, так заберут, значит. Вот. Но сидеть дома не могу, потому что совесть поднимает. И кажется, как это люди будут сидеть ни за что по 3-6 лет, 10. Ну, это вообще... Это просто в голове не укладывается. Ну, не знаю, может, у кого-то совесть спит и дремлет, но мне кажется, что все, у кого она есть, все выходят. Спасибо. Может, еще кто-то хочет сказать? А вы откуда? Где живете? Здесь? Живу здесь, в этом районе. Да. Почему пришли? Откуда узнали, что здесь? И на подъезде была наклейка с объявлением, где происходит. Я уже 4 митинга пропустил, потому что не знал где. Так раньше, когда собирались на стелях, всегда приходил. Когда стали... Что бы вы хотели сказать властям? Что должны сделать власти, чтобы страну как-то успокоить? Ну, хотя бы прекратить репрессии, потому что они продолжаются. Меня вот, например, уволили за активную позицию. Бывал я тоже и на Окрестина. А второе, все-таки необходимы честные выборы. Живе! Ну вот это, наверное, з'являються наши лозунги. Я уже думаю, что тут з'явится вот уже стяг перший. Наш интервьюируемый товарищ достает. Наш белый, что не делает. Уже народ таки собрался. Калі Нюрмага, Беларусь, в Заводскім раёне на злучэнні партызанскага праспекту і вуліцы Жолановича потихоньку пачынае выбудоўвацца ў калону, якая рушыць хутчэй за ўсё у цэнтр. Зараз мы паспрабуем яшчэ кагосьці запісаць, калі можна. Бачыце, уже чырвона-белыя сцягі на заводскім нашым раёне. Скажите, можете пару слов Белсату сказать? Вот вы с палочкой, не тяжко вам на акцию? Ну, сильно мне тяжелее ощущать всю несправедливость в нашей стране, понимаете? Я стараюсь максимально артистично. Но на самом деле нет, не тяжело, все в порядке. Я не знаю, что сказать. А какую страну вы хотите бачить? Какую Украину? Ну, в общем-то, ту, которая сейчас есть, только с другим правительством. А люди тут восхитительные, все в порядке. Проблема у нас только одна. И вот мы боремся против нее. Дякую велике.
Скажите пару слов канал Белсат, почему мы сегодня тут? Невозможно оставаться в стороне. Мы за честные выборы, просто честные выборы и другого президента. Скажите, вот позавчера Лукашенко там ніби про хворих клопотівся, сидів там на некой ложку. Вы верите, что он правда взялся за проблему ковида? Смешно. Смешно слушать. Не верите? Нет, конечно, конечно. Я не понимаю, он что, считает всех глупыми, послушными, без своего собственного мнения? Такого не может быть. И вообще слушать это нормальному человеку уже, честно говоря, неприятно. Дякую вам великий, Жень Беларусь. А вы пару слов скажете, чему вы пришли на акцию? Я буду один у вас этим самым корреспондентом. Меня уже у Белсата сдымали, так да? что... Ну, не первый раз. Скажут, что нема з ким розмовляти. Ну ясно. Ну ясно меня зовут. Я згоден з сусідкою цілком. Особливо на больниці, так порівняйте, які кровати стояли у італійських клініках і що тут у шостій. Это кажуть, що це ковідний відділ. Не смішили б людей. Уходить нехай. Дякую. Колонна, дійшовши до Партизанського проспекту, починає рушити в бок, ускрайку города, в бок Ангарську, в бок Шабанов. Ось, покуль ніхто не ведає, куди вона рушиться, але вже напевно більше тисячі, навіть каля 2000 чоловік зібралося. Це все у нас район. І люди підходять з усіх боків, з усіх дворів, достають до червоно-білої стяги. І Шестя-Заводський район, в Шестя-Заводському районі починається. Ось хочеться зняти цю пригожую бабулю. До червоно-білим стягом, може ми, звісно, запитаємося. Скажите, Шаровна, я Белсат, не бойтесь меня, только в очи. Скажите, чому ви тут сьогодні? Я не хочу. Добре. Ось бачите, яка ситуація в Білорусі, люди бояться часом показувати свій твар, часом маски допомагають ковідні, але переслід, ті суди, ті безконці гонки адамапаўцаў. Яны, конечно, крышечку стамілі людей, але стамілі фізічна, можа быць, але не моральна. Скажите пару слов Белсату, чему вы сегодня тут? Свободы хотим. И верим, что мы ее добьемся. Дякую. И колонна рушить в бок Ангарской. И колонна перекручивая Партизанский проспект у районе Заводского виконкому. Вы бачите машины, которые проезжают, они вітають протестовщиків знаком Віктор і так само. І колонна починає збиратися в районі Партизанського проспекту. Ще хочу сказати таку річ. Я не дарма сказал, что этот тиждень под неким знаком ковида проходит не только потому, что Лукашенко наведал 6-й шпиталь, что это починают убегать. Але так само мне здається, что влады неяк штучно хочуть заразить ковидом тих, хто змагається за свободу. Недавно мы с коллегами были у суде, где разглядали справу так званых граффити. И судили людей, которые намалевали «Не забудем, не простим» на месте гибели Александра Райковского. И всех наведников суда поместили в одну полову только частки судебного зала. Все довольно просторные частки. Але всех спихнули только потому, они сидели... Так, Амап, все, убегаем. Все, убегаем.
Вось вяртаемся ў нашу студыю. Дзякую нашаму корэспандэнту за тое, што працаваў, паказваў нам тое, што адбываецца на вуліцах нашай сталіцы. Вось гэтыя групы далей збіраюцца, як мы бачым, людзі прыходзяць, і тут не паспеў ні амап, ні сілавікі прыехаць, таму што хіба што паўсюдна яны быць адначасова не могуць. Вярнуліся ў студыю калега мой Кірыл Смяглікаў. Ігор Кулей. Працягваем эфір. У нас 113-й дзень пратэстаў, марш суседзяў, ужо паводле вясны 75 затрыманых. Но бачым, што пратэст не сціхае. Нават можна такую паралель прыгадаць, што цяпер мы бачым першы снег. Усе казалі, што пратэст здуецца, пратэсту не будзе. А што мы бачым? Мы бачым першы снег у Менску, і пратэсты працягваюцца. Дакладна. Але і працягваюцца, на жаль, затрыманні. І вось як гэтыя затрыманні адбываюцца, давайце яшчэ раз зірнем. Жесть, тут просто людей завалили месяц дубинкой. Ось бачым, на жаль, гэтыя кадры, ну просто зноў зверскія збіцці, ляжачы чалавек. Яго просто, ну я не ведаю слова, месяц гэтымі дубінкамі, людзі спрабуюць яго адбіць. І бачылі, вось там ззаду падбегае чалавек у курцы, нібыта апрануты па-грамадзянскай, але ў яго такая жоўтая, тут нарукаўная такая павязачка. Гэта вось так себе пазначаюць гэтыя ціхары, дарэчы. Яны калі падбягаюць, яны, каб ідэнтыфікаваць адзін аднаго, носяць на плячы такую жоўтую павязачку. І пазней адганяюць людзей
людзей. Тым часам Галіна Абакунчык, якая ездзіла сёння па розных раёнах Менска, назірала за тым, як у розных кварталах адбываюцца пратэсты, з намі на сувязі з Лошыцы. Галіна, калі ласка, табе слова. Вітаю яшчэ раз. Сапраўды, я ізноў у Лошыцы, таму што адсюль распачынаўся сённяшні дзень. Тут сабралася вялікая грамада людзей з розных узростаў, з дзецьмі, дарослыя і пажылыя людзі. І яны тут прастаялі каля гадзіны, пакуль не прыехала вельмі вялікая калона спецтэхнікі. Гэтыя людзі сышлі ў двары. Частку людей тут затрымалі таксама, а пасля мы рушылі ў іншыя раёны. Так, вельмі буйная калона была у раёне аўтазавода. Там таксама было шмат спецтэхнікі. Каля універмага Беларусь вельмі шмат людзей было, якіх таксама такая зачыстка адбылася. Кагосьці затрымалі, хтосьці паспеў сысці. Вось эта калона рушыла па праспекце Партызанскім да цэнтру горада. Да тае пары, пакуль ізноў да іх не пад'ехала гэтая кавалькада ўся. Пасля мы пераехалі ў іншыя мікрараёны і бачылі невялікія групкі людзей. Гэта было на праспекце Дзяржынскага, гэта было ў Курасоўшчыне. Бачна было, што людзі збіраліся і таксама, відаць, мы не маглі быць адначасна ў розных месцах, мы не пабачылі гэтых зачыстак, але бачна было, што людзі невялікімі групкамі яшчэ гуртаваліся. Таксама вельмі шмат было такіх жа самых груп, дзе у цэнтры раёне Нямігі. Некаторыя людзі былі з чырвона-белымі сцягамі, это былі адзінкавыя выпадкі, людзі стаялі на высокіх мастах, на чыгуначных пераходах, менавіта там, дзе немагчыма пад'ехаць гэтым мікрааўтобусам. А пасля мы вярнуліся ізноў ужо ў Лошыцу, людзі тут стаялі, і зноў выйшлі вялікая група, і зноў да іх пад'ехала вот эта вся кавалькада, і зноў працягваюць яшчэ заставацца гэтыя мікрааўтобусы, а частка з тымі ж самымі вадамётамі, з мікрааўтобусамі, з аўтазакамі, літаральна вот у некалькіх сотнях метраў тут яшчэ акраіна горад такая з паркам такім, вось гэтыя ўсе служывыя у гэтым парку спраўляюць свае натуральныя патрэбы. Вось такая прыбіральная на прыродзе для іх. На гэтую хвіліну яшчэ вот тут тэхніка застаецца і большай актыўнасці людзей пакуль што не бачна. Галіна, мы бачым, што зараз вельмі кепскае надвор'е у Менску, ідзе снег, ці неяк гэта ўплывае на настрой людзей, як падаецца? Ведаеце, што да настрою, то людзі вельмі аптымістычныя, вельмі настроены вельмі добра. Я не чула сёння ніводнага выказвання, размаўляючы з людзьмі, што вось неяк бессэнсоўна, што не мае выніку. Наадварот, людзі кажуць, што мы пераможам, і гэта перамога блізкая. Бо нават тыя людзі, якія не выйшлі менавіта вот з гэтага надвор'я, хтосьці па здароўю, шмат хварэе людзей. Тым не менш, гэтыя людзі таксама настроеныя на перамогу, на перамены, і той час яшчэ прыйдзе, калі і гэтыя людзі з'явяцца, якія сёння не змаглі сысці. Нават калі яны выйшлі, яны ўсё роўно настроеныя на лепшае, настроеныя на змены. Дзякуй вялікі, Галіна. Дзякуй, што сочыш за тым, што адбываецца ў сталіцы. Будзем яшчэ спрабаваць з табой звязацца, калі будзе нейкая інфармацыя, будзем перадаваць яе ў эфіры. Тым часам стала вядома, што у Берасці затрымалі таксама журналіста брэсцкай газеты, машыну Станіслава Коршунова і Максіма Хлебца спыніла машына ДАІ, якая ехала за імі з мігалкай. Побач была акцыя, у якой бралі ўдзел каля 40 асобаў. Зараз журналістаў вязуць у ленінскі РУС. Як бачым, зноў затрымліваюць журналістаў, і хацеў бы нагадаць, што зараз у турмах знаходзяцца нашыя калегі. Яшчэ з 2 тыдняў таму, 15 лістапада, калі у нас быў стрым і відэакадры вось гэтага народнай паніхіды па забітым Рамане Бандарэнка, нашыя карэспандэнткі Кацярына Андрэева і Дар'я Шульцова працавалі на гэтым месцы. Іх затрымалі 15-го, асудзілі на 7 сотняў, яны не выйшлі пасля гэтага. Цяпер ім інкрымінаваныя артыкулы па крымінальнай справе, і яны застаюцца пад
арыштам на 2 месяцы мінімум, ім пагражае да 3 гадоў зняволення. У нас у Тэлеграме, а таксама на нашых іншых соцсетках Белсата вы можете знайсці адрасы, па якім можна напісаць Дашы і Каці лісты. Паверце, гэта вялікая будзе для іх падтрымка, калі яны прачытаюць вашыя галасы, так што пішыце, калі ласка. Ну, за кратамі таксама застаецца журналістка Тутбаю Барысевіч, таксама за кратамі Ігор Іляш, это муж Катерины Андреевой. Увогуле там ситуация была вельмі змрочана, дзіўна. Па сутнасці ўварваліся да яго дадому і забралі просто, цяпер ён знаходзіцца. Так, Катерина Барысевіч таксама па крымінальнай справе за тое, што нібыта апублішыла дадзеныя медычныя экспертызы забітага Романа Бандарэнкі, які, па словах Александра Лукашэнкі, быў п'яны, а яна дастала сведчанні, што ён быў абсалютна цвярозы. Зараз яшчэ звяжемся з Алесем Марчанкам, які знаходзіцца з намі на тэлефоннай сувязі і можа распавесці нам яшчэ больш падрабязнасцяў пра тое, што адбываецца на вуліцах Менскую. Алесю, табе голас, калі ласка. Добрый день, коллеги. Я зараз знаходжусь на площади Припутского, станція метро Пушкінська, для сумновідомого меморіала загинулому Тарайковському. Свежие клетки, значит, але побач стоит милицейский бус и автозак. Так же самое я бачил, что, видать, была зачистка сбоку готеля «Орбита» и кинотеатра «Аврора», потому что люди у черной вопратцы, у черной форме вертались в этот милицейский бус. Ну, никого при мне не затруднивали, но, видовочно, разогнали, як у них сегодня такая вот тактика діяння. Так само по вулиці Припутського стояли для домов 73 автозак и милицейская машина, и для дома 89 стояло несколько грузовиков с людьми в войсковой форме зеленого колера. Значит, пока что все такие усновенные люди, я уже сказал, разбегаются по дворах, еще в іншому місці, потом только все вертаются на своих... Алесю, ты працаваў таксама на мінулых выходных. Калі параўноўваць вось з тым, што было тыдзень таму, і тое, што зараз колькасць людзей ці надвор'е, і вось гэты снег, ён стаўся перашкодай, можна сказаць пра меншую колькасць, чым на мінулых выходных? Так, я бы сказал, что колькасць меншая, відавочна, што надвор'е перашкаджае, але люди упартыя, іх разганяюць, і яны якісь там паўгадзіны, праз 10 хвілін стояк вертаюцца на свое попереднее место. То бок, я верю в упартость белорусского народа, и я верю, что мы переможем. Алесь, ты вось зазначыў, што зараз знаходзішся на Пушкінскай, ля месца гібелі Александра Тарайковскага. Можа, больш падрабязней, як там выглядае зараз ситуация? Ну, ситуация такая, что литерально я подъехал, видать, перед этим была какая-то зачистка, разгон, что людей как раз снимают, но видовочно, что свежие клетки, которых не было там ранее, там, зранку, это самое, 12 годин я был тут, и свежие букеты, и я думаю, что даже хотя бы клетки застанутся на месте, не будут их знищать лукашистские коммунальники, специальные аматорские. И люди так вот с одного боку, с другого стоять просто як звичайные юнаки назирают, что отбудется далее. Вот я просто упевнений, як тут этот автозак едет, то все вернутся на свое попереднее место и будут притягиваться акция протеста. Дзякуй вялікі, Алесю, за тое, што сочыш за гэтай сітуацыі. Алесь Марчанка з вуліц нашай сталіцы. Тым часам тэлеканал «Чай» з Малінавым варэннем паведамляе, што ў Ніны Багінскай сілавікі адабралі сцяг і зламалі драўляны кіёк, а людзей, якія фатаграфавалі гэта ўсё, усіх гэтых людзей затрымалі.
Вось такая інфармацыя, тым больш, што мы сёння паказвалі спадарню Ніну, пабывалі нашы корэспандэнты ў яе дома, і вы гэта бачылі. Яшчэ, можа, зараз вернемся на секундачку ў сталіцу, паглядзім самыя свежыя відэакадры таго, што там адбывалася, а пазней вернемся ў студыю, і ў нас будзе госць спецыяльны. Упал. Упал 2 раза. По-моему. Ну і господарство ми на власне вбочі. Тільки що бачили, як поводяться себе карніки, по-іншому їх Уже просто слова у інших нема, коли до гэта речі, все ось назираєш. наші глядачі так само нам пишуть, просто почему вы употребляете сами и слово «силовики», а не силовики, это слово придают нам
чести. Нужно их называть словом, которое они заслуживают. Жыве Беларусь. Ну, дарэчы, мы чулі, якія слова яны заслугоўваюць, калі з усіх дамоў крычаць фашысты на людзей, якія просто збіваюць мирных людей і зацягваюць іх у аўтазакі. Так, абсолютно недопушчальне. А мы, так як і я абяцаў, пераходзім да нашага госця. Гэта палітолог Вольга Харламова. Спадарня Вольга, добрый дзень. Добрый день. Хацеў вас запытацца, вось пытаюся ўсіх нашых экспертаў, якія прыходзяць да нас у студыю, ці вось гэтая новая тактыка выхаду ў двары людзей, яна спраўджваецца. Ці яна псіхалагічна таксама, бо пра гэта шмат хто казаў, дае таксама людзям пачуццё локця, калі людзі не збіраюцца ў вялікую 200-тысячную калону, а выходзяць толькі ў свае двары. Псіхалагічна гэта, канешне, значна больш моцная тактыка, ну, прынамсі на пэўны час. Таму што свой дом, свой двор, свой раён – гэта тое, што для беларусаў заўсёды было вельмі важным, вельмі адчувальным. Калі казаць, наколькі гэта тактыка эфектыўная з пункту гледжання рэакцыі сілавікоў, давайте паглядзім 3-4 тыдні. Я думаю, што гэта тэрмін, праз які яны навучацца, натаскаюцца рэагаваць на гэтую тактыку. І праз 2-3 тыдні тактыку трэба будзе зноў мяняць, да, зноў выдумляць штосьці новае, таму што мы бачым, што сілавікі таксама вучацца, у сілавікоў таксама з'яўляюцца новыя рэфлексы, і на гэтыя рэфлексы, на з'яўленне гэтых новых рэфлексаў сыходзіць пэўны час. Але, у прынцыпе, гэта тактыка пакідае вельмі такія станоўчыя эмоцыі і выглядае, што людзям камфортней і упэўненей быць у сваіх раёнах, быць у сваіх дварах. Гэта тактыка, а калі казаць больш пра стратэгію, вось тое, чаго дамагаецца каардынацыйная рада і, магчыма, таксама штаб Святланы Ціханаўскай, вядома, яны хочуць палітычных пераменаў у Беларусі, ці вось гэта ўсё набліжае таксама, вось гэтыя выхады, маршы нядзельныя, яны нейкім чынам набліжаюць галоўную мэту, то бок нейкую, не ведаю, ці транзіт улады, перадачу улады, новыя выбары, што заўгодна, пра што б, чаго б не патрабавалі і штаб Ціханаўскай, каардынацыйная рада, у тым ліку, дарэчы, і вызваленне ўсіх палітвязняў. У любым выпадку і транзіт улады, і змена улады яны будуць. І як стратэгічная мэта, безумоўна, любыя дзеянні, любая актыўнасць, яны набліжаюць дасягнення гэтай мэты. Другая справа, другое пытанне, якім коштам і наколькі гэта кошт, які плоцяць людзі, выходзячы, рызыкуючы сабой, адпавядае тым дасягненням, тым вынікам, які прыносяць такія выхады і такія акцыі. Тут узнікае пытанне, наколькі адпавядае кошт рэакцыі і вынікам. Ну вось і на вашае меркаванне, наколькі яны адпавядаюць адзін аднаму? Людзі у наш час самае галоўнае. І дзеля дасягнення мэты варта памятаць, што калі зменіцца ўлада, калі да ўлады прыйдуць іншыя людзі, ім трэба будуць грамадзяне, ім трэба будзе з кімсьці працаваць, з кімсьці будаваць новую Беларусь. Таму самае галоўнае, самае каштоўнае з таго, што ёсць зараз у Беларусі, гэта людзі, іх жыцці, іх здароўе і іх упэўненасць у тым, што ўсё будзе добра, што ўсё будзе. Так вось ці зараз якраз і не адбываецца вось гэтае станаўленне гэтага касцяку людзей, на якіх можна папірацца пры нейкіх зменах. Відавочна, што людзі, якія адзін раз выйшлі, напрыклад, на пратэсты, якія патрапілі на сотні, яны ўжо не будуць вось так баяцца гэтых, не ведаю, выхадаў на вуліцу, гэтых пераменаў, зменаў. Яны якраз і становяцца найбольш актыўнымі. Вядома, частка з іх з'язджае па тых жа падліках, калі заводзяць там
крымінальныя справы. Каля 17 тысячаў асобаў каардынацыйная рада так падлічыла. Беларусы ўжо выехалі ад пачатку пратэстаў з Беларусі, таму што асцерагаліся ці за сваю сям'ю, ці за сябе. Вось. Але ці не адбываецца вось якраз крысталізацыя вось гэтага асноўнага, можна сказаць, будучага, найбольш актыўнага і электарату, і вось гэтай групы людзей, якая будзе падтрымліваць перамены, іх набліжаць? Ну, наколькі я ведаю, кантролем і у пэўнай меры адсочвае інфармацыю аб затрыманых і пацярпелых весна, а не каардынацыйная рада. Магчыма, каардынацыйная рада падтрымлівае кантакты з вясной і мае інфармацыю ад яе. І мы забываем, што 17 тысяч гэта тыя, хто непасрэдна патрапілі пад адміністрацыйную адказнасць. Але у іх ёсць сябры, у іх ёсць сем'і, у іх ёсць блізкія людзі, якія ў любым выпадку будуць падтрымліваць сваіх. І 17 тысяч, якія пацярпелі ад той сітуацыі, якая зараз ёсць у Беларусі, гэта рэальна далёка не 17. Гэта каля 100 тысяч, якія маюць да рэжыма, маюць да беларускай улады свае ўласныя рахункі, свае ўласныя прэтэнзіі. Спадарня Вольга, прабачце, 17 тысячаў, я меў на увазе 17 тысячаў, гэта тыя людзі, якія выехалі з Беларусі з-за палітычнага пераследу ў апошнія 3 месяцы ад пачатку пратэстаў. Ну, гэта прыкладна і столькі, колькі ў Беларусі патрапілі пад адміністрацыйную адказнасць. Таму гэта людзі, якія ў любым выпадку не прымуць тую ўладу, не прымуць тую сітуацыю, не прымуць тых людзей, якія прымусілі іх жыць у тых умовах, прымусілі нас жыць у тых умовах, якія мы бачым вот апошніх больш за 3 месяцы. Ну, а па вялікім рахунку 26 год. Спадарня Вольга, вось такое яшчэ пытанне. На вашу думку, ці гатовы Лукашенко вось цяпер у гэтай сітуацыі ўжо пачаць выпускаць палітвязняў? Чаму пытаюся? Таму што учора Павел Латушка падчас стрыму са Сцяпанам Святловым агучыў такой інсайт, нібыта свой, што улады перамаўляюцца пра тое, каб вызваліць Бабарыку, і нават каб Лукашенко хоча, каб Бабарыка вылецеў на Кіпр. Як на вашу думку, ці гатовы ён гэта зрабіць? Мы бачым, што ён гэта ўжо робіць. Пасля гістарычнай сустрэчы ў СІЗА КДБ ён пэўную колькасць затрыманых, абвінавачваных па крымінальных справах выпусціў. Да, і там выпушчаны быў не толькі Васкрэсенскі. Выпушчаны былі людзі, якія рэальна дзейнічалі, рэальна штосьці хацелі і хочуць змяніць. Сітуацыя па Бабарыкі, пытанне па Бабарыку, гэта пытанне часу. У любым выпадку гэта адбудзецца, і гледзячы па ўсім, аб Бабарыку Лукашенка нагадваюць рэгулярна, у тым ліку і пры апошнім візіце Лаврова ў Менск. Яму і нагадалі, і на яго з гэтай нагоды таксама ціснуць. Наконт вылеціць, не вылеціць на Кіпр, гэта пытанне, ну, насамрэч не істотнае. І якая розніца? Гэта будзе Кіпр, гэта будзе Польша, гэта будзе Літва ці Украіна. І гледзячы па тых навінах, якія даходзяць ад Бабарыка з-за кратаў, ён не з тых людзей, які пагодзіцца збегчы з краіны пад ціскам, пад уплывам. Скажите, а ці вам не здаецца, што вось гэты нават інсайт пра Віктара Бабарыку, пра тое, што Лаўроў, Сергей Лаўроў, кіраўнік расійскай дыпламатыі, заступіўся як бы за Бабарыку перад Александром Лукашенко, і як бы гэта было на вось гэтай сустрэчы, якая днямі адбывалася ў Менску, што ён прасіў за тое, каб Бабарыку адпусцілі. Ці гэта не сведчанне таго, што Віктар Бабарыка кандыдат, які нейкім чынам звязаны з Расіяй? Таму што адразу такія думкі, прынамсі, ідуць у галаву. Калі Лаўроў за яго просіць, значыцца, гэта кандыдат Масквы. Мы не можам казаць, чый ён кандыдат, але тое, што гэта чалавек, які звязаны з Расіяй, ну гэта відавочна, таму што ён столькі
часу адпрацаваў на расійскі банк, на расійскі капітал і адпрацаваў не шараговым супрацоўнікам, да, ён топ-менеджер. Людзі такога ўзроўню, яны ў любым выпадку маюць і пэўны ўзровень кантролю, і пэўны ўзровень допуску, таму, безумоўна, ён нават мусіць валодаць той інфармацыяй, якая робіць яго цікавым і для Беларусі, і для Расіі. Таму у пэўнай меры ён у любым выпадку чалавек ангажаваны Расіі, ангажаваны на ўсход. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Ольга Харламова, палітолог, была маім гаспадарства госцем, а мы працягваем наше выданне. Працягваем выданне, і у нас наперадзе апытанка з Пінску. Калі ласка, гаспадарства, вашай увазе, ці варта выходить на вуліцы? Меня не устраивает нынешнее политическое положение, так как я присоединяюсь к тем, которые считают, что выборы были сфальсифицированы. Проблемы, вот эта неразбериха, которая непонятно, что творится в Минске. Вот это меня очень интересует. Потому что это взбудораживает всех, смылось за границу. Так ты тут вместе со всеми по лбу получай, да и все. Насилие идет, и людей, да, обманывают, короче, дорожание. Вот, короче, сейчас даже в данный момент дорожание. Я получу пенсию 18 числа, а мне уже иду в магазин и не знаю, что мне купить. Как мне выжить, короче, до 18 типа декабря. Зарплата маленькая. Ой, никаких проблем, все хорошо. Ну, ездил в заработки, сейчас на пенсии, трохи пенсии есть. Помимо пенсии еще работаю. Меня устраивает? Ну, все устраивает. Для меня мама говорила, самое главное, дети, для вас, что в магазине много хлеба есть. Чиновничество не устраивает. Отношения как-то вот сейчас видно, как-то оно сейчас конкретно стало видно. Наш режим, как говорится, очень строг. Уголовный кодекс не изменен, Конституцию не меняют. То есть права человека унижены немного. На данный момент не устраивает, власть, скорее всего. Скорее всего, власть, то, как она поступает с людьми, то, что творится на улицах, я не могу свободно пройтись даже по своему родному городу. Короче, у нас никакого нет прогресса. Надо что-то делать, чтобы жизнь была лучше. И для этого нужны какие-то перемены. Ось, як бачыце, тое, пра што выказваюцца жыхары Пінску, это што і перадусім не задавальняе ў сучаснай Беларусі, і іхныя адказы, і нагадваю яшчэ раз, што мы не выразаем меркаванні, вось прапорцыю заўсёды захоўваем, нават калі яны не зусім супадаюць з мейнстрымам тым, якія мы записываем, усё роўна гэта захоўваем і вам паказваем. А цяпер давайте вернемся ў сталіцу, зноў у Бараўляны, дзе сёння стралялі, дзе сёння таксама людзей палівалі слезацешным газам. Давайте паглядзім з іншых ракурсаў, як усё гэта выглядала. Ось, як бачым, страляюць, хаця людзі нічога дрэннага, кепскага не робяць, абсалютна мірна падыходзяць, стаяць, можна сказаць, у сваіх дварах, іх разганяюць выбухамі. Выбухамі і стралянінай. Ну і з'явіліся новыя дадзеныя ад праваабарончага цэнтру «Вясна». Ужо вядома пра 120 затрыманых падчас сённяшняга маршу суседзяў, а мы пакуль пераносімся ў горад. Так, Алексей Кары з намі на сувязі, мы ўжо звязваліся. Алексей, вітаю цябе яшчэ раз. Распавядзі, калі ласка, што ў нас у каралеўскім горадзе адбываецца сёння. Вітаю яшчэ раз, калегі, і таксама вітаю нашых тэлегледачоў. Як я ўжо зазначаў раней, сённяшні фармат акцыі цалкам зменены. Людзі вырашылі выхадзіць па сваіх вуліцах, выстраиваться в лодке солидарности, стоять несколько хвилин и потом сыходить. Между тем, так само и милициянты сегодня не спали,
по городу целый день катались экипажи ДАИ. На позначенных загадзя кропках сбору уже так само пильновали людей милициянты. Вядома про некалькі выпадкаў затрыманняў. Гэта першыя затрыманні, которые адбыліся Вішневец. Попросту там, где люди мусили выходить, да их забили такую атмосферу типа пастку, скорее это можно так назвать. И несколько человек были затрыманы, доставлены в отделение, оформлены и их уже пошли выпускать. Вядома так само про затрыманні в микрорайоне Форты. І так само у центрі не обійшлося без затрыманняў. Традыцыйна стала, што ў цэнтры горада, асабліва кепскае такое надвор'е, як сёння, выходзяць жанчынкі з бело-чырвона-белымі парасонкамі і гуляюць. Так вось, была затрымана адна пенсіянерка, якую ўсе гарадзенцы добра ведаюць. Яна вельмі часта такім чынам выказвае сваю грамадскую пазіцыю. І вось яна зараз з затрыманымі міліцыянтамі дазнаемся, что з ёй адбываецца, дзе яна і калі яна патрапіць на свабоду назад. Дзякуй вялікі, Алексей. Алексей Кайры з горадня з намі на сувязі. Вось даведаліся, што адбываецца ў гэтым горадзе. Таксама у шмат якіх яшчэ гарадах сёння адбываліся акцыі. Нам вядома пра Фаніпаль, Ліду, як мінімум у Берасці была даволі вялікая калона. Таксама ведаем, што там затрымалі журналістаў брэсцкай газеты. Ну, на жаль, і журналістаў, і людзей, якія мірна выходзяць пратэставаць, затрымліваюць аднолькава. Затрымліваюць, бо сёння, прыгадаю яшчэ раз, 113-й дзень пратэстаў, ідзе снег, людзі працягваюць выходзіць і выходзіць амаль па ўсёй Беларусі, бо не згодныя з вынікамі выбараў і тым, што робяць карнікі. Дарэчы, вось у Менску наши карэспандэнты на тэлеграм-канале Белсату паведамляюць, што сумесная калона Лебядзінага, Вяснянкі, Масюкоўшчыны, Даброўкі пасля разгону зноў сабралася. Так што людзі, можна сказаць, як вада у пэўны момант іх разганяюць, а яны зноў збіраюцца разам. І вось у нас яшчэ ёсць дакументальнае сведчанне таго, як збіваюць затрыманых пратэстоўцаў у аўтазаках. Я думаю, што шмат ужо хто чуў пра гэтыя рэзанансавыя відэакадры, якія трапілі ў распараджэнне аб'яднання былых сілавікоў Беларусі «Байпол». На гэтых кадрах бачна, як у салоне аўтамабілю знаходзіцца каля дзясятку людзей у балаклавах і форме. Людзі стаяць на каленях, іх збіваюць і прыніжаюць. Давайте яшчэ раз вам пакажам гэтыя шакуючыя кадры. І што цікава, хтосьці ж іх адправіў у гэты байпол, а значыцца сярод амапаўцаў, сярод людзей у гэтых балаклавах ёсць тыя, хто спачувае, пэўна, таму ўсяму, што адбываецца зараз. После этого со всех проедав. Все не влезут. Смотрите, что у него в руках. Удочкой ходился. Зачем меня улыбаться? Я же ничего не делал. Я уже не влазит, братан. Есть маркер, мужики. И ручки. Ты попроще. Мы с ним рюкзак смотрели. Скажи, пожалуйста, точку свою. Ну, здесь я на всей Нормально было прыгать? Прыгать нормально было? Да, прыгать. Чем куда ты прыгал? Ты завязанной краской прыгал. Держи официально. Запретили нам в городе твориться не было. Кому это сопротивлялся? Подскочили.
Телефон твой где? Там у того есть чатики разные, модные. Чатики? Да. Серый портфель, там какие-то записи. Домовой чат. Я 078, все группировки 078 сюда, кровый дождь. Спешиваемся, подтягиваемся. Вот куда ты едешь, Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Стой, сзади. Бери, пацаны, бери это! Все, стой, стой, стой. Давай, все, давай, красота! Нога, нога! Давай через забор его, сюда его, сюда, тяни через забор. Сюда его, давай, сюда. Давай, телефон. Пошли, конченые, давай, блядь. Землю, лицом! Морозот. Сюда, ты не пи***. Сюда. По центру запрыгивал, пол. Залазь, блядь. Мразь, блядь, давай быстрее, блядь. Туда, блядь. Да все. Что ты, сука, бегаешь? Блядь, ты уебал?
портфелем. Сейчас спрашиваю. Позвольте, я. Разве никто не иванул? Что не останавливается, когда ты сигналит? Вниз опусти. Ну вось бачылі гэтыя відэакадры, якія апублікавала гэтая група Байпол, якая займаецца расследаваннямі вось гэтых злачынстваў сілавікоў. Я некалькі хацеў рэчаў проста вось сказаць пасля гэтага ўсяго ўбачанага, як бы пракаментаваць. Цікава, што нават у аўтазаку гэтыя амапаўцы не здымаюць балаклавы. Настолькі яны баяцца, што іх будуць памятаць. Калі ты памятаеш, на самом пачатку людзей заводзяць у аўтазак, яны нават там застаюцца сярод сваіх, як бы дзе ўжо няма нібыта камераў, яны ўсё роўна застаюцца ў масках, так ім страшна вось страціць гэтую ананімнасць. Таксама адметна, што галасы вельмі добра чуваць усіх гэтых людзей. Я думаю, што па галасах таксама пэўна, калі будзе расследаванне гэтых усіх злачынстваў, можна будзе вылічыць гэтых усіх людзей. Ну і самае... Калі мы пра галасы, ты заўважыў, што там апрача мату фактычна нічога і не чуваць. Але што яшчэ вельмі важна, што калі іх ёсць людзі, якія выслалі, даслалі вось гэтыя відэакадры ў Байпол, калі ёсць людзі, якія могуць гэтую ўсю інфармацыю мець і маюць да яе доступ, яны ў пэўны момант і распавядуць, хто гэтыя людзі, як іх прозвішчы, дзе яны жывуць. Так што я думаю, што ў пэўны дзень людзі, якія былі пакрыўджаны, якіх білі, якіх прыніжалі, яны атрымаюць пэўную сатысфакцыю. І ўсе тыя, хто гэта рабіў злачынствы, будуць знойдзеныя. Як казаў Александр Лукашенко, сёння тэхнічныя сродкі дазваляюць кожнага вылічыць. Я думаю, што вылічым. На сувязі з намі Марыя Арцыбашава, якая знаходзіцца на плошчы Незалежнасці. Марыя, калі ласка, распавядзі, што адбываецца вакол цябе. Так, яшчэ раз добрый вечер, уважаемая студия. Цяперака так, я знаходжуся на площади Незалежности. Назирала только что, вот литерально, может быть, 10 хвилин назад проезжала колонна автозаков, военных машин у сопровождении ДАИ. Натурально, як теперь они пересовываются по городе. Ехали яны з боку Інстытута культуры і рухаліся ў бок Уручча. І, може бути, невядома, конечно, ці па справах, ці ўжо пасля разгонаў яны вярталіся да сябе ўчастку. Вось, людзі, перыядычна я назіраю людзей, кампаніі людзей, якія абмяркоўваюць, куды яшчэ можна прайсці на яшчэ нейкі, можа быць, адбываюцца падзеі. Вось цяпер назіраю жанчыну, якая проста гуляе ад плошчы Незалежнасці да Міхайлаўскага скверу і цяпер павярнула ў адваротны бок з чырвона-белым парасонам. Ёй таксама перыядычна сігналяць машыны, натуральна, ў падтрымку. Вось. Ну, і натуральна цяпер па горадзе, па дварах рухаюцца бусікі з амапам унутры, якія сядзяць у балаклавах, нават у гэтых бусах яны не здымаюць свае балаклавы, і высочваюць, вылазячы з вокнаў, глядзяць на людзей, на тых, хто цяпер па горадзе ходзіць, што яны робяць. Ну, я так разумею, што гатовыя зноўку да чарговага хапуна. І з падазронасцю гэтыя позіркі, што сапраўды адчуванне такое, што мы нешта ім павінныя. Ну, вось неяк такім чынам усё цяпер адбываецца ў Менску на плошчы Незалежнасці. Наша, дзякуй вялікі за гэтую інфармацыю. Будзьце асцярожныя, беражы там сябе. Мы ж працягваем размаўляць пра гэтыя відэакадры, якія вы толькі што бачылі. Гэта шакуючае відэа злітае, пэўна, таксама людзьмі ў пагонах, у камітэт, які будзе займацца расследаваннем вось усіх гэтых злачынстваў людзей у балаклавах, якія вельмі баяцца, каб іх даведаліся пра іх імёны. Так, і наш калега Міхаіл Прановіч паразмаўляў з былым следчым Олегам Волчыкам
пра вось гэтыя відэакадры, навошта яны трапляюць у сеціва, хто можа з гэтым стаяць, каму гэта выгадна. Давайте паслухаем. У інтэрнэце з'яўляецца ўсё больш відэа здзекаў сілавікоў над затрыманымі мірнымі пратэстоўцамі. На адных відэа сілавікі ў аўтазаках б'юць затрыманых, на іншых ужо збітыя даюць сведчанні ў РУС. Навошта праваахоўныя органы здымаюць, а пасля публікуюць такія відэа і як трэба да іх ставіцца? На гэтае пытанне дапаможа нам адказаць былы старшы следчы пракуратуры Олег Воўчак. Олег, добрый день. Скажите, як вам здаецца, у чым мэта ўсіх гэтых відэа, якіх у апошні час стало зашмат? Я хочу сказать, что наш правозащитный центр отслеживает все вот эти видео, и мы приходим к выводу, что, наверное, это в первую очередь направлено, чтобы как-то напугать людей, посеять страх, чтобы главная цель не выходить вот на эти митинги в городе Минске. Вот только такая у меня одна мысль. Гэтак силовики спрабуюць показать свою силу, так? Да, я хочу сказать, что силовики хотят показать, что мы можем все делать в городе, можем вас задерживать, ограничивать в свободе, можем применять физическую силу, пытать, и нам не будет никакой ответственности все за это. И действительно, до сих пор мы видим, что еще ни прокурор, ни Следственный комитет, никто не привлек к ответственности вот за такие видео, где людей действительно в избитом состоянии показывают. И всем очевидно, что там применялись к ним жесткие пытки. А им не может быть страшно, что потым гэтыя відэа могуць быць скарыстаныя супраць іх на суде? Я вам так скажу, как старший следователь прокуратуры Фрунзенского района, когда я работал, это видео очень классное доказательство превышения власти. То есть зафиксировано все это будет. Есть же лица, кто это все делал, когда делалось, дата установлена. То есть это будет такое хорошее доказательство. То есть фактически они сами себя подставляют. А вось хто можа зліваць гэтыя відэа? Немагчыма такое, што гэта зліваюць тыя сілавікі, якія вырашылі перайсці на бок пратэстоўцаў? Ну, у меня две версии. И по моей информации, как уже Павел Латушко заявлял, что действительно есть силовики, которые внутри системы уже работают на преобразование демократическое, то есть собирают всю информацию и передают к ним туда, в Коалиционную Раду. Так? Но есть и другая проблема. Еще, возможно, они из-за непрофессионализма вот это представляют, ну, кто-то выслужиться хочет, кто-то показать свою работу, что вот я классно сделал, вот у меня человек признался, ну, за премию, за звание, за должность, возможно. Но в целом я считаю, что там все-таки есть люди, которые уже сейчас думают о своей перспективе в будущем. Поэтому я думаю, что это есть подстава правоохранительных органов вот через такое видео. А вось як вы думаете, тыя сілавікі, якія попали на гэтае відэа, вось ім не страшно? Конечно, сегодня силовикам страшно, и поэтому они применяют такую силу, и они все понимают, что рано или поздно все равно маски снимутся, и все знают, что это будет 426 статья «Превышение власти до 10 лет лишения свободы». И ну, каждый потом уже думает. То есть по факту они сначала делают, а о последствиях они еще не думают. Но сегодня я вижу из комментариев уже, кто уволился, говорят, да, действительно, в силовом блоке есть люди, которые уже задумываются, что может быть ответственность, потому что вопрос, ну, 2, 3, 4 месяца, но не более, что ситуация может измениться в Беларуси. Ну и галоўнае пытанне, як трэба ставіцца да гэтых відэа беларусам? Я так скажу, общаясь со многими людьми, это видео, вот эти все видео, они наоборот как-то людей солидаризируют. Ну, они видят, что это действительно в стране происходят такие пытки ужасные. То есть, и люди ну, не реагируют в том, что это, эти люди что-то совершили. И все понимают, что система хочет так подавить протестное население. Но я скажу, что благодаря этим видео расширяется поле других людей, которые еще
ну, как-то нейтрально относились к ситуации, но вот последние месяцы, особенно когда они все это видят, они говорят, да, надо менять вообще в целом силовиков, изменять правоохранительную систему, делать новую реформу. И уже есть такие возгласы, что, ну, в принципе, уже милиции фактически нету, поскольку она не защищает права граждан. Да? Дякую за размову. На тему апублічвання здзекаў міліцыянтаў затрыманых пратэстоўцаў мы размаўлялі з Олегом Воўчыкам, былым старшым следчым прокуратуры. Михаил Пранович, Белсат. Ну, гаспадарства, вы толькі што слухалі былога следчага Олега Воўчыка, які каментаваў гэтае відэа, якое трапіла ў распараджэнне аб'яднання былых сілавікоў Беларусі «Байпол». І маем яшчэ адно сведчанне таго, што робяць АМАП у Менску на вуліцы Голубева. Быў затрыманы кіроўца Ford Focus, ён быў моцна збіты, чалавека спрабуюць падставіць. І вось далей пішуць нам у Тэлеграм гледачы, што супрацоўнік АМАПа выцягнуў са свайго мікрааўтобуса нож, сякеру, свечку, паклаў гэта ўсё на капот аўта затрыманага кіроўцы для дэманстрацыі, нібыта гэтыя рэчы былі знойдзены ў багажнікі. Але ёсць шмат сведак, якія бачылі, што гэтыя рэчы былі падкінутыя. Так што і такіх Побачым сёння ўвечары, пэўна, гэта на БТ, СТВ, вось пакажуць, яны вельмі любяць такія кадры. Пратэстоўцаў дастаюць сякеры. Пратэстоўцаў дастаюць сякеры, коктейлі Молотава ў машынах. Дарэчы, наконт, вось мы тут размаўлялі пра тое, што баяцца сілавікі здымаць балаклавы нават у аўтазаках, калі нібыта іх ніхто не здымае. Вось спадар Сямён, наш глядач, піша, яны ж нават спяць у балаклавах. Ну, канешне, гэта смешна, але зараз, на жаль, з тым, што робяць гэтыя людзі, чыняць з беларусамі, не зусім да смеху. Тым часам мы ведаем, што з намі на сувязі ўжо зараз знаходзіцца Барыс Гарэцкі, так, з Беларускай асацыяцыі журналістаў. Барыс, прывітанне, ці чуеш нас? Так, добрый вечер, я на сувязі. Барыс, сёння затрымалі журналістаў, ведаем прынамсі пра 2 затрыманых у Берасці. Ці ёсць нейкая яшчэ інфармацыя дадатковая пра сённяшнія праблемы ў нашых калегаў? На сённяшнюю раніцу за кратамі знаходзілася 10 нашых калегаў. Вот літаральна праз 2 гадзіны мы чакаем вызвалення Марыны Канстэлянчанкі, якая знаходзіцца за кратамі ўжо 30 сутак. Я вельмі спадзяюся, што ў Баранавічах сёння яе вызваляць. І таксама папаўняецца гэты спіс. Цяпер уже 12 чалавек за кратамі разам у Берасці затрыманыя нашыя калегі. Ёсць, конечно, невялікі шанец, што іх вызваляць, але як бы, ну, больш шансаў, да, апошнія все затрыманні журналістаў звычайна сканчаюцца протаколам за нібыта удзел у акцыі альбо непадпарадкаванне міліцыянтам. Вот, і цяпер яны дастаўлены ў Ленінскі раус. Я спісваўся літаральна недавно з імі, калі ў іх яшчэ былі тэлефоны, іх машыну затрымалі і даставілі ў Ленінскі раус Берасця. Пакуль новай інфармацыі пра іх няма на дадзены момант. Барыс, чаму адбылася вось такая трансфармацыя дзеяння ўлады? Калі на пачатку акцыі пратэставых у жніўні мы бачылі, што журналістаў звычайна затрымоўвалі, адпускалі, нават часамі і не затрымлівалі, яны маглі весці нават стрымы на пачатку жніўня, то цяпер зусім усё так кепска, і людзей, калі іх ужо затрымліваюць, нашых калегаў, то звычайна садзяць на сотні, і вось нават з'явіліся крымінальныя справы. Такая трансформация назирается не только в дачыненні да журналістаў, а да і всего грамадства. Што тычыцца калег менавіта, то ясно, што ўлады робяць то магчымае, каб журналісты не асвятлялі пульсныя пратэсты, каб з'яўляліся кадры з міліцыі. І вот затрыманні, да, асабліва затрыманні Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай яскрава паказваюць, што палююць менавіта на журналістаў, якія вядуць трансляцыі, перадаюць кадры з вуліц. Гэта, напэўна, вельмі в вачах уладаў, дзесь там на нейкім эшелоне улады, ну, нейкім зашкварам, напэўна, выглядае, калі журналіст проста робіць сваю працу і паказвае кадры, праўдзівыя кадры таго, што ёсць на вуліцах. Улады робяць все магчымае, каб журналісты не працавалі на вуліцах. Ну, але мушу ад імя всіх калег падзякаваць людзям, якія дасылаюць свой карыстальніцкі контент, бо цяпер, ну, сапраўды апрануць камізэльку прэса, гэта раўнасільна затрыманню,
нават калі камізэлькі няма, ёй прагоны, што але дзяка песні всім чытачам і гледачам ставяць свае кадры, фотаздымкі і гарачыя паведамленні з публічных. Барыс, дзякуй вялікі за тое, што распавёў нам пра сітуацыю з журналістамі. Барыс Гарэцкі з Беларускай асацыяцыі журналістаў быў нашым гаспадарства госцем. Дзякуй вялікі. Вось, а я хачу яшчэ раз гледачам нашым нагадаць, што нашыя журналісты зараз знаходзяцца за кратамі, і некаторым з ім тром дакладна асобам мы ведаем, што яны праходзяць па крымінальнай справе. Адрасы гэтых людзей вы можаце знайсці ў нашых сацыяльных сетках, а таксама ў тэлеграм-канале. Калі ласка, напішыце ім у турму, таму што гэта заўсёды вельмі моцная падтрымка. Менавіта гэтых лістоў нашыя калегі чакаюць ад вас. Нават калі вы іх не ведаеце асабіста, ім будзе вельмі прыемна атрымаць ад вас нейкую вестачку і даведацца. Можа, гэткім чынам вы неяк просто дапаможаце гэтым людзям псіхалагічна перажыць вось цяжкія ўмовы ў турме. Сапраўды, таксама заахвочваю напісаць ліст падтрымання. Гэта вельмі важна ў турме, дзе нейкай інфармацыі няма, і нейкія лісты становяцца проста абсалютна запатрабаваныя і падвышаюць настрой. Ну, а тым часам вось нашы журналісты, яны таксама ўжо прызнаныя палітзняволенымі, а ад пачатку прэзідэнцкай выбарчай кампаніі ў траўні 2020 году колькасць палітычных зняволеных у Беларусі павялічылася да 143 асобаў. Ну і вось, каб лепш зразумець вось гэтыя маштабы і ў чым вінавацяць усіх затрыманых людзей, адмыслова мы робім такія невялікія ролики, можа, трошки пра людзей. Інфармацыйныя такія, так, агляды палітвязняў, каб вы таксама разумелі, хто гэтыя людзі, за што. І што мы памятаем, і што разумеем, і ведаем, за што яны цяпер зараз знаходзяцца ў турмах. Марыя Калеснікава нарадзілася ў 82-м годзе ў Менску. Скончыла Беларускую дзяржаўную акадэмію музыкі па спецыяльнасці флейтыст і дырыжор. Грала ў оперным тэатры, аркестры Фінберга і аркестры прэзідэнта. Навучалася ў Штутгарце на факультэтах старадаўняй сучаснай музыкі. Вярнуўшыся ў Беларусь, заняла пасаду арт-дырэктара культурніцкай прасторы ОК-16. У 20-м годзе Калеснікава ўзначаліла штаб Віктара Бабарыкі на прэзідэнцкіх выбарах. Паводле Бабарыкі, у іх знайшоўся супольны погляд на вядзенне выбарчай кампаніі. Пасля затрымання Бабарыкі Калеснікава бярэ ўдзел у шматлікіх мітынгах і аб'ядноўвае намаганні з выбарчымі штабамі Цапкала і Ціханаўскай. 7 верасня Марыю затрымліваюць у Менску, а пасля спрабуюць сілай вывесці на тэрыторыю Украіны. Яна рве пашпарт. Пасля гэтага яе затрымаюць ужо афіцыйна паводле падазрэння ў крымінальным злачынстве, нібыта за заклікі да дзеянняў, якія шкодзяць нацыянальнай бяспецы Беларусі. Прызнаная палітзняволенай. Максім Знак нарадзіўся ў 81-м годзе ў Менску, скончыў юрыдычны факультэт БДУ, абараніў дысертацыю і атрымаў навуковую ступень кандыдата юрыдычных навук. У 2007-м засноўвае юрыдычную фірму «Юрзнак». Пасля атрымоўвае ступень магістра бізнеса MBA у Польшчы. Аўтар шматлікіх публікацый у эканамічнай газеце, займаецца трыатлонам, мае жонку і сына. Грае на гітары і нават выступаў на фэсце «Бардаўская восень». Палітычная дзейнасць распачалася пасля таго, як Максім пагаджаецца стаць юрыстам штабу кандыдата ў прэзідэнты Віктара Бабарыкі. Пасля арышту Бабарыкі ён заяўляе, што працягвае афармленне дакументаў для падачы ў ЦВК. Пасля гэтага ўваходзіць у каардынацыйны савет. 20 жніўня быў выкліканы ў следчы камітэт у межах крымінальнай справы супраць каардынацыйнага савету. 8 верасня перастаў выходзіць на сувязь. Праз сотні стала вядома, што Знак фігуруе па справе аб імаверным захопе ўлады. Цяпер утрымоўваецца пад вартай за нібы заклікі да дзеянняў скіраваных супраць нацыянальнай бяспекі. 11 верасня Amnesty International прызнала Максіма Знака вязням сумлення. Ось усіх гэтых людзей мы будзем паказваць вам, мы будзем распавядаць пра іхныя лёсы, пра іхную біяграфію, каб вы ведалі, хто гэтыя 143 асобы, якія прызнаныя ў Беларусі палітвязнямі. Неўзабаве вы зможаце на Белсаце бачыць усё больш і больш гэтых твараў. Герояў трэба ведаць у твар. Сапраўды, і проста яшчэ
Я асабіста займаўся гэтым праектам, і гэта вельмі дзіўна, калі хтосьці кажа, ведаеш, у Беларусі, ну а хто апроч Лукашэнкі ці іншых людзей? Да вось, паглядзіце. Чалавек з Замбіі, выдатны, разумны, спартовец. Да хто заўгодна. Такіх людзей хапае, якія разумныя і сапраўды могуць кіраваць і Я думаю, што, Кірыл, гэтага пытання больш ніхто не задае ад часу, калі столькі людзей абвесцілі аб сваіх палітычных амбіцыях у Беларусі. Гэта ў свой час быў Віктор Бабарыка, які выклікала проста хвалю, так, памятаем гэтыя чэргі людзей, якія падпісваліся. Сергей Ціхановскі, які таксама ўзрушыў, можна сказаць, вось людзей. Нават Валер Цапкала, яго усе вельмі здзівіліся. Гэта людзі, якія раней, можна сказаць, стаялі за вельмі паспяховымі праектамі ў Беларусі, а значыцца, маюць і пэўны багаж даверу з боку беларусаў. А цяпер і Павел Латушка, былы міністр і амбасадар. Гэта ўсё людзі, я думаю, што зараз вельмі ўсё становіцца на свае месцы. Усе бачаць, хто ёсць хто. І я ўжо казаў, ёсць каму, так, і каманды ў людзей, якія ёсць. Я ўжо раней казаў, што вось гэтая сітуацыя, якая адбылася зараз у Беларусі, яна вельмі ўсё паставіла на свае месцы. Больш няма шэрага. Ёсць белае, ёсць чорнае, і ўсе зразумелі, што ёсць тыя, хто стаяць альбо на гэтым баку, альбо на тым баку, і трэцяга боку няма, так што цяпер усё нашмат больш празрыста. Што ж, мы яшчэ зазірнем у Вільню, ўжо спрабавалі звязацца з нашай карэспандэнткай Ганнай Русінавай. Там таксама выходзяць беларусы на тое, каб выказаць сваё незадавальненне тым, што адбываецца ў нашай краіне. Але на секундачку, яшчэ перад тым, як пакажам вам Вільню, пераключымся на Берасце, на мой родны горад, дзе Алесь Ляўчук распавядзе нам усё, што адбывалася сёння ў горадзе над Бугам. Алесю, вітаю. Добрый день. Калі ласка, падсумуй сённяшні дзень пратэставы ў горадзе над Бугам. Сёння ў Берасці адбылося шэраг невялікіх акцый. У мікрараёне Усход людзі сабраліся. Гэта была добра арганізаваная акцыя, таму сілавікі пра яе не ведалі. Людзі прайшлі па янкі-купалы з сцягамі. Там было прыкладна 40-50 чалавек. Потым яны разышліся, і ніхто не быў затрыманы. Але калі падобная акцыя адбылася ў раёне Граеўка, там затрымалі Алену Гнаук і яшчэ некалькі чалавек. І там былі затрыманы нашы калегі Максім Хлебец і Станіслав Каршунов. Яны знялі акцыю, ехалі дадому, і іх спыніла машына ДАІ, пасля чаго яны былі дастаўлены ў Ленінскі раўд з горада Берасця. І, наколькі я ведаю, зараз на іх складаюць протоколы, але па якім артыкуле пакуль невядома. То бок ніякіх большых падрабязнасцяў няма, таму што мы толькі што размаўлялі з Барысам Гарэцкім з Беларускай асацыяцыі журналістаў. Вось ён казаў, што яны дастаўленыя ў РУС, але не было падрабязнасцяў пра тое, што супраць іх складаюць, аднак, пратаколы. А гэта значыцца, што хутчэй за ўсё, на жаль, калегі могуць застацца за кратамі. Алесю, дзякуй вялікі за твой каментар. Добрага табе вечара. А зараз пераносімся ў Вільню, як і казалі, паглядзім, чаму беларусы выходзяць там з нацыянальнай сімволікай, таксама куды яны збіраюцца, таму што месца даволі важнае, цікавае, адмысловае. Давайце Ганна Русінава зараз пра гэта нам якраз і распавядзе. Не затрыманым па палітычных матывах, так, за свабодную Беларусь. Сёння беларусы, неабыякавыя да нашых падзей, у краіне сабраліся ў Вільні каля ратушнай плошчы, у месцы, дзе быў адпраўлены ў ссылку вялікі знакаміты паэт Адам Міцкевіч. Гэта адбылося каля 200 гадоў таму. Гэта таксама сімвалічная дата, бо гэта дата ягонай смерці. Для беларусаў гэта таксама магчымасць выказаць сваю салідарнасць, падтрымку усім беларусам, якія змагаюцца за нашу свабоду, незалежнасць у краіне. Яны таксама выгнаны, былі вымушаны пакінуць краіну, як паэт Адам Міцкевіч. Добрый дзень. Чаму для вас важна удзельнічаць сёння ў акцыі? Ну, потому что он тоже боролся за независимость своей страны, своей родины. Тоже был изгнанником. Чему вам важно сегодня удельничать в акции? Добрый день. Я уже 10-й день у Вильнюсе.
І сёння першы дзень, калі я змагла далучыцца да беларусаў у Вільнюсе. І, па-першае, мне патрэбна небяспечна выказваць сваю пазіцыю і таксама праяўляць салідарнасць з беларусамі. Дзякую. Добрый день. Чему вам важно сегодня удзельнічаць у гэтай акции? Ну, во-первых, это история белорусского народа. Я считаю, что народу, который не знает свою историю, у него нет будущего. Поэтому я от души с большим интересом участвую в этой акции. Дякую за ваше меркаванне. Люди приходят сюда, каб таксама лепш даведацца тыя, хто прыязджаюць, только недавно приехал. Приходит, каб лепш даведацца про Литву. Добрый день. Чему для вас важно удзельнічаць у акции? Не все хочуць размаўляць. Добрый день. Чему для вас важно удзельнічаць у акции? Я не буду запоминать. Для меня, разумеете, что Адам Мицкевич — это, напевно, самый такой великий поэт для Беларуси, там, Польши, Литвы, и он, его, то, что он зрабіў, гэта паўплывала на многіх паэтаў Беларусі, і гэта з аднаго боку, да, і это самы вядомы паэт, а з другого атрымліваецца, што праз амаль 2 стагоддзяў мы зноў сутыкаемся з тымі ціскам палітычным, які адбываецца на нашай радзіме, і тое, што ён адчуваў, там, седзячы ў труме, і вымушаны выехаць за межы там да сваіх роднай старонкі, там быў выгнаны ў бок Расіі. Там гэта все вельмі падобна на тое, што мы зараз адчуваем, і таму гэта сувязь такая пэўная. Мы падтрымліваем яго, успамінаючы, падтрымліваем сябе, то есть такім чынам. Люди кажуць, што гэтыя падзеі увогуле выгнання Адама Міцкевіча таксама падобна на тое, што зараз адбываецца ў нашай краіне. Вот, давайте запытаемся еще. Добрый день. Чему для вас важно удзельнічаць в акции? Ну, у нас в Беларуси богатая история, и вместе с Литвой это, просто очень важно знать и интересно тоже послушать, что об этом говорят здесь, потому что историю изменяет, патриотизм у нас пытается взрастить, но интересно просто 2 точки зрения послушать, то есть что обучали в школе и что именно вот здесь рассказывают. Дякую за ваше меркаванне. Люди прийшли сьогодні, каб виказати свою солідарність з тим, що відбувається в нашій країні, кажуть про символічність дати. Так само Адам Міцкевич був сосланий у ссылку, як і зараз шматлікі білоруси були вимушені покинути свою країну. Ганна Русінова, Белсат, Вільня. Як бачым, акцыі падтрымання адбываюцца і за межамі Беларусі. Мы таксама ў нашым тэлеграм-канале Белсат вельмі шмат публікуем і здымкаў, і відэакадраў з розных акцыяў. І блізкага замежжа Польша, Літва, Украіна, і з далёкага замежжа, і Канаду, і Злучаныя Штаты, і што там толькі Аўстралію. Можна пабачыць усе кантыненты, усе краіны хіба што свету. Так, сапраўды, а пакуль маем апошнія дадзеныя праваабарончага цэнтру «Вясна», на цяперашні момант вядома пра затрыманне ў Менску, Бараўлянах, Берасці, Віцебску, Горадні, Жодзіне, Каробчыцы, гэта Гарадзенская вобласць, Лідзія, Лясным і Ляхавічах. Агулам вядома прозвішчы 126 затрыманых. І мы, гаспадарства, маем відэа з Менску пра тое, як сёння вяліся затрыманні карнікамі, не сілавікамі, падобна карнікамі. Немагчыма ўжо па-нармальнаму ніяк гэтых людзей называць. Отпустите человека! Господи, он же старый! Вы, блядь, нормальные! Да как вы задолбали, господи! Дурдом какой-то, отпустите! Да вам самим стыдно должно быть, господи! О, господи, 200 человек пригнали, блядь, на 20-рых! Дебилы! Ой, когда вы уже успокоитесь?
Хіба не толькі у нас, Кірыл, нервы не вытрымліваюць, але не вытрымліваюць, я бачу, нервы таксама і ў жыхароў Менску, якія бачаць усё гэта ў сябе на раёнах. Тым часам на сувязі з намі далучыўся ў студыю Павел Латушка, сябра прэзідыума каардынацыйнай рады, а таксама былы міністр культуры і дыпламат. Добрый вечар вам. Добрый вечар. Хацеў пачаць з вамі размову вось з гэтых акцыяў, са змененай тактыкі выхаду у двары, а не агульнымі калонамі на цэнтральныя вуліцы Менску. Як вы ацэньваеце другі тыдзень, як дзейнічаюць вось гэтыя новыя правілы выхаду людзей на вуліцы? Ці задаволеныя вы тымі вынікамі? Ну, галоўная, якая рэакцыя будзе ў саміх людзей, удзельнікаў маніфестацыі, а незадаволенасць тых, хто сёння можа ацэньваць гэта. Я думаю, што мы бачылі тую брутальнасць, якой падыходзілі ўлады апошнімі месяцамі пры падаўленні супрацьстаяння ўсім мірным маніфестацыям нашых грамадзян, жыхароў Мінска і іншых гарадоў нашай краіны. І тое, што знойдзены на гэты момант, я хацеў бы падкрэсліць, на гэты момант вось другія выходныя альтэрнатыўныя спосаб маніфестацыі, ён усё ж таки паказвае сваю большую эфектыўнасць, бо гэта большая эфектыўнасць першую чаргу скіравана на тое, каб менш пацярпела людзей. Ну, на жаль, мінулыя выхадныя было таксама шмат затрыманых. Бачым, што і сёння яны адбываюцца, але ўсё ж таки ў параўнанні. Калі тут, конечно, увогуле можна казаць пра параўнанне, гэта так неяк жудасна гучыць, але ўсё ж таки менш як бы людзей, якія могуць пацярпець. Другое, мы бачым, што людзі выходзяць у розных раёнах Мінска, у розных гарадах. І гэта яшчэ раз дэманструе ўладзе, што людзі, гэта не групка людзей, гэта сапраўды ўсё грамадства, большасць беларускага грамадства, якая не пагаджаецца з тым, каб Лукашенко далей кіраваў нашай краінай, каб у нашай краіне былі гвалт, каб людзей пыталі, каб людзей з людзьмі здзекваліся. Так што я думаю, гэта варта таго, што зараз змянілася тактыка. Спадар Павел, вось некаторыя нашы эксперты кажуць пра тое, што пра кароткатэрміновыя, доўгатэрміновыя мэты вось такіх пратэстаў. І кароткатэрміновая гэта пратрымацца вось да гэтага 20 снежня, калі будзе гэты народны ультыматум абвешчаны. Распавядзіце, калі ласка, падрабязней, ці гэта так, ці сапраўды нашы эксперты, ці вы пагаджаецеся з тым, што кажуць нашы эксперты? Ну, я не готов вам казаць пра нейкі народны ультыматум на 20 снежня. Гэта сапраўды прагучала з вуснаў нашага нацыянальнага лідара. Але я думаю, што сёння тактыка павінна быць такая, каб не перапыняць пратэсную актыўнасць. Мы павінны зразумець, што сёння мы бачым вось на мой пункт гледжання, тры галоўныя элементы працягвання нашай барацьбы. Першае, гэта санкцыі. Санкцыі, зразумела, прымаюцца еўрапейскімі структурамі. Санкцыі задэкларавалі Злучаныя Штаты Амерыкі, таксама шэраг партнёраў, якія далучыліся да санкцыйнай палітыкі. Яны могуць мець персанальны характар. Яны бліжэйшым часам, мы спадзяемся, што ў снежні яны ўжо будуць агучаны ў характары юрыдычнага рашэння Еўрапейскім Саюзам, будуць датычны ў тых прадпрымальнікаў, бізнесменаў, фірмаў, якія займаюцца дапамогай рэжыму. Трэці элемент, другі элемент вельмі важны, гэта эканамічная сітуацыя. І тут трэба зразумець, што эканамічна, менавіта сваімі ўласнымі рукамі урад, які не прапануе ніякіх інструментаў выхаду з цяжкай эканамічнай сітуацыі, далей паглыбляе эканамічны крызіс у нашай краіне. Ну, калі мы кажам, што сёння заробкі ў Беларусі паменшыліся з пачатку года на $100, калі мы бачым, што курс нацыянальнай валюты падае, калі залатавалютныя рэзервы таксама памяншаюцца, калі пенсія зараз уже складае $180 США ў сярэднім у месяц, гэта пры тым, што Лукашенко аб'явіў, што з 1 снежня ён падымае пенсію, яна будзе дзесьці каля $180. Усё гэта паказвае, што ўрад не мае інструментаў, не мае нават аналітычных, інтэлектуальных магчымасцяў дзеля таго, каб прапанаваць праграму выхада. Так што другі фактар гэта эканамічны. Ну і трэці гэта пратэсная актыўнасць. Але мы павінны зразумець, што без пратэснай актыўнасці, як цяжка гэта не было, як не складана не было, як жорстка не падыходзіць
сыходзілі бы ўлады. На жаль, гэта месца мае быць. Мы наўрад ці можам разлічваць таксама на актыўную пазіцыю і знешнюю. Гэта ўсё вельмі звязана, гэта ўсё як бы сумеснае. Але, конечно, ўсё ж таки мы разумеем, мы не павінны спадзявацца ні на аднаго суседа з адной мяжы ці з іншай мяжы. Мы павінны спадзявацца перадусім на саміх сабе, бо мы маем уже сваю пазіцыю. І народ беларускі, ён перайшоў гэтую рысу, ён уже ніколі не вернецца назад. Ну, вось спадзявацца можна толькі на сябе, але мы бачым 113 дзён вось гэтых пратэстаў, таму што беларусы паводзяць сябе мірна, не хочуць радыкалізаваць сітуацыі. На жаль, не прыводзяць да таго, што ўлады чуюць іх ці бачаць, што ў нас ёсць тыя, хто хоча гэтых пераменаў. Гэта праблема, і мы разумеем, гэта ўсе тыя, хто ўдзельнічае, хто падтрымлівае гэты рух, і мы заўсёды прачынаемся кожную раніцу і ставім перад сабой пытанне. Ну вось калі ж гэтая перамога, калі яна наступіць. Але калі пратэсты скончацца, калі яны перапыняцца, то і надзея на перамогу таксама пойдзе, мне падаецца, што ў іншы бок. Таму ёсць яшчэ вельмі шмат дадатковых элементаў. Ну, напрыклад, мы чулі, што штаб Светланы Ціхановскай у пятніцу агучыў вельмі добрую ініцыятыву, ну не толькі што добрую, важную ініцыятыву. Гэта прыцягненне да адказнасці, крымінальнай адказнасці ў адпаведнасці з нацыянальнай юрысдыкцыяй тых злачынцаў, якія здзяйсняюць злачынства ў адносінах да беларусаў, мірных беларусаў. Калі гэта ўсе дадатковыя элементы, спіскі, эканамічныя элементы санкцый, гэта эканамічны дэфолт, да якога ідзе краіна, калі гэта будзе прыцягненне да крымінальнай адказнасці асобаў, якія вінаваты ў здзеках, на жаль, забіцці мірных грамадзян у Беларусі, забойствах, гэтыя людзі будуць адказваць, і яны будуць мець вось менавіта гэты імпульс абсалютна дакладны, не проста дэкларацыі, словы, ведаеце, мы кажам, вось будзе наступіць адказнасць. Калі будуць уже канкрэтныя крымінальныя справы, все гэта дадатковы ціск. Але пратэсты павінны быць надалей. Да, мы показываем сваю сілу, мы показываем беларусы сёння сваю волю, мы выключнасць зноў-такі показываем, бо мы практычна ў свеце сталі такім выключнай з'явай, грамадскім рухам. Беларусы, гэта гучыць па ўсім свеце. І з такім гонарам, і нават людзі зайздросцяць, гледзячы на нас, як доўга беларусы змагаюцца. Ведаеце, гэта вельмі цяжка зразумець, таму што нам, самім беларусам, вельмі цяжка зразумець, таму што калі мы бачым пратэсты ў нейкіх іншых краінах, Арменія, Грузія, не ведаю, любая іншая краіна, нам здаецца, вау, людзі выходзяць на вуліцу. А калі выходзім мы, немагчыма вось выйсці з гэтага потоку, так, зрабіць 2 крокі назад, глянуць на гэта ўсё і сказаць, якія мы малайцы, так, беларусы. Гэта ёсць з гэтым пэўная складанасць, а вось з гэтай універсальнай юрысдыкцыі таксама вельмі цікавы і важны момант, таму што таксама неаднаразова пра гэта казалася, будзе вялікая неспадзянка, калі такі адзін амапавец выйдзе сабе ў Турцыю адпачыць, а кажацца, што ён, напрыклад, у спісах Інтэрполу і яго затрымаюць. Вы ўзгадывалі, спадар Павел, пра санкцыі, і мне вельмі цікава, яны даўно гучыць вось гэтая ідэя, што прыбліжаныя да Александра Лукашэнкі людзі патрапяць у санкцыйныя спісы, а таксама кампаніі, якія, магчыма, фінансуюць рэжым. Але вы б маглі сказаць, вось вы бачылі гэты спіс? Вось хто? Ну, хаця б 1-2 прозвішчы ці назвы кампанію назваць, каб мы ведалі, пра што ўвогуле вядзецца гаворка. Гэта нейкія другасныя кампаніі, ці гэта нейкія вялікія гіганты, не ведаю, ці важныя персоны? Ну, па-першае, агучваць гэтыя спіскі было бы неправільным, таму што мы разумеем і з практыкі падобных дзеянняў, напрыклад, з боку Еўрапейскага Саюза адносна канкрэтных асобаў ці юрыдычных лиц, яны могуць уключыць механізмы абароны, яны будуць выкарыстоўваць юрыдычныя метады, адвакацкія метады дзеля таго, каб прыпыніць гэты рух, таму гэта было бы неправільна сёння агучваць гэтыя спіскі. З другого боку, мы жа з вами разумеем, што не штаб Светланы Ціхановскай, не народнае антыкрызіснае ўпраўленне, ці не каардынацыйная рада, якая ўвогуле не займаецца ўсё ж таки больш такім грамадскім рухам і перамоўным працэсам, які павінен адбыцца ў нашай краіне. Мы не прымаем гэтых рашэнняў.
мы можем уносить адпаведныя прапановы, ініцыятывы, якія супрацоўнічаюць з, так скажем, з палітычным цэнтрам. Яны могуць уносіць гэтыя прапановы, але канчатковае рашэнне ўсё ж таки залежыць ад адпаведных устаноў Еўрапейскага Саюза. І менавіта калі яны прымуць гэты спісак, калі яны агучаць, вось тады і трэба казаць, а не займацца, можа, просто спекуляцыяй, што хтосьці можа трапіць, хтосьці можа не трапіць. Так што давайте трошки пачакаем. Мы спадзяемся, што такое рашэнне будзе прынята, але ўсё ж таки зразумеем усе разам. Гэтае рашэнне прымаецца адпаведнымі структурамі Еўрапейскага Саюза. Ну і зразумела, калі будзе прынята акт аб дэмакратыі 2020 США, то і амерыканскімі ўладамі. Вы зараз узгадалі, што ў каардынацыйнай рады крышачку іншыя задачы перад ёй стаяць, і мне адразу узгадалася вось гэтая фармулёўка, так, транзіт улады, і тут жа узгадаўся спадар Васкрэсенскі, які круглы стол у Беларусі робіць, з якім у вас былі даволі гарачыя дыскусіі на іншых тэлеканалах. І вось адбыўся гэты першы круглы стол, ці вы маглі б неяк пракаментаваць тое, што вы пабачылі? А ён адбыўся? Так, адбыўся. 4 асобы на яго прыйшло. Ну, так я думаю, что вы лепш отказали за меня на это пытанне. Мы, конечно, разумеем з вами, что сапраўдны круглый стол повинен адбыцца, калі ён адбудзецца, бо сапраўды ўлада робіць усё дзеля таго, каб яго не было, бо фактычна уже ситуация пераходзіць у такі характар, что аб чым можна размаўляць з тымі людзьмі, асобамі, якія фактычна штодня здзяйсняюць злачынствы. Але ўсё ж таки, конечно, як дыпламат, перадусім, я лічу, што, конечно, дыалог гэта неабходная рэч, але пытанне прынцыпаў гэтага дыалогу, вызваленне ўсіх палітычных зняволеных, гэта зразумела спагнанне, прыцягнення да адказнасці ўсіх, хто вінаваты. І зразумела, дыалог пра што? Калі раніцай ці вечарам адбудзецца новыя выбары ў Беларусі. Тое, што круглы стол такі павінен адбыцца з удзелам усіх палітычных лідараў, усіх грамадскіх ініцыятыў, менавіта прадстаўнікоў беларускага грамадства, самого грамадства, калі хочаце, так трэба казаць, то гэта напэўна, а не са штучнымі асобамі, якія штучна з'яўляюцца на палітычнай мапе Беларусі і бяруць на сябе права вырашаць лёс беларускага народу ці выказваць словы ад імя беларускага грамадства. Гэта непрымальна. Гэта абсалютна мы бачым, што гэта штучна. Ну вось яны сябе такімі, канешне ж, не лічаць. Яны нават, вось як мы бачылі, праводзяць круглыя сталы, на якія прыходзяць нават нейкія людзі. Яны кажуць, што гэтых людзей больш, але вось не ўсе змаглі сабрацца ў гэты момант. Зараз хацеў вас запытацца пра тэму, якая ў мяне выклікала неадназначную рэакцыю. Я калі прачытаў пра гэта, падумаў, што магчыма, чалавек, пра якога вы кажаце, не можа як бы адказаць на гэта. Гаворка пра Віктара Бабарыку і пра інфармацыю, якую вы агучылі, пра тое, што Сергей Лаўроў падчас візіту да Александра Лукашэнкі размаўляў пра вызваленне Бабарыкі, каб той з'ехаў на Кіпр, хацеў гэтага Александр Лукашенко. Ва ўмовах, калі чалавек знаходзіцца ў вязніцы, не можа вам адказаць, вось праўда гэта ці неправда, а гэта пэўную цень усё ж такі на яго кідае. Ну чаму сам Лаўроў, кіраўнік расійскай дыпламатыі, заступаецца за беларускага амаль што кандыдата ў прэзідэнты? Ці вам не здаецца, што гэта было крышачку так, можа, неэтычна выказвацца ў гэтай сітуацыі? Ну, па-першае, пазіцыя моя не змянілася. Я абсалютна выступаю за тое, каб неадкладна былі звольнены ўсе палітычныя зняволеныя, якіх, на жаль, у нас уже не адна сотня ў нашай краіне. Усе тыя, хто пакараны крымінальнымі справамі. І тут не пытанне ў прозвішчах і не пытанне ў ролі на палітычнай сцэне Беларусі. Гэта першае. Другое, тое, што вы кажаце, гэта было ў рамках праграмы «Інсайды», да, і все ж таки я папярэдзіў, што гэта інфармацыя, якая атрымана з інсайдаўскай інфармацыі ці інсайдаўскіх крыніц. Гэта 3 крыніцы, якія прадставілі гэту інфармацыю. 2 з гэтых крыніцаў ужо пацверджаныя, якія раней давалі абсалютна інфармацыю, якая збылася, і што такое пытанне магло быць пастаўлена менавіта ў гэтым кантэксце падчас размовы, таксама абгаворка была.
Я перакананы ў тым, што калі мы запытаемся адзін ці другі бок, які прымаў удзел у гэтай сустрэчы, яны будуць адмаўляць гэтага факту. Зразумела, што размова пра каго шла, ён таксама можа быць не ў курсе гэтай сітуацыі, але я давяраю крыніцам гэтай інфармацыі і лічу, што сапраўды такая гутарка была. Ці гэта слушны падыход, ці не, я не ацэньваў. Я яшчэ раз сказаў, што мой пункт гледжання павінны быць звольнены ўсе абсалютна палітычныя зняволеныя. Але што такая тэматыка абмяркоўвалася, ну, абсалютна дзве крыніцы, яшчэ раз кажу, якія раней прадстаўлялі адпаведную інфармацыю і правяраліся па гэтай інфармацыі, яны гэта менавіта такую інфармацыю перадалі. Трэцяя крыніца, ну, яна была першы раз існавала, але ведаеце, калі з 3 крыніцаў трапляе інфармацыя, то значыцца, ёсць такая тэма, яна існуе. Спадар Павел, але вы разумееце, што вам нашмат большы давер з боку беларусаў, чым ананімным крыніцам. Магчыма, вам яны вядомыя, але вам-то давер вельмі высокі. І вось, калі вы пра такое кажаце, мне раніцай, калі я пра гэта прачытаў, падалося крышачку, што, магчыма, гэта ўносіць нават пэўны раскол у шэрагі прыхільнікаў пераменаў, таму што ўсё ж такі ёсць тыя людзі, якія не так хвалююцца тым, што Расія ўмешваецца, напрыклад, у справы Беларусі. А для кагосьці гэта вельмі істотна. І вось гэтыя людзі, пачуўшы пра тое, што за Віктарам Бабарыкам могуць стаяць высокапастаўленыя расійскія чыноўнікі, могуць задумацца над тым, у якой камандзе яны, напрыклад, зараз знаходзяцца. Ну, ведаеце, я думаю, што тут трэба казаць пра лёс чалавека і пра менавіта неабходнасць таго, чтобы людзі аказаліся на свабодзе, а не пра тое, хто за кім стаіць. Бо зноў-такі я вельмі дакладна сказаў, што толькі Віктор Дмітрыевич можа даць гэтую ацэнку такіх падыходаў. Зноў жа такі не факт, што ён можа ведаць пра гэта. Абсалютна гэта натуральна. З іншага боку, я ведаю таксама яшчэ з адной крыніцы, што падчас той сустрэчы ў СІЗО таксама пытанне абмяркоўвалася, праўда, у іншым кантэксце, з боку дзеючага, ну, нелегітымнага кіраўніка, які ставіў перад ім такое пытанне. Ну, ведаеце, сапраўды, мы зараз змагаемся за тое, каб людзей вызвалілі. Мы змагаемся за тое, каб не было палітычных зняволеных у нашай краіне, а не за тое, каб выкарыстоўваць нейкія механізмы ці інструменты вонкавага характару дзеля таго, каб іх звольніць. Калі медыятары з аднаго боку, бо такія запыты былі і з боку заходніх палітыкаў, я ўжо таксама прыадчыню трошкі дзверы, калі медыятары з аднаго ці з іншага боку гатовы на гэта паўплываць, ну, чаму ж не? Ну, дай Боже, каб людзі выходзілі з вязніцаў. Мой падыход толькі ў гэтым звязаны. А не таго, каб перацягнуць кагосьці на іншы лагер ці паказаць кагосьці ў іншым святле. Спадар Павел, ну і можа тады апошняе пытанне, давайте тады паставім такую кропку невялікую. Навошта быў увогуле візіт Лаўрова цяпер патрэбны да Лукашэнку? Як вы лічыце? Можа, нейкай таксама падзеліцеся інфармацыяй інсайдерскай? Ну, дарэчы, вось працягваючы тэму, вас не здзівіла такая сітуацыя, што якраз напярэдадні візіта Лаўрова было прад'яўлена абвінавачанне Віктору Дмітрыевичу па крымінальнай справе, якая была заведзена, ну, мы разумеем, штучна яшчэ раней. Гэта таксама дае як бы нам магчымасць, ну, для таго, каб аналізаваць. Зноў-такі, трэба разумець, што ёсць афіцыйныя заявы, ёсць інсайды, якім можна давяраць, якім можна не давяраць. Я зыходзіў з такой інфармацыі, якой я магу давяраць, і што такое пытанне абмяркоўваецца, я абсалютна упэўнены. Я нават не маю тут ані ну, я кажу, не толікі сумневу. Пытанне ў тым, у якім характары яно абмяркоўваецца, як яно падаецца, гэта ўжо можна тут дыскутаваць. Што тычыцца візіту Лаўрова, ну, візіт Лаўрова меў абсалютна ясную мэту прадэманстраваць, што Масква працягвае ставіць умовы перад Лукашэнкам, умовы звязаныя з рэформай Канстытуцыі і умовы звязаныя з новымі выбарамі. І пацверджаннем гэтаму з'явіліся і выказванні Лукашэнкі ў пятніцу, які мы пачулі падчас наведвання 6-й бальніцы гарадской, дзе ён сказаў ужо зноў-такі, што будзе змены Канстытуцыі, нават што ў характары, у якасці прэзідэнта ён уже па гэтай Канстытуцыі не будзе працаваць.
Але тут таксама аналітыкі уключыліся ў дыскусію, кажуць, што маецца на ўвазе, што ён у характары прэзідэнта не будзе працаваць з гэтай канстытуцыяй. Гэта азначае, што толькі ў характару прэзідэнта, тады кім ён будзе працаваць. Ну, гэта все зноў такія дыскусіі, мы можам тут паглыбляцца ў розныя бакі, і не ў гэтым як бы наш сэнс і задача. Задача як бы зразумець, што адбываецца. Фактычна мы зноў-такі павінны зразумець, што лёс беларусаў павінны вырашаць самі беларусы. Зноў жа такі, калі мы паглядзім апытання на платформе «Голас», ну вось мы глядзелі, калі самі галасавалі, да, вы ж, я думаю, таксама прымалі ў гэтым удзел, то 85% адсоткаў беларусаў выказалася за тое, каб Расія выкарыстала свае ўплывы на тое, каб Лукашенко адышоў ад улады. 15% выказалася за нейтралітэт. І толькі там менш процента, там полпроцента выказваецца за тое, чтобы Россия спрыяла захаванню Лукашэнкі пры ўладзе. Так што тут у грамадства у нас таксама падзеленае, пагадзіцеся. Хтосьці кажа, не, ну няхай расіяне і зробяць гэта сваімі рукамі. Мы ўсё ж такі лічым, што беларусы павінны самі вырашаць. Я лічу, што важна роль медыятараў, як з усходу і з заходу у вырашэнні гэтай сітуацыі, але тут павінна быць такая система сдержек и противовесов, як любіць казаць, бо інакш узнікаюць дадатковыя рызыкі. Вось вы самі ўзгадалі зараз пра Расію і пра яе пагрозу. Памятаеце, перад выбарамі вельмі папулярны быў такі тэзіс, што не трэба вось расхістваць гэтую сітуацыю ўнутры краіны, таму што Александр Лукашенко будзе залежны вельмі моцна ад Масквы. Вядома, што не ад захада, а ўвогуле залежнасць ад любой краіны дрэнная, ад Расіі, казалі, дрэнная двая. І тут зноў мы вяртаемся да той же самай сітуацыі, калі ёсць людзі, якія кажуць, вось гэтыя санкцыі заходнія, гэтыя зараз пратэсты, якія працягваюцца, і гэтая эканамічная стагнацыя, якая можа за ёй ісці вось за гэтымі пратэстамі і санкцыямі, яны зноў жа штурхаюць Александра Лукашэнку, ну просто гатовенькім аддаюць Владзіміру Пуціну, а там ужо будуць вырашаць лёсы нашай краіны, магчыма, будзе пэўная інтэграцыя, Беларусь страціць сваю у выніку незалежнасць. Вось як вы гэта бачыце, ці вы бачыце такую сёння рэальную небяспеку беларускай незалежнасці? Вы ведаеце, мне падаецца, што часта мы спрабуем з тых людзей, якія павінны прымаць рашэнне і адказваць за свае рашэнні, рабіць іх аналітыкамі. Вось я бы не хацеў ператварацца менавіта у такого чалавека, які будзе аналізаваць усе гэтыя рызыкі. Зразумела, рызыкі ёсць, але ёсць палітычная воля. І ёсць людзі, якія павінны браць на сябе адказнасць, прымаць гэтае рашэнне і ісці да іх рэалізацыі. Тады, прабачце, адказ толькі адзін. Ну добра, не будзем мы зараз маніфеставаць, мы не будзем дабівацца адстаўкі Лукашенка, не будзе паглыбляцца эканамічны крызіс, хаця ж зноў-такі не з віны беларусаў, а з віны абсалютнай палітыкі, ну, безадказнай ураду дзеючага. І што? Мы гатовы жыць пры Лукашенка, які даваў загады Міністэрства ўнутраных спраў забіваць людзей, нішчыць людзей, катаваць людзей, саджаць у турмы, арыштоўваць. Які выбар, шаноўныя? Ну так вось давайте выбіраць. Альбо мы ідзем да таго, чтобы змяніць гэтую сітуацыю, і ўзнікаюць сапраўды дадатковыя рызыкі, іх не пазбегнуць. Але для гэтага павінна быць палітычная воля і адказнасць, што мы рызыкуем, але ідзем наперад. Ну, формул ідэальных не бывае ў палітыкі. Мы ж з вами разумеем, правильно? Так што пагрозы яны будуць існаваць, але трэба сапраўды мець абсалютную згоду людзей, што людзі гатовы ісці на гэты варыянт вырашэння сітуацыі. Яны падтрымліваюць гэты варыянт. І вось калі мы ўсе разам будзем ісці гэтым шляхам, калі ў нас будзе максімальна шырокая падтрымка палітычных лідараў, грамадства палітычных лідараў, тады ўсе рызыкі будуць памяншацца. Я ў гэтым перакананы. Дзякуй вам вялікі за гэты разгорнуты каментар, за нашу размову. Добрага вам вечара. Павел Латушка, сябра прэзідыума каардынацыйнай рады, а таксама былы міністр культуры і дыпламат, амбасадар Беларусі ў Польшы быў з намі на сувязі. Ну а пакуль на сувязі ўжо па тэлефоне з намі наша карэспандэнтка Марыя Арцыбашева. Марыя, дзе ты і што адбываецца? Так, добрый вечер еще раз. Я уже вернулась на свой район, глянуть ситуацию тут. Ну и вот
по дорозе, что могу сказать, до гэтай поры ўсё яшчэ праязджаюцца бусікі. Я ведаю, што таксама ў некаторых спальных раёнах у дварах стаяць пільнуюць гэтыя бусікі, бо некаторыя людзі казалі про тое, што будуць яшчэ выходзіць і ўвечары, збіраюцца выйти на вечаровы марш зноўку па раёнах. І таму я так разумею, што гэтыя бусікі, магчыма, пільнуюць такія акцыі, ну, альбо тых людзей, якія будуць ўжо вяртацца сёння дадому пасля сённяшняга дзённага маршу. Вось, ну, в прынцыпе, нейкім такім чынам. Ну, яшчэ да ўсяго, канешне, можа быць падзенне, але назіраюцца машыны з ціхарамі, каля менавіта з тых месцаў, дзе звычайна малююць муралы ці вешаюць сцягі. І таксама вось каля гэтых месцаў стаяць машыны з ціхарамі. Маша, я пытаўся ўжо у Алеся Марчанкі, нашага корэспандэнта, параўноўваючы з папярэднімі акцыямі, дакладней нават з папярэдняй акцыі, таму што толькі з адной можна параўноўваць, толькі ў мінулую нядзелю людзі выходзілі таксама ў двары. У цябе ёсць уражанне, што выйшла менш людзей, ці столькі ж, ці больш? Вось падзеліся, калі ласка, сваім меркаваннем. Вы ведаеце, немагчыма падлічыць, таму што колькасць людзей, якія выходзяць па раёнах, таму што мы не бачым гэтай адной калоны, так? І нават уявіць недзе прыблізна ў галаве гэтую лічбу немагчыма. Але я упэўненая, што людзей не выйшла менш, чым у мінулыя выходныя, бо нават по нашым маршы, на нашым раёне можна было сказаць, што людзей выйшлі наадварот болей сёння. Хаця некаторыя меркаванні все роўна так існуюць пра тое, што змываецца, як кажуць, марш, пратэсты, прабачце, змываюцца, таму што вось сцягі з вокнаў зніклі, і вось людзі, якія не выходзяць на гэтыя маршы, думаюць менавіта такім чынам, таму што у вокнах сцягі ўжо амаль нідзе не назіраюцца, а вось акурат чырвона-зялёныя пачалі з'яўляцца, што выглядае зноўку смешна, таму што зноў паўтараюцца тыя дзеянні апазіцыйныя, так, паўтараюцца ўжо на праўладныя, так, праяўляюцца. Да рэчы, сцягі ж нельга вешаць. Ты ж ведаеш пра тое, што ўведзена новае правіла. Чырвона-белыя сцягі могуць знікаць менавіта з-за таго, што цяпер гэта незаконна, а значыцца і чырвона-зялёным сцягам з'яўляцца таксама зараз незаконна. Канешне, таму людзі некаторыя баючыся, да некаторых ужо і ходзяць па дамах, таксама вось у чаціках ідуць перапіскі пра тое, што вось прыходзяць у кватэру, пагражаюць нейкія там у нос сунуць людзям гэтыя пісулькі пра тое, што нельга, пра тое, што забаронена, асабліва калі гэта на гаўбцы, напрыклад, сцяг вывешаны, а ў нас жа гаўбцы гэта прызнанае грамадскае месца, нават калі гэта гаўбец сябе ў кватэры. Гэта ж ужо было тады, калі паленне забаранілі на гаўбцах у кватэрах, ну і цяпер яны прыгадваюць той момант і кажуць пра то, што іх сцягі таксама вешаць нельга. Але людзі пачынаюць паміж сабой ужо размаўляць і весці гаворку пра тое, што хутка ж Новы год і ёсць іншыя магчымасці абазначыць сябе чырвона-белымі колерамі, так, чырвона-белымі. Гэта ёсць магчымасці гірлянды таксама з дзецьмі рабіць чырвона-белыя, ну і вешаць гэтыя вось ліхтарыкі таксама такім вось чырвоныя і белыя у выглядзе сцягу. Ну, вось такія размовы. Маша, дзякуй табе вялікі за тое, што сачыла за сённяшнімі акцыямі ў Менску. Вяртайся ўжо, калі ты кажаш, што на сваім раёне дадому, будзь у бяспецы. Што, Кірыл, сёння такі ж... Так, паспрабуем падсумаваць. Я бачыў, што 176 затрыманых асобаў паведамляе пра гэта вясна, і гэта сумныя лічбы, хоць, магчыма, не такія высокія, як гэта было 2, 3, 4 тыдні таму, але ўсцяж 176 асобаў, гэта 176 лёсаў розных людзей, якія могуць быць паламаныя гэтымі абсалютна бессэнсоўнымі затрыманнямі. Сапраўды так. Ну што, сёння ў нас 113-й дзень пратэстаў, марш суседзяў. Гэта такі другі марш
по новых правилах, калі люди выходят новых тактыцы, калі люди выходят спачатку до сваіх пад'ездаў, пасля выходят на свои галоўныя вуліцы і крочаць невялікімі групамі, пасля аб'ядноўваюцца ў вялікія і ідуць уже у цэнтр. І мы зноў бачылі вось гэтыя выбухі, мы зноў бачылі слезацечны газ, зноў людзі ў балаклавах абсалютна беспрычынна хапалі іншых людзей, але тым не менш калоны ў розных дварах змаглі сабрацца. Гэтых калонаў было шмат нацыянальнай сімволікі, людзі выходзілі. І бачу таксама, што ў Менску вярнулі гадзіну таму мабільны інтэрнэт. І хацеў яшчэ раз нагадаць нашым гледачам, хто не бачыў на самым пачатку, што менавіта наша прылада Белсату, калі вы яе спампуеце на тэлефоны кампаніі Apple у App Store, можна знайсці, у тэлефонах на Android гэта можна знайсці ў Google Маркеце, знаходзіцца наша прылада Белсат. Нават калі адключаюць у Менску мабільны інтэрнэт, то пуш-паведамленні праз наше прыкладанне яны даходзяць, і вы можаце нават у такім абмежаваным інтэрнэце атрымоўваць ад нас вось гэтыя маленечкія крупіцы інфармацыі так пра тое, што адбываецца зараз у сталіцы, ў іншых гарадах. Важную інфармацыю мы заўсёды даносім да вас. А таксама сённяшні эфір адбыўся дзякуючы таму, што вы, шаноўныя гледачы, дасылаеце нам відэа і фотаздымкі з вулічных акцый. Вось як, напрыклад, гэтае відэа, якое зараз вы бачыце. Гэта ўсё можна рабіць у нашым тэлеграме. Падпісвайцеся, калі ласка, на наш тэлеграм-канал Белсат. Там заходзьце, калі вы націснеце на лагатып Белсата у гэтым уже тэлеграме, зверху выскачыць паведамленне там, дзе прапісаны Белсат-бот, сабачка, Белсат-бот лацінкай. І туды вы можете адпраўляць усё, што бачыце вакол сябе, усё, што звязана з палітыкай, усё, што звязана з пратэстамі, і ўвогуле любую інфармацыю, якую вы лічыце важнай, і вы можете таксама стацца крыніцай інфармацыі. Уся Беларусь, і не толькі Беларусь, даведаецца пра тое, што адбываецца каля вас. Менавіта дзякуючы вам таксама іншыя беларусы могуць, напрыклад, бачыць вось гэтыя кадры, якія зараз на вашых экранах. Гэта моцныя, сапраўды страшныя кадры. Ну і падводзячы яшчэ такія вынікі дня, то адбыліся сёння таксама пратэсты не толькі ў сталіцы, гэта было Берасці, там было аж некалькі лакацый, Горадня, Гомель, Магілёў, Віцебск, Жодзіна, Смалявічы, Дзяржынск, Бараўляны, Радашкевіч, Ляхавічы і іншыя. Ліда, Фаніпаль, я ўжо цэлую кучу. Заслаўе, першая хіба што калона, якая сёння выйшла, была ў Заслаўе. Дзяржынска ці Койданова, як яго таксама часамі называюць ягоныя жыхары. Ну проста цэлая россып беларускіх гарадоў, дзе людзі не здаюцца, а далей працягваюць выходзіць, нягледзячы вось на тое, што мы зараз бачым на нашых экранах, што іх абсалютна бессэнсоўна хапаюць, заносяць у гэтыя аўтобусы, аўтазакі, а пазней гэтых людзей судзяць. Мы з Кірылам хіба што будзем дзякаваць вам за гэтыя 4 гадзіны, які мы правялі з вами сёння разам. Кірыл Смяглікаў, Ігор Кулей. Так, і да новых сустрэчаў у нашых эфірах, як заўсёды, ў нядзелю. А і цягам тыдня ва ўсе буднія дні глядзіце нашу студыю, якая пачынаецца о 8 гадзіне вечара, а пазней аб'ектыў з падсумаваннем падзеяў дня. Заўсёды запрашаем цікавых гасцей, паказваем ўсё самае важнае, што адбываецца ў нашай краіне. А зараз развітваемся з вами, дзякуем за гэтыя 6 гадзінаў эфіра. Беражыце сябе і сваіх блізкіх і заставайцеся з Белсатам. Заставайцеся з Белсатам.
думаємо, я не фашисти, це правдне. І говорить їм, що я не фашисти. І давним-давно треба було об'являти Луку і гэтых усіх його главаром банди терористичної, а вони усі внутрішні війська. Гэта терористи. литовской погони не разбить, не спынить, не стримать.